Гэта было праз 2 тыдні. Пад паправілася настолькі, што мы маглі паехаць адтуль. Мы ўпакавалі рэчы і чакалі Готфрыда Ленца. Ён павінен быў забраць машыну. Мы з Пад вырашылі ехаць на цягніку. Быў цёплы хмурны дзень. Воблакі небывата стаялі нерухома ў небе. Гарачае паветра дрыготка пералівалася над дзюнамі, алавянае мора разлеглася в светлай іскрыстай смузе. Готфрыд з'явіўся пасля полудня. Я ўжо здалёку заўважыў яго бялявую галаву, якая замільгала над агароджамі. Толькі калі ён звярнуў на дарогу да вілы фрау Мюллер, я ўгледзеў, што ён быў не адзін, побач з ім крочыла нешта падобнае на аўтагоншчыка ў мініяцюры. Вялізная кепка ў клетку казырком назад, вялізныя засцерагальныя акуляры, белы камбінезон і 2 вялізныя вухі, чырвоныя, як бурак. Божа, гэта ж Юб! Уласнай персонай пан Локамп, з усмешкай пацвердзіў Юб. А касцюм? Што здарылася? Ты ж бачыш, з задавальненнем заўважыў Ленц, паціскаючы мне руку. Ён рыхтуецца стаць аўтагоншчыкам. Ужо 8 дзён я займаюся з ім. Ён мяне ўпрасіў сёння взять з сабой. Удалая магчымасць зрабіць першую самастойную дальнюю поездку. Все будзе ў парадку, пан Локамп, пацвердзіў Юб. А яшчэ як? Готфрыд усміхаўся. У жыцці не бачыў такога апантанага гоншчыка. У першы ж дзень вучэбнай паездкі ён спрабаваў на нашым старым добрым таксі перагнаць Мерседес. Закляты малы чорт! Юб ад шчасця аж упацеў і, нібы молячыся, глядзеў на Ленца. Здалося, што я утру нос форсунуў, пан Ленц. Хацеў абысці на павароце, як пан Кёстер. Я не стрымаўся, каб не засмяяцца. Ты нядрэнна пачынаеш, Юб. Готфрыд з бацькоўскім гонарам пазіраў на свайго вучня. А цяпер хапай чамаданы і вязі іх на вакзал. Адзін? Юб як не ўзарваўся ад хвалявання. Можна праехаць да вакзала зусім аднаму, пан Ленц? Готфрыд кіўнуў, даючы згоду, і Юб рынуўся ў дом. Мы здалі чамаданы, потым забралі Пад, паехалі на вакзал. Мы прыехалі на чвэрць гадзінкі раней, перон быў пусты. Стаяла толькі некалькі малочных бетонаў. Едьце, а то позна дабярацеся дадому. Юб, які сядзеў за рулём, з крыўдай глянуў на мяне. Такія словы табе не падабаюцца? Праўда, Юб? Спытаў яго Ленц. Юб выпрастаўся. Пан Локамп, я ўсё разлічыў. У 8 гадзін мы спакойна будзем у майстэрні. Правільна, Ленц паляпаў яго па плячы. Пайдзі з ім у заклад, Юб, на бутэльку сельтэрскай. На сельтэрскую не, адказаў Юб, але пачкам цыгарэт я рызыкну. Ён з выклікаў глянуў на мяне. Ты ведаеш, што дарога ў даволі дрэнным стане, спытаў я. Всё разлічана, пан Локамп. Ты пра павароты падумаў? Павароты для мяне 0. У мяне няма нерваў. Добра, Юб, тады іду на заклад. Але пан Ленц машыну не вядзе. Юб прыклаў руку да сэрца. Чэснае слово. Ну, добра. Але скажы, што ты так сутаргава заціскаеш у руцэ? Секундамер, буду засякаць час.
Хочацца пабачыць, на што здольная таратайка. Ленц усміхнуўся. Так, дзеткі, Юп узброіўся выдатна. Думаю, што бравы дзед Сітраэн задрыжыць перад ім усімі поршнямі. Юп не звярнуў увагі на іронію. Тады паехалі, пан Ленц. Заклад ёсць заклад. Вядома, мой маленькі кампрэсар. Да пабачэння, пан. Да сустрэчы, Робі. Готфрід уладкаваўся на сядзенні. Ну, Юп, пакажы даме, як стартуе кавалер і будучы чэмпіён свету. Юп апусціў акуляры на вочы, кіўнуў нам, як роўня, і на першай хуткасці паскакаў па бруку ў бок шашы. Пат і я нейкі час яшчэ пасядзелі на лаўцы каля вакзала. Гарачае белае сонца прыпякала драўляную агароджу платформы, пахла смалой, соллю. Пат адкінула галаву і заплюшчыла вочы. Яна сядзела ціха, падставіўшы твар сонцу. Замарылася, яна пахітала галавой. Не, Робі, ідзе цягнік. Пыхкаючы падкаціў паравоз чорны, маленькі, амаль нябачны ў мігатлівай засмужанай прасторы. Мы селі ў вагон, пасажыраў было мала. Цягнік цяжка сапучы зрушыў з месца, дым паравоза вялікімі чорнымі клубамі павіс у паветры, паволі праплывалі пейзажы, вёска з рудымі саламянымі дахамі, лугі з каровамі і коньмі, лес, а потым домік фройлен Мюллер у нізіне за дзюнамі, мірны, дрымотны. Пат стаяла побач са мной каля акна і глядзела ў той бок. На павароце мы наблізіліся, можна было выразна бачыць вокны нашага пакоя. Яны былі адчынены, пасцельная бялізна звісала з асветленага сонцам падаконніка. Вунь, фройлен Мюллер, сказала Пат. Сапраўды. Яна стаяла каля парога і махала нам. Пат дастала сваю хусцінку, і яна залунала з акна. Яна не бачыць, сказаў я, хусцінка замалая і тонкая. Вось, возьмі маю. Яна ўзяла, замахала, фройлен старанна махала ў адказ. Цягнік паступова выйшаў на прастору, домік знік, дзюны засталіся за гарызонтам, за чорнай рыскай лесу нейкі час яшчэ паблісквала мора, яно міргала, як пільнае заморанае вока. Потым з'явілася пяшчотная залацістая зеляніна садоў, і да самага гарызонту пад лёгкім ветрыкам захваляваліся каласы. Пат аддала мне хусцінку, села ў куток. Я закрыў акно. Скончылася, падумаў я. Дзякаваць Богу, скончылася. Это быў толькі сон закляты, злы сон. Каля 6 мы прыбылі ў горад, я ўзяў таксі, пагрузіў чамаданы. Мы паехалі да Пат. Ты падымешся са мной наверх? Вядома. Я завёў яе наверх, потым зноў спусціўся ўніз, каб разам з шафёрам занесці чамаданы. Калі я вярнуўся, Пат стаяла яшчэ ў прыхожай. Яна размаўляла з падпалкоўнікам фон Хаке і яго жонкай. Мы пайшлі ў яе пакой, быў светлы надвячорак. На стале стаяла ваза з чырвонымі ружамі. Пат падышла да акна, выглянула, потым павярнулася. Колькі часу нас не было, Робі? Роўна 18 дзён. 18 дзён? А мне здаецца, што больш.
і мне. Але так бывае заўжды, калі некуды едзеш. Яна пахітала галавой. Не, я не пра гэта. Яна адчыніла дзверы на балкон і выйшла. Там стаяў прыхілены да сцяны белы шэзлонг. Яна падцягнула яго да сябе, моўчкі паглядзела на яго. Калі яна зноў вярнулася ў пакой, твар у яе змяніўся, вочы пацямнелі. «Паглядзі на ружы», — сказаў я. «Кёстер прыслаў. Вось і яго візітная картка». Яна ўзяла картку, потым зноў паклала яе на стол і назірнула на ружы, але я бачыў, што не заўважыла іх. У думках яна заставалася каля шэзлонга. Яна ўжо думала, што пазбавілася яго, а цяпер ён, магчыма, зноў стане часткай яе жыцця. Я пакінуў яе з думкамі і не сказаў больш нічога. Спроба адцягнуць яе ўвагу не мела сэнсу. Ёй патрэбна было справіцца самой. І лепш было б, каб гэта адбылося цяпер, пакуль я тут. Нейкімі словамі часова можна было дапамагчы, але калісьці ўсё роўна гэта вернецца. І тады, магчыма, ёй будзе яшчэ цяжэй. І на хвілінку пастаяла каля стала, абапершыся на яго і апусціўшы галаву. Потым ускінула вочы, глянула на мяне. Я нічога не сказаў. Яна паволі абышла вакол стала і паклала мне рукі на плечы. «Мой сябра!» Яна прытулілася да мяне, я абняў яе. «А цяпер за справу!» Яна згодна кіўнула, потым рукой адкінула валасы назад. «Проста нешта найшло. На хвілінку, Робі». «Вядома». Нехта пастукаў у дзверы. Служанка ўкаціла чайны столік. «Это добра», — сказала пат. «Ты хочаш чаю?» — спытаў я. «Не, кавы, добрай моцнай кавы». Я прабыў з ёй яшчэ паўгадзіны. Яна замарылася. Я гэта бачыў па яе вачах. «Табе трэба паспаць, а ты?» «Я пайду дадому і таксама крыху пасплю. Потым гадзіны праз 2 я прыйду, і мы пойдзем есці». «Ты замарыўся?» «Так, крыху. У цягніку было горача, а потым мне трэба заскочыць у майстэрню». Яна больш нічога не пыталася. Была такая змораная, што амаль валілася з ног. Я палажыў яе ў пасцель, накрыў. Яна адразу заснула. Я паставіў побач з ложкам ружы Кёстера, а таксама паклаў яго картку, каб ёй, прачнуўшыся, было пра што думаць. Потым выйшаў. Па дарозе я спыніўся каля тэлефона аўтамата, вырашыў адразу пазваніць Жафе. З дому званіць не выпадала, увесь дом мог, пачуў бы. Я зняў трубку і набраў нумар клінікі. Праз хвіліну Жафе падышоў да тэлефона. «Гэта Локамп», я кашлянуў. «Мы сёння вярнуліся з гадзіну таму назад». «Вы ехалі на машыне?» «Не, чыгункай». «Зразумела. Як справы?» «Добра». На хвілінку падумаў. «Я заўтра пагляджу фройлен Хольман. Заўтра ў 11 раніцы. Вы скажаце ёй?» «Не. Не хачу, каб яна ведала, што я званіў вам. Яна, напэўна, пазвоніць вам сама, тады вы можаце ёй сказаць». «Добра, так і зробім, я скажу ёй». Я механічна адсунуў тоўсты зашмальцаваны тэлефонны даведнік.
Ён ляжаў на маленькай паліцы, над ёй былі алоўкам накрэмзаны нумары тэлефонаў. Можна заўтра мне пад вечар забегчы да вас? Жафе не адказаў. Мне хочацца ведаць, як яе справы. Заўтра я вам яшчэ не скажу. Не трэба паназіраць хоць тыдзень, а потым я паведамлю вам. Дзякуй. Я ўсё яшчэ разглядаў палічку. Нехта штосьці намаляваў на ёй. Я разгледзеў тоўстую дзяўчыну ў саламяным капелюшы. Эла, козачка моя, было напісана пад малюнкам. Ёй патрэбны цяпер нейкія асаблівыя працэдуры. Заўтра будзе відаць, але мне здаецца, што дома ў яе добры догляд. Не ведаю, я чуў, што яе суседзі некуды едуць на тым тыдні, тады яна ж застанецца адна, толькі са служанкай. Праўда? Добра, тады я зайду заўтра і пагавару з ёй пра гэта. Я зноў закрыў даведнікам малюнак на паліцы. Вы думаеце, што такі прыступ можа паўтарыцца? Жафе секунду няўпэўнена памаўчаў. Вядома, гэта магчыма, але гэта не абавязкова. Я змагу адказаць вам толькі тады, калі добра абследую яе. Я вам пазваню. Добра, дзякуй. Я павесіў трубку. Потым хвілінку яшчэ пастаяў на вуліцы. У паветры віселі пыл і спякота. Я пайшоў дадому. Каля дзвярэй я сутыкнуўся з фрау Залеўскай. Яна куляй вылецела з пакоя фрау Бендер. Убачыўшы мяне, яна затармазіла. Вы ўжо вярнуліся? Як бачыце, што-небудзь здарылася за гэты час? У вас нічога і пісем не было, а фрау Бендер выехала. Няўжо? А чаму? Фрау Залеўскі стала рукі ў бокі. Таму што ўсюды нягоднікі. Яна пераехала ў хрысціянскі прытулак са сваёй кошкай і цэлым капіталам, 26 маркамі. Яна расказала, што дом дзіцяці, у якім фрау Бендер працавала сястрой, збанкрутаваў. Кіраўнік, свяшчэннік няўдала спекуляваў на біржы, фрау Бендер звольнілі, ды яшчэ не разлічыліся за 2 месяцы. Яна знайшла сабе месца. Фрау Залеўскі толькі зірнула на мяне. Ах, што я, канешне. Не. Я ёй сказала, што яна можа спакойна жыць тут. За платай я не падганяю. Але яна не захацела. Бедныя людзі ў большасці сумленныя. А хто цяпер паселіцца на яе месца? Сям'я Хосе? Гэты пакой абыдзецца ім дзешавей за гэны. А іхні? Яна паціснула плячыма. Паглядзім. Вялікай надзеі, што нехта знойдзецца, няма. Калі вызваляецца пакой? Заўтра. Хосе ўжо перабіраюцца. А колькі вы хочаце за іх пакой? У мяне раптам з'явілася ідэя. 70 марак. Дарагавата. З кавай у ранку, 2 булачкамі і маслам? Колькі хочаш. Все правильно. Каву, што гатуе Фрыда, можна не ўлічваць. 50 і не пфеніга больш. Няўжо вы рашыліся здымаць? Магчыма. Я пайшоў у сваю каморку і задумліва утаропіўся на дзверы ў пакой Хосе. Пад у пансіёне фрау Залеўскі? Не, горш не прыдумаеш.
І ўсё ж праз хвіліну я пастукаў у пакой да Хосе. Фрау Хосе была дома, яна сядзела пасярэдзіне пусцелага пакоя перад люстэркам у капелюшы і пудрылася. Я павітаўся, агледзеўся ў памяшканні, пакою быў большы, чым я думаў. Гэта можна было заўважыць толькі цяпер, калі частка мэблі была вынесена. Шпалеры былі аднатонныя, светлыя і даволі новыя. Дзверы і вокны свежа пафарбаваны, а балкон вельмі вялікі і прыгожы. Вы, пэўна, ўжо чулі, як ён цяпер рашыў насаліць мне, сказала фрау Хосе. Я мушу перасяліцца ў пакой той асобы. А? Якая ганьба! Ганьба? Так, ганьба. Вы ж ведаеце, што мы не цярпелі адна адну, а цяпер Хосе прымушае мяне пераехаць у яе пакой без балкона і толькі з адным акном. Толькі дзеля таго ж, што там дзешавей. Уяўляеце сабе, як яна радуецца в сваім царкоўным прытулку. Не думаю, што яна радуецца. Не радуецца. Гэта яўная дзіцячая сястра, гэтая ціхоня, якая прайшла агні і воды, а тут яшчэ гэтая какотка, гэтая Эрна Бёніх і кашачы смурод. Я здзіўлена падняў вочы. Ціхоня, што прайшла праз агні і воды? Дзіўна. Чалавек... Ну, чалавек калупаецца. Ну, зусім. Дзіўна. Чалавек, калі злуецца, зусім новы. Дзіўна. Чалавек, калі лаецца, зусім новы. Ты і вобразна выразна. Ой, якімі вечна аднолькавымі былі выявы любві. І якая разнастайная палітра, праклёнуў. Кошкі вельмі чыстыя і прыстойныя жывёліны. Я, дарэчы, толькі што з таго пакоя. Кошкамі і не пахне. Няўжо? Не поверыла фрау Хосе і паправіла капелюш. Гэта, відаць, як на які нос. Але я і не думаю ўмешвацца. Няхай сам цягае мэблю. Я пайду з дому. Хоць гэта дазволю сабе пры такім сабачым жыцці. Яна ўстала, і язызлы твар так дрыжаў ад злосці, аж пудра сыпалася. Я заўважыў, што яе вусны вельмі ярка былі нашмінкаваны. Ад яе пахла, як з парфумнай крамы, калі яна, шоргаючы сукенкай, прайшла міма мяне. Я разгублена зірнуў ёй услед, затым яшчэ раз агледзеў пакой. Я раздумваў, як тут расставіць мэблю пад. Але неўзабаве я прагнаў тыя думкі. Я не мог сабе ўявіць пад тут, заўсёды тут са мной. Да гэтага я і не дадумаўся б, каб яна была здаровая. Але цяпер я адчыніў дзверы і памераў балкон і зноў пахітаў галавой і вярнуўся ў сваю каморку. Калі я увайшоў, яна яшчэ спала. Я ціхенька сеў у крэсла каля ложка, яна адразу прачнулася. Шкада, я цябе разбудзіў. Ты ўвесь час быў тут? — спытала яна. Не, толькі што прыйшоў. Яна пацягнулася і паклала галаву мне на далонь. Добра. Я не люблю, каб на мяне глядзелі, калі я сплю. Разумею,
Я таксама не люблю, я і не хацеў назіраць, я толькі не хацеў будзіць цябе. Можа, ты яшчэ паспіш? Не, я добра выспалася. Я пайшоў у суседні пакой, даючы ёй магчымасць спакойна адзецца. На дварэ паволі цямнела, з адчыненага акна насупраць даляталі квакаючыя гукі прускага ваеннага марша. Лысы чалавек у падцяжках заводзіў патэфон. Ён хадзіў па пакоі, робячы пад марш гімнастычныя практыкаванні. Яго лысіна свяцілася са змроку, як усхваляваны месяц. Я абыякава пазіраў туды. Мяне апанавала пачуццё тупога суму. Увайшла Пат. У яе быў цудоўны выгляд, зусім свежы, без ценю знясіленасці. Ты выглядаеш бліскуча. Я і адчуваю сябе добра, Робі. Быццам я праспала ўсю ноч, у мяне такія пераходы адбываюцца хутка. І праўда, Бог сведка. Часам так хутка, што не паспяваеш сачыць. Яна прыхілілася да майго пляча і зірнула мне ў вочы. Занадта хутка, Робі? Не, у мяне яны адбываюцца занадта павольна. Я бываю часта занадта марудлівы, Пат. Яна усміхнулася. Што павольнае, тое ўстойлівае, а што ўстойлівае, тое добрае. Я ўстойлівы, як корак на вадзе. Яна адмоўна пакруціла галавою. Ты куды дужэйшы, чым думаеш, ты ўвогуле зусім іншы, чым думаеш пра сябе. Я рэдка каго бачыла, хто так памыляўся б наконт сябе, як ты. Я адпусціў яе плечы. Так, каханы, яна кіўнула галавой. Гэта сапраўды так. А цяпер пойдзем вячэраць. Куды мы пойдзем? Да Альфонса? Хачу ўбачыць усё тое яшчэ раз. У мяне пачуццё, быццам я адлучалася на цэлую вечнасць. Добра. Але ці прагаладалася ты як след? Да Альфонса, наеўшыся, не ідуць. За гэта ён выкідае за дзверы. Яна засмяялася. Я прагаладалася, як воўк. Тады наперад. Я раптам павесялеў. Наша з'яўленне ўсхвалявала Альфонса. Ён павітаў нас, адразу знік, а калі з'явіўся, то на ім быў белы каўнерык і гальштук у зялёны гарошак. Нават пры з'яўленні нямецкага кайзера ён так не прыбіраўся б. Ён і сам крыху засароміўся за гэтыя незвычайныя прыкметы дэкадансу. Ну, Альфонс, чым смачным корміш? Спытала Пат і абаперлася рукамі на стол. Альфонс усміхаўся, надзьмуўся, прыжмурыўся. Вам пашанцавала. Сёння ёсць ракі. Ён на крок адступіў, каб падназіраць, якое зрабіў уражанне. Уражанне было першакласнае. Да іх шклянку мозельскага, прашаптаў ён за салодай, адступіў яшчэ на адзін крок. Яму бурна запляскалі і на дзіва нават ад дзвярэй. Там якраз з'явілася галава апошняга романтыка з вясёлай усмешкай, з блытанымі жаўтлявымі валасамі і абгарэлым носам. Готфрид, усклікнуў Альфонс, ты, уласнай персонай, дружа, які цудоўны дзень, дай цябе прытуліць да грудзей. Зараз ты пабачыш відовішча, сказаў я Пат.
Хлопцы кінуліся в абдымкі, Альфонс ляпаў Ленца па спіне, звон быў такі, быццам побач была кузня. «Ганс!» — паклікаў ён кельнера. «Несі Наполеон!» Ён пацягнуў Готфрыда да стойкі, кёльнер прынёс вялікую запыленую бутэльку. Альфонс напоўніў 2 чаркі. «Будь здоров, Готфрид, поросет ты засмажанная! Будь здоров, Альфонс, старый каторжник!» Абодва выпили чарки одним глытком. «Першакласна! Коньяк для мадоннаў!» «Сорам глытаць яго так», — подтвердил Альфонс. «Але ці будешь пить поволі, калі такая радость? Давай выпьем яшчэ по одной». Ён наліў і падняў чарку. «Чортаў помидор неверны!» Лен засмяяўся. «Мой добрый любимый Альфонс!» У Альфонса выступили слезы. «Еще по одной, Готфрид! Только наперад!» Ленц подставіў яму сваю чарку. «Ад коньяку я адмаўляюся толькі тады, калі ўжо не магу адарваць галаву ад зямлі». «Ай, здорово сказано!» Альфонс наліў 3-ю чарку. Крыху задыхаўшыся, Ленц падышоў да століка. Ён дастаў свой гадзіннік. «Без 10:08 прыбылі на Сітрэне ў майстэрню. Што вы на гэта скажаце?» «Рэкорд», — заявіла Пат. «Няхай жыве Юб! Я яму спрэзентую пачак цыгарет. А ты атрымаеш за гэта дадатковую порцыю ракаў», — аб'явіў Альфонс, які на пятах хадзіў за Готфрыдам. Потым ён падаў нам нешта накшталт сурветак. «Распраніце пінжакі і павяжыце сабе на шею». «Ці дазволіць дама?» «Лічу, што это нават неабходна», — сказала Пат. Альфонс радостно заківаў галавой. «Вы разумная жанчына, я ведаў. Ракаў трэба есці натхнёна, без боязі, што пасадзіш пляму». Ён усміхнуўся. «Вам я дам штосьці больш элегантнае». Кельнер Ганс прынёс бялюткі халат. Альфонс разгладзіў яго і дапамог ёй апрануцца. «Вам да твару», — пахваліў ён. «Моцна, моцна!» — яна засмяялася. «Рады, што вы гэта запомнілі. Цяплее на душы. Альфонс!» Готфрид завязаў на вузел сурветку, ззаду тырчалі 2 доўгія канцы. «Пакуль што мы напамінаем сабой наведнікаў цырульні. Зараз будзе інакш. Спачатку крыху мастацтва». Альфонс падышоў да патэфона, грымнуў хор пілігрымаў «Стан гейзера». Мы слухали моўчкі. Як толькі адгучала апошняя нота, з кухні адчыніліся дзверы, кельнер Ганс з'явіўся з міскай велічынёй з дзіцячую ванначку. Ад ракаў, якімі яна была напоўнена, валіла пара. Ён сапучы паставіў я на стол. «Принеси мне сурветку», — сказаў Альфонс. «Ты будешь з намі вячэраць, золатка», — усклікнуў Ленц. «Які гонар! Калі дама не мае нічога супроць, наадварот, Альфонс». Пат адсунула крыху сваё крэсла, і ён сеў каля яе. «Мне прыемна будзе сядзець каля вас. Я даволі спрытна ўмею разбіраць ракаў.
Для дамы гэта занадта марудная справа. Ён узяў з міскі рака і з неверагоднай хуткасцю пачаў разбіраць яго ёй. Сваімі вялізнымі рукамі ён спраўляўся так шпарка і элегантна, што я нічога больш не заставалася, як толькі есці тое, што ён так апетытна падаваў ёй з відэльцам. Смачна, шыкоўна. Яна падняла чарку. За ваше здароўе, Альфонс. Альфонс урачыста чокнуўся з ёю і паволю выпіў. Я зірнуў на яе. Лепш бы яна выпіла чагосьці безалкагольнага. Яна адчула мой позірк. Салют, Робі! Яна была чароўна прыгожая. Вся радасна свяцілася. Салют, Пат! Я апаражніў сваю чарку. Як тут цудоўна, правда? Яна глядзела ўсё яшчэ на мяне. Выдатна! Я наліў сабе, будь здарова, Пат! Яе твар на момант прасвятлеў. Будь здаров, Робі! Будь здаров, Готфрід! Мы выпілі. Добрае віно, сказаў Ленц. Леташні грахскі Абсдберг, растлумачыў Альфонс. Я рады, што ты ведаеш у ім смак. Ён узяў з міскі другога рака і працягнуў Пат раскрытую клюшню. Яна адмовілася. З'ешце яго самі, Альфонс, а то вам нічога не дастанецца. Ну, добра, Альфонс аж свяціўся ад задавальнення і частаваў яе. Здавалася, быццам старая вялізная сава корміць маленькае белае птушаня. На адыход мы ўсе разам выпілі яшчэ Напалеона і пачалі развітвацца з Альфонсом. Пат была шчаслівая, цудоўна, сказала яна. Я ўдзячная вам ад душы, Альфонс. Сапраўды, ўсё было цудоўна. Яна падала яму руку. Альфонс нешта прамармытаў і пацалаваў яе руку. У Ленца ад здзіўлення ледзь вочы не выкаціліся з вачніц. Прыходзьце, сказаў Альфонс. І ты, Готфрід. На вуліцы пад ліхтаром стаяў Сітраэн, маленькі і пакінуты. О, вымавіла Пат і спынілася. Яе твар перасмыкнуўся. За яго сілу я ахрысціў яго сёння Геркулесам. Готфрід падняў вверх. Завесці вас дадому? Не, сказала Пат. Я так і думаў. Куды поедем? У бар? Ці поедем, Робі? Яна павярнулася да мяне. Вядома, мы поедем яшчэ ў бар. Мы вельмі павольна паехалі па вуліцах. Было цёпла і светла. Перад кафе сядзелі людзі, іграла музыка. Пат сядзела побач са мной. Я раптам не змог уявіць сабе, што яна сапраўды хворая, мне зрабілася горача. На хвіліну я ўявіў, што яна здаровая. У бары мы сустрэлі Фердынанда і Валентина. Фердынанд быў выдатным настроі, ён устаў, пайшоў насустрач Пат, ды яна вярнулася з лясоў. Яна усміхалася, ён абняў яе за плечы, загарэлая, адважная, паляўнічая, з сярэбраным лукам. Што мы вып'ем? Готфрід плячом адціснуў Фердынанда. Узнёслыя людзі не ведаюць меры, сказаў ён. Даму суправаджаюць два кавалеры. Ты, відаць, гэтага не заўважыў, стары зубр.
Рамантыкі толькі світа, а не суправаджэнне, заявіў граў. Ленц ухмыльнуўся і звярнуўся да Пат. Я вам зараз замяшаю штосьці надзвычайнае. Коктейль калібры, бразільскае пітво. Ён пайшоў да стойкі, нечага намяшаў там і прынёс. Падабаецца? Радкаваты, хоць і бразільскі, заявіла Пат. Готфрид засмяяўся. Затое вельмі моцны, з ромам і рускай гарэлкаю. З першага позірку я зразумеў, што там не было ні рому, ні гарэлкі. Там былі змешаны сок, лімон, мякаць таматаў і, магчыма, нейкая кропля лікёру. Безалкагольны коктейль, але Пат, дзякаваць Богу, гэтага не заўважыла. Яна выпіла 3 шклянкі калібры, і я бачыў, як ёй было прыемна, што з ёю абыходзіцца неяк з хвораю. Праз гадзінку мы ўсе ўсталі, толькі Валянцін застаўся сядзець. Пра гэта паклапаціўся Ленц. Ён пагрузіў Фердынанда ў Сітраэн і газануў. Таму не склалася ўражанне, быццам мы з Пат пайшлі раней. Всё было вельмі душэўна, але ў мяне на нейкі момант на сэрцы зрабілася тужліва. Пат узяла мяне пад руку, яна ішла побач са мной прыгожай гнуткай хадой. Я адчуваў цеплыню яе рукі, бачыў, як водсветы ліхтароў краналі яе ажыўлены твар. Не, я не мог зразумець, што яна хворая. Гэта можна было разумець толькі ўдзень, а не ўвечары, калі жыццё было напоўнена пяшчотай, цеплынёй і надзеяй. Не зойдзем на хвілінку да мяне? Спытаў я. Яна кіўнула галавой. У калідоры нашага пансіёна было светла. Каб на іх ліха, што тут здарылася? Пачакай хвілінку. Я адчыніў дзверы і азірнуўся. Калідор быў асветлены і пусты, як вузкая вуліца ў прыгарадзе. Дзверы ў пакой фрау Бендер былі шырока адчынены. Там таксама гарэла святло. Хасе, падобны да маленькай чорнай мурашкі, тэпаў уніз па лесвіцы, згорбіўшыся пад цяжарам таршэра з ружовым шаўковым абажурам. Ён перасяляўся. Добры вечар, у такі позні час. Ён узняў свой бледны твар з мяккімі цёмнымі вусамі. Я толькі гадзіну назад прыйшоў з бюро. У мяне ж толькі вечарам ёсць час для пераезду. А што, жонкі няма дома? Ён пахітаў галавой. Яна ў сяброўкі. Дзякаваць Богу, у яе з'явілася цяпер сяброўка, з якой яны бавяць час. Ён усміхнуўся без злосці, задаволена і патэпаў. Увайшла Пат. Здаецца, лепш не ўключаць святла, спытаў я ў маім пакоі. Уключым, каханы, на хвілінку, потым можаш зноў выключыць. Ты ненасытны чалавек, сказаў я і на імгненне азарыў святлом чырвоную плюшавую шыкоўнасць пакоя. Потым зноў хуценька выключыў святло. Окны былі адчынены, ад дрэў знадворку цягнула свежым начным паветрам, нібы з лесу. Выдатна. Пат умасцілася на падаконніку. Ты сапраўды лічыш, што тут выдатна? Праўда, Робі, як у вялікім летнім парку. Цудоўна. Ты не бачыла пакоя побач. Калі ішла сюды? Не, а чаму? Гэты шыкоўны вялікі балкон злева
звязаны з гэтым пакоем. Ён цалкам закрыты, а насупраць няма дамоў. Калі б ты жыла тут, табе для сонечных ваннаў не трэба было б нават купальніка. Так, калі б я жыла тут. А чаму не? Ты ж бачыш, праз некалькі дзён пакой будзе пусты. Яна зірнула на мяне, усміхнулася. Ты думаеш, што так было б правільней для нас быць працяглы час разам? Мы не былі б працяглы час разам. Удзень мяне ўвогуле тут не бывае, а часта і ўвечары, але калі б мы ўжо былі разам, то нам не трэба было б сядзець у рэстаране, а потым зноў паспешліва разлучацца, быццам бы ходзім толькі ў госці адно да аднаго. Яна крыху паварушылася ў сваім кутку. Ты ўсё добра ўзважыў, каханы. Так і ёсць. Цэлы вечар разважаў. Яна выпрасталася. Ты сур'ёзна, Робі? Вядома, чорт возьмі, няўжо ты яшчэ не бачыш? На хвілінку помаўчала. Робі, як ты можаш думаць пра гэта зараз? Я думаю пра гэта. Я думаю так, бо ўбачыў у гэтыя апошнія тыдні, як цудоўна быць разам. Я не магу больш трываць гэтыя сустрэчы на гадзінку. Я хочу мець цябе болей. Я хочу, каб ты ўвесь час была са мной. У мяне няма больш ахвоты гуляць у хованкі кахання. Это не для мяне. Мне ніколі не хопіць цябе, я не хачу ні на адну хвіліну адмаўляцца ад цябе. Я чуў яе дыханне. Яна сядзела на падаконніку, абшчапіўшы рукамі калені, і маўчала. Ціха трымцеў чырвоны водсвет светлавых рэклам панад дрэвамі і адкідваў матавае адлюстраванне на яе светлыя туфлі. Потым святло пераходзіла на спадніцу, рукі. Можаш спакойна пакпіць з мяне? Пакпіць? Вядома, бо я ўвесь час гавару «хачу». Ты ж урэшце павінна таксама хацець. Яна ўскінула позірк. Ты ведаеш, што ты змяніўся, Робі? Не. Ведаеш. Ты ж і сам кажаш, ты хочаш. Ты ўжо не пытаешся, ты проста хочаш. Это не такая ўжо вялікая змена. Ты ж усё роўно можаш сказаць «не», як бы я не хацеў. Яна раптам нахілілася да мяне. Навошта я буду казаць «не», Робі? Я ж таксама хачу. Здзіўлены. Я абняў яе за плечы. Яе валасы казыталі мне твар. Это праўда, пат? Праўда, любы. Даль Бог, мне гэта ўяўлялася куды цяжэй. Яна пахітала галавой. Усё ў тваіх руках, Робі. Я і сам ледь не паверыў у гэта. Яна абняла маю галаву. Бывае вельмі лёгка, калі не трэба ні пра што думаць, не рабіць усё самой. Калі можаш абаперціся, ах, мілы, гэта ўсё вельмі лёгка, толькі не трэба самім абцяжарваць сваё жыццё. На імгненне я сціснуў зубы. Чуць гэта менавіта
ад яе. Правільна, правільна, пад. Нічога не было правільна. Мы яшчэ хвілінку пастаялі каля акна. Твае рэчы мы забяром, каб у цябе тут усё было. Мы нават набудзем чайны столік, Фрыда навучыцца абыходзіцца з ім. У нас жа ёсць такі столік, Любы, ён мой. А тым лепш, тады я заўтра займуся Фрыдай. Яна прыхілілася галавой да майго пляча. Я адчуў, што яна абяссілела. Праводзіць цябе цяпер дадому? Зараз. Я толькі на хвілінку прылягу. Яна ціха ляжала, не размаўляючы, быццам спала, але вочы яе былі не заплюшчаны. І час ад часу у іх трапляў водсвет рэкламаў, якія быццам паўночнае зянне бесшумна бегалі па сценах і столі. На дварэ ўсталявалася цішыня. Суседнія пакоі час ад часу далятаў шоргат, Хасе гнуўся пад цяжарам рэшты сваіх надзей, свайго шлюбу, а магчыма, і ўсяго жыцця. Застанься ўжо тут. Яна выпрасталася. Сёння? Не, Любы, мне вельмі хочацца, каб ты засталася. Заўтра. Яна ўстала і ціха пайшла праз цёмны пакой. Я прыпомніў той дзень, калі яна ўпершыню засталася ў мяне, і гэтаксама ціха пайшла праз пакой у шэрым паўзмроку світання, каб апрануцца. Я не ведаў, што гэта, але ва ўсім гэтым было штосьці хвалююча натуральнае, што пераварочвае душу, нейкі знак з далёкіх мінулых часоў, маўклівае выкананне запавету нікому невядомага. Яна вярнулася да мяне са змроку і далонямі дакранулася да майго твару. У цябе было цудоўна, каханы, вельмі. Добра, што ты ёсць. Я нічога не адказаў. Я не мог нічога адказаць. Я праводзіў яе дадому і пайшоў зноў у бар. Там быў кёстэр. Сядай, як справы? Не вельмі, ота. Ты хочаш выпіць? Калі я пачну, то буду піць шмат, не хачу. Хай будзе так. Але я мог бы зрабіць нешта іншае. Готфрыд працуе на таксі? Не. Добра. Тады я паезджу некалькі гадзін. Я паеду з табой. Я вывеў машыну і развітаўся з Отам. Потым я пад'ехаў да стаянкі. Перада мной стаялі две машыны, потым пад'ехалі яшчэ Густаў і Томі, акцёр. Потым першыя машыны паехалі, а неўзабаве і да мяне падышоў пасажыр. Это была маладая дзяўчына, якой трэба было ў Венету. Папулярны рэстаран з танцамі, тэлефонамі, пнеўматычнай поштай і іншымі падобнымі рэчамі, разлічанымі на правінцыялаў. Рэстаран размяшчаўся крыху наводшыбе ад іншых на цёмнай вуліцы. Мы спыніліся. Дзяўчына пакорпалася ў сумачцы і падала мне 50 марак. Я паціснуў плячыма. На жаль, не магу размяняць. Падышоў швейцар. Колькі з мяне? Спытала дзяўчына. Марка 70. Яна звярнулася да швейцара. Можа, заплаціце за мяне, я
разлічуся з вами каля касы. Швейцар адчыніў дзверы, яны пайшлі да касы. Потым ён вярнуўся. Вось, я пералічыў, тут марка 50. Не нясі лухты. Ці ты яшчэ зялёны? 20 фенігаў швейцару за тое, што вярнуўся. Валі адсюль. Былі рэстараны, дзе таксісты давалі швейцару на чай. Але яму давалі тады, калі ён прыводзіў пасажыра, а не за прывезенага наведніка. Не такія зялёны ў гэтых справах. Я атрымаю свае марку 70. Ты можаш атрымаць унюхаўку. Давай, хлопец, зматвайся адсюль, я тут больш ведаю, чым ты. Справа была не ў 20 пфенігах. У мяне не было жадання заставацца дурнем. Не залівай мне, аддавай рэшту. Швейцар ударыў так хутка, што я не паспеў засланіцца. За рулём і ўхіліцца не было куды. Я ударыўся галавой аб руль, разгублены. Я выпрастаўся, галава гудзела, як барабан. З носа пайшла кроў. Швейцар стаяў надо мной. Хочаш яшчэ раз, тапелец? Імгненна я ацаніў свае магчымасці. Нічога не зробіш. Хлопец дужэйшы за мяне. Яго палажыць можна было б толькі знянацку. Седзячы, я не мог ударыць, не было развароту, а перш чым я вылезу з машыны, ён мяне ўложыць тройчы. Я зірнуў на яго. Ён дыхаў мне ў твар півам. Яшчэ адзін раз, і твоя жонка удава. Я глядзеў на яго і не варушыўся. Я ўтаропіўся ў гэты шырокі здаровы твар. Я паядаў яго вачыма. Я бачыў, куды трэба ударыць. Ад злосці ўвесь сцяўся ў халодны камяк, але не варушыўся. Я бачыў звышблізка, звышвыразна, як праз павелічальнае шкло. Кожны валасок на барадзе, чырвоную, тоўстую, порыстую скуру. Бліснула каска паліцэйская. Што тут здарылася? Швейцар паслужліва выскаліўся. Нічога, пан паліцэйскі. Той глянуў на мяне. Нічога. Ён паглядзеў на швейцара, потым на мяне. У вас кроў. Стукнуўся. Швейцар на крок адступіў. У яго вачах свяцілася ухмылка. Ён думаў, што я баюся скардзіцца на яго. Праязджайце, сказаў паліцэйскі. Я націснуў на газ і паехаў на стаянку. Ха-ха-ха, ну і відок у цябе, сказаў Густаў. Толькі нос. Я расказаў, як было. Зойдзем са мною ў забягалаўку, сказаў Густаў. Недарма я быў санітарным ефрэйтарам. Якое свінства біць, калі ты сядзіш. Ён завёў мяне ў кухню забягалаўкі, папрасіў лёду і паўгадзіны апрацоўваў мяне. Нават сіняка не будзе. Нарэшце ён закончыў. Ну, як галава? Нормально? Тады не будем траціць часу. Прыйшоў Томі. Высокі швейцар звінеты? Вядома. Ён любіць даць волю кулакам. На жаль, сам не паспрабаваў лупцоўкі. Зараз паспрабуе, сказаў Густаў. Паспрабуе, але ад мяне, удакладніў я. Густаў паглядзеў на мяне асуджаючы. Пакуль ты вылезеш з машыны, я ўжо прыдумаў прыём. Калі мне не ўдасца, тады ўмяшаешся ты. Выдатна. Я надзеў шапку Густава, мы селі ў яго машыну, каб швейцар не ўнюхаў, чым справа. Ён і так няшмат убачыць, вуліца была цёмная. Мы пад'ехалі. На вуліцы не было ні душы. Густаў
З паперкаю 25 марак у руцэ выскочыў з машыны. Ліха, матары, няма дробных. Швейцар, вы можете размяняць? Марка 70 з мяне? Заплаціце, калі ласка. Ён зрабіў выгляд, што ідзе ў касу. Швейцар, кашляючы, падышоў да мяне і сунуў мне марку 50. Я атрымаў працягнутую руку. Валі! Рэшту сюды, сабака! На секунду ён як акамянеў. Слухай! Ён ціха аблізаў вусны. Ты потым месяц будзеш шкадаваць. Ён размахнуўся. Удар адбіў бы мне памяць, але я падрыхтаваўся. Я адвярнуўся, прыгнуўшыся, і кулак з усяго маху гакнуў па вострым сталёвым канцы пускавой ручкі, якую я трымаў напагатове ў левай руцэ. Швейцар зароў, адскочыў назад, замахаўшы рукой. Ён ад болю шыпеў, як паравоз, і ўжо стаяў, расслабіўшыся безабаронна. Я выскачыў з машыны. Ці пазнаеш? Ён зваліўся. Раз! Пачаў лічыць Густаў. Ад касы. 2! Это я ударыў яго ў жывот. 3! На 5 швейцар знесілена падняўся. Я, як і нядаўна, бачыў перад сабой яго твар вельмі выразна. Это здаровы, тупы, шырокі, подлы твар. Всяго гэтага здаровага, дужага хлапца, гэтую свінню, якая ніколі не захварэе на лёгкія, і я раптам адчуў, як вочы і мазгі зацягнула чырвонай плеўкай. Я падскочыў і ударыў. Я біў па ўсім тым, што скапілася ва мне за гэтыя дні і тыдні. Біў гэты здаровы шырокі твар, які мэкаў, пакуль мяне не адцягнулі. Адумайся, ты ж заб'еш яго, усклікнуў Густаў. Я азірнуўся. Швейцар увесь у крыві прыхіліўся да сцяны. У яго падкасіліся калені. Ён упаў і паволі папоўз на карачках, як вялізнае бліскучае насякомае ў сваёй ліўрэі. Цяпер ён не будзе біцца, сказаў Густаў. Але пайшлі, уцякаймо, пакуль нікога няма. Гэта ўжо цяжкае цялеснае пашкоджанне. Мы кінулі грошы на зямлю, селі ў машыну і паехалі. У мяне таксама ідзе кроў? Спытаў я. Ці гэта ад швейцара? Зноў з носа, растлумачыў Густаў. Ён усмаліў табе левай. Я і не заўважыў. Густаў засмяяўся. Ведаеш, сказаў ён, мне цяпер значна лепш. Наша таксі стаяла каля бара. Я зайшоў, каб змяніць ленца, взять ключ і паперы. Готфрід выйшаў разам са мной. Як выручка? Так сабе. Ці зашмат таксі, ці замала людзей ездзяць на таксі. А ў цябе? Дрэнна. Прастаяў всю ноч і нават 20 марак не зарабіў. Зварочныя часы. Готфрід ускінуў бровы. Ну, тады ты сёння, пэўна, не вельмі спяшаешся, а? Не, а чаму? Можа, мяне крыху падвязеш? Добра, мы селі ў машыну. А куды ты? Да сабора. Што? Ці не памыліўся я? Я правильно пачуў? Сабор? Не, сынок, ты не памыліўся. Правильно, сабор. Я ў здзіўленні паглядзеў на яго. Не здзіўляйся. Паехалі. Ну, добра, мы поехали. Собор быў у старой частцы горада на саборнай плошчы, акружанай дамамі духавенства. Я спыніўся перад брамай. Паехалі далей, з другога боку. Ён сказаў мне спыніцца каля маленькага ўвахода з другога боку і выйшаў. Всего найлепшага, сказаў я. Здаецца, ты вырашыў паспавядацца? Пайшлі.
Я засмеяўся. Не сёння. Раніца я ўжо маліўся, мне хопіць на ўвесь дзень. Не плеці глупства, малы. Буду великодушны і штосьці пакажу табе. Пайшлі. Я з цікаўнасцю пайшоў за ім. Мы прайшлі праз вузенькія дзверы, увайшлі ў крытую манастырскую галерэю. Яна ўтварала вялікі чатырохкутнік з доўгіх радоў арак, якія падтрымліваліся з сярэдзіны шэрымі гранітнымі калонамі, адгароджваючы садок. Усярэдзіне ўзвышаўся вялікі выветраны крыж з распяццем Хрыста. Па баках каменныя барэльефы з выявамі пакутнага шляху. Перад кожным барэльефам стаяла старая лаўка. Сад здзічэў. Цяпер ён буйна расцвіў. Готфрід паказаў на некалькі вялізных кустоў белых і чырвоных ружаў. Вось што я хацеў паказаць табе. Пазнаеш? Я спыніўся ў здзіўленні. Вядома, пазнаю. Дык вось адкуль ты іх сцібрыў, стары царкоўны рабаўнік. Пат тыдзень назад пераехала да фрау Залеўскі, і Ленц прыслаў ей вечарам праз Юпа вялізны букет ружаў. Кветак было так шмат, што Юп 2 разы спускаўся ўніз і вяртаўся за хапкам ружаў. Я ламаў сабе галаву, дзе Готфрід іх узяў. Я ведаў яго прынцып: ніколі не купляць кветак. На гарадскіх клумбах я такіх не бачыў. Выдатная ідэя, разумная галава дадумалася. Гэты сад сапраўдны скарб. Ён урачыста паклаў мне руку на плячо. Бяру цябе ў долю. Думаю, табе менавіта цяпер гэта патрэбна, бо гарадскія клумбы ўжо апусцелі. А яны ж дагэтуль былі добрым папасам, так? Я кіўнуў. Акрамя таго, ты цяпер уваходзіш у пару, калі выразна праяўляецца розніца паміж буржуа і кавалерам. Буржуа, чым больш знаёмы з дамай, тым больш неўважлівы да яе, а кавалер ўсё больш уважлівы. Ён зрабіў шырокі жэст. А з такімі ружамі ты можаш стаць непараўнальным кавалерам. Я засмяяўся. Всё вельмі добра, Готфрід. А што рабіць, калі зловяць? Адсюль цяжка ўцячы, а набожныя людзі назавуць такі ўчынак апаганеннем святых месцаў. Даражэнькі, ці бачыш ты тут каго? Пасля вайны людзі ходзяць на палітычныя сходы, а не ў царкву. Так і было. А як быць з пастарамі? Пастарам мала спраў да кветак, інакш сад быў бы лепш дагледжаны. І божанька парадуецца, калі ты некаму зробіш дабро. Ён такі. Ты маеш рацыю. Я ўважліва паглядзеў на вялізныя старыя кусты. На некалькі тыдняў я забяспечаны, Готфрід. Хопіць надоўга, табе пашанцавала. Это ўстойлівы гатунак, які цвіце позна. Хопіць да верасня. А тады з'явяцца астры, хрызантэмы. Пайшлі, я іх зараз пакажу табе. Мы прайшлі праз сад, ружы пахлі хмельна, у кветках гудзеў рой пчол. Ты толькі паглядзі, я спыніўся. Адкуль яны? У цэнтры горада, паблізу ж няма нідзе пчэльніка. Альбо ты думаеш, што пастары парастаўлялі вуллі на дахах?
Не, брат. Яны, я ўпэўнены, прылятаюць з сялянскай сядзібы. Просто яны ведаюць дарогу. Ён падміргнуў. А мы? Я паціснуў плячыма. Мусіць, ведаем хоць крышку. Столькі, колькі можна. А ты не ведаеш? Не. І ведаць не хачу. Мэта робіць цябе нявольнікам жыцця. Я зірнуў уверх на вежу сабора. Яна вылучалася шаўкавіста-зялёным сілуэтам на фоне блакітнага неба, бясконца старая і спакойная, вакол якой кружыліся ластаўкі. Як тут ціха! Ленскі кіўнуў. Так, дарагі мой, тут адчуваеш, што табе толькі часу не хапала, каб стаць добрым чалавекам. Правда? Часу і спакою, і спакою. Ён засмяяўся. Запозна. Мы дажылі да таго, што спакою не вытрымалі б. Дык пайшлі. Назад, у вір. Я высадзіў Готфрыда і вярнуўся на стаянку. Я праязджаў міма могілак. Я ведаў, што пад зараз ляжыць у шэзлонгу на балконе. Я пасігналіў, але ніхто не падаў знаку, і я паехаў далей. Затое крыху праехаўшы, я ўбачыў фрау Хосе. Яна, апранутая ў нейкую накідку шаўковай тафты, ішла па вуліцы, а потым знікла за рогам. Я паехаў за ёй, каб спытаць, ці не падвесці яе. Але калі я пад'ехаў да скрыжавання, то ўбачыў, што яна садзіцца ў машыну, якая спынілася за рогам вуліцы. Это быў заезджаны мерседес вытворчасці 1923 года. Ён хутка ад'ехаў. За рулём сядзеў чалавек з носам, падобным да качынай дзюбы. На ім быў стракаты касцюм у клетку. Я даволі доўга глядзеў услед машыне. Вось што атрымліваецца, калі жанчына ўвесь час сядзіць адна дома. У роздуме я накіраваўся да стаянкі, заняў сваю чаргу. Сонца парпякло вверх, чарга рухалася марудна, я драмаў, спрабуючы заснуць, але з галавы не выходзіў вобраз фрау Хосе. Хоць у нас все было не так, але пад таксама на цэлы дзень заставалася адна. Я вылез з машыны і пайшоў наперад да таксі Густава. На, выпі, прапанаваў ён мне і падаў тэрмас. Холодненькая, сам прыдумаў, кава з лёдам. Пры такой спякоце не награваецца гадзінамі. Так-так, Густаў чалавек практычны. Я наліў кубак, выпіў. Калі ты такі практычны, раскажы мне, як забавіць жанчыну, якая падоўгу застаецца адна? Вельмі проста. Густаў з перавагай глянуў на мяне. Дарагі Роберт, трэба дзіця альбо сабака. Спытайся ў мяне пра нешта, ну, цяжэйшае. Сабака, здзівіўся я. Вядома ж, ліха тваёй матары, патрэбны сабака. Ты малайчына, калі ёсць сабака, чалавек не адзін. Я прапанаваў яму закурыць. Слухай, можа, у цябе ёсць штосьці такое на прыкмеце? Сёння сабака, мусіць, недорага каштуе. Густаў дакорліва пахітаў галавой. Роберт,
Ты, відаць, сапраўды не ўяўляеш сабе, што я значу для цябе. Мой будучы цесць, другі сакратар таварыства ўладальнікаў доберман пінчераў. Вядома, ты можаш набыць сабе шчанюка нават задарма, з першакласнай радаслоўнай. Адна сучка ашчанілася, 6 прывяла. Іх бабуля — медалістка Герта Стогенбурга. Густаў быў удачлівы чалавек. Бацька яго дзяўчыны не толькі гадаваў доберманаў, ён быў яшчэ гаспадаром шынка Новая Келля. Сама невеста трымала плесіровачную майстэрню. Густаў жыў прыпяваючы. У цесце ён бясплатна еў і піў, а нявеста мыла і прасавала яго кашулі. Ён не спяшаўся жаніцца. Тады ўсе клопаты леглі б на яго плечы. Я заявіў Густаву, што доберман не тое, што трэба. Ён завялікі, а характар у яго ненадзейны. Густаў на хвілінку задумаўся. Пайшлі, пойдзем паглядзім. Ёсць ідэя, толькі ты памаўчы. Добра. Ён падвёў мяне да невялічкай крамы. У вітрыне былі выстаўлены акварыумы, парослыя водарасцямі. У скрынцы сядзела некалькі сумных марскіх свінак. Па баках віселі клеткі, у якіх нястомна лёталі чыжыкі, гілі, канарэйкі. Насустрач нам выйшаў крываногі чалавек невысокага росту ў карычневай вязанай кофце. Вадзяністыя вочы, азызлы твар, замест носа бліскучы паяльнік. Відаць, што аматар піва і гарэлкі. Скажы, Антон, як пажывае Аста? — спытаў Густаў. Другі прыз і ганаровы прыз у Кёльне, — адказаў Антон. Якая подла, чаму не першы? Першы яны аддалі Уда Бланкенфельдсу. Ну, што ты скажаш, а? Прыйдзі светы. У глыбіні крамы цяўкалі і вішчалі шчаняты. Густаў пайшоў туды. Ён прынёс, ухапіўшы за каршэнь, 2 маленькіх тэр'ераў. У левай руцэ чорна-белага шчанюка, у правай светла-карычневага. Непрыкметна пагайдалася рука з карычневым, я глянуў на яго. Добра. Шчанюк быў прыгожы, як цацка. Ногі былі роўныя, тулава квадратнае, галава чатырохкутная, разумная і нахабная. Густаў адпусціў іх, яны пабеглі. Смешны мяшанец, — сказаў ён, паказваючы на рудога. Адкуль ён у цябе? Антон, з яго слова, атрымаў яго ад нейкай дамы, якая з'ехала ў Паўднёвую Амерыку. Густаў зарагатаў, не паверыўшы. Антон пакрыўджана паказаў генеалагічнае дрэва, якое даходзіла аж да Ноевага каўчэга. Густаў пагардліва адмахнуўся і зацікавіўся чорна-белым. Антон за рудога прасіў 100 марак. Густаў даваў 5. Яму не падабаўся прадзед. Ён раскрытыкаваў хвост, вушы. Вось чорна-белы гэты быў у парадку. Я стаяў паводдалі, слухаў. Раптам нехта схапіў мой капялюш. Я ў здзіўленні азірнуўся. У кутку на жэрдзе сядзела малпа, крыху скурчыўшыся. У яе была жоўтая поўсць і сумны твар, чорныя круглыя вочкі, заклапочаная складка каля рота, як у старой жанчыны. Яе жывот аблягала скураная дзяга, да якой мацаваўся ланцуг. Маленькія чорныя ручкі жахліва напаміналі чалавечыя. Я стаяў спакойна.
Малпа паволі рухалася бліжэй да мяне. Яна ўвесь час пазірала на мяне без падазронасці, а нейкім дзіўным, утаропленым позіркам. Нарэшце яна асцярожна працягнула мне ручку. Я падаў ёй адзін палец. Здавалася, што бедны нямы чалавечак, загнаны ў згорбленае цела, хоча вызваліцца адтуль. Нельга было доўга глядзець смертельна сумныя вочы. Засопшыся, Густаў зноў вынырнуў з лесу радаслоўных дрэў. Дык дамовіліся, Антон, ты атрымаеш за яго шчаня добермана ад Герты. Найлепшы гешэфт у тваім жыцці. Потым ён павярнуўся да мяне. Забярэш адразу? За колькі? Задарма. Мяняемся на добермана, якога я табе падарыў. Так, Густаву можна верыць. Густаў, чалавек, будь здароў. Мы дамовіліся, што я забяру сабаку пазней, пасля работы на таксі. Ты ведаеш, што ты нажыў? Спытаў мяне Густаў на вуліцы. Рэдкасць ірландскага тэр'ера, вышэйшы клас, без ніводнай заганы. Ды яшчэ радаслоўнае дрэва. Ты не павінен нават глядзець на яго, а перш чым загаварыць з жывёлінай, пакланіцца. Густаў, ты зрабіў для мяне вельмі добрую справу. Пайшлі вып'ем зараз найлепшага каньяку, які толькі дастанем, але не сёння. Сёння у мяне павінна быць цвёрдая рука. Я вечарам іду ў таварыства гуляць у кеглі. Паабяцай мне пайсці са мной калі-небудзь, там бываюць выключна прыстойныя людзі, нават адзін паштовы обер-сакратар. Прыйду, калі б там не было нават обер-сакратара. За некалькі хвілін да 6 я вярнуўся ў майстэрню. Мяне чакаў Кёстэр. Сёння пад вечар званіў Жафе. Пазвані яму. На хвілінку мяне заняло дыханне. Ён што-небудзь сказаў? Ота. Не, нічого асаблівага. Толькі тое, што ён прымае да 5, потым будзе ў бальніцы святой Даратэі, значыць, звані туды. Добра. Я пайшоў у кантору, было цёмна і душна, але мяне калаціла, і тэлефонная трубка дрыжала ў маёй руцэ. Глупства, я цвёрда абапёрся локцем на стол. Да Жафе доўга не ўдавалася дазваніцца. У вас ёсць час? Ёсць. Тады зараз жа прыязджайце да мяне, я тут буду яшчэ гадзіну. Я хацеў спытаць, ці не здарылася нешта спад, але не змог. Добра, праз 10 хвілін буду. Я павесіў трубку і адразу пазваніў дадому. Трубку падняла служанка. Я спытаў пра пат, не ведаю, ці ёсць яна, прамовіла Фрыда. Зараз гляну. Я пачакаў, галава моя быццам распухла і распалілася. Час цягнуўся бясконца, потым я пачуў шоргат і голас пат. Робі? Я на хвіліну заплюшчыўся. Як справы, пат? Добра. Я ўвесь час сядзела на балконе і чытала. Кніга хвалюючая. Значыць, хвалюючая? Цудоўна. Я хацеў толькі сказаць, што сёння прыйду дамоў крыху пазней. Ты ўжо дачытала кнігу? Не, дачытала да сярэдзіны, яшчэ хопіць на некалькі гадзін. Да таго часу я вярнуся. А цяпер чытай. Я нейкі час яшчэ пасядзеў, потым устаў. Ота, можна ўзяць Карла? Вядома, калі хочаш, і я паеду. Мне тут няма чаго рабіць. Няма патрэбы, нічога страшнага, я ўжо пазваніў дадому. Якое святло! Падумаў я, калі Карл выскачыў на вуліцу.
Якое цудоўнае вечерняе святло над дахамі, якой асалодай напоўнена жыццё. Давялося некалькі хвілін пачакаць. Сестра завяла мяне ў маленькі пакойчык, дзе ляжалі старыя часопісы. На падаконніку стаяла некалькі вазонаў. Тут былі тыя ж самыя часопісы ў брудных вокладках і тыя ж самыя сумныя вазоны, якія можна ўбачыць толькі ў пачакальнях урачоў і ў бальніцах. Прыйшоў Жафе. Ён быў у беласнежным халаце, на якім яшчэ не разгладзіліся канты ад праса. Але калі ён прысеў каля мяне, я ўбачыў на ўнутраным баку правага рукава маленькую ярка-чырвоную плямку крыві. Але гэтая маленькая плямка выклікала ў мяне большую прыгнечанасць, чым жгут прамочаных крывёю бінтоў. Мой аптымізм знік. Я абяцаў сказаць вам пра справы фрау Хольман. Я кіўнуў галавой і глянуў на стракаты плюшавы абрус. Я ўтаропіўся ў перапляценне шасцікутнікаў, і ў мяне з'явілася вар'яцкая надзея, што ўсё будзе добра, калі я толькі вытрываю і не міргну да наступных слоў Жафе. 2 гады назад яна правяла 6 месяцаў у санаторыі. Вы гэта ведаеце? Не. Пасля таго стан палепшыўся. Я добра абслухаў яе. На гэтую зіму ёй трэба зноў паехаць туды. Ёй нельга заставацца тут, у горадзе. Я ўсё яшчэ ўзіраўся ў шасцікутнікі. Яны расплываліся і пачалі скакаць, калі ехаць увосень, найпазней у канцы кастрычніка. Гэта была не выпадковая кровацеча. Не. Я ўзняў вочы. Відаць, не трэба казаць вам, што развіццё хваробы цяжка прадказаць. Год назад здавалася, што працэс спыніўся. Наступіла інкрэплюсацыя, і можна было падумаць, што ачаг закрыўся. Як працэс нечакана ўзнавіўся, так нечакана ён можа і спыніцца. Я кажу не проста так, гэта бывае сапраўды. У маёй практыцы былі дзіўныя выпадкі выздараўлення, а пагоршання. Ён зірнуў на мяне. Ён зірнуў на мяне. Здараліся. Ён пачаў тлумачыць мне дэталі. Абодва лёгкія былі пашкоджаны, правая менш, левая больш. Потым ён перапыніў сябе і, пазваніўшы, выклікаў сястру. Прынясіце маю папку. Сестра прынесла. Жафе дастаў 2 вялікія здымкі. Ён зняў траскучыя канверты і паднёс здымкі да святла супроць акна. Так будзе лепш відаць. Это рэнтгенаўскія здымкі. На празрыстай шэрай пласцінцы я убачыў пазваночнік, лапаткі, ключыцы, плечавыя суставы, палогія дугі скабаў, але я бачыў і яшчэ штосьці. Бачыў шкілет. Цёмны, прывідны. Ён вылучаўся з невыразных пераплеценых ценяў здымка. Я бачыў шкілет пад. Шкілет пад. Жафе абводзіў пінцэтам асобныя лініі, зацямненне на пласцінцы, тлумачачы іх. Ён не заўважаў, што я зусім не гляджу туды, ім завалодала грунтоўнасць вучонага. Нарэшце ён павярнуўся да мяне. Вы зразумелі? Зразумеў. Што здарылася? Нічога. Мне не ўсё відаць. А, вось што. Ён паправіў акуляры.
Потым ён паклаў здымкі назад у канверт і уважліва прыгледзеўся да мяне. Не забівайце сабе галаву лішнімі думкамі. Я не забіваю, але што за д'ябальская несправядлівасць. Мільёны людзей здаровыя, чаму гэты адзін хворы? Жафэ маўчаў ці не хвіліну. На ваше пытанне ніхто не адкажа. Так, пагадзіўся я. Я нібы аглух ад злосці. Ніхто не адкажа. Вядома, не. За несправядлівасць і смерць ніхто не адказвае, пракляцце, і нічога не зробіш. Жафэ доўга глядзеў на мяне. Прабачце, сказаў я, але я не магу падманваць сябе. Вось што найгорш. Ён усё яшчэ глядзеў на мяне. У вас ёсць яшчэ час? Хапае. Ён устаў. Мне трэба зрабіць вечерні абход. Я запрашаю і вас. Сестра дасць вам халат, а для пацыентаў вы будете маім асістэнтам. Я не разумеў, навошта ён гэта робіць. Але я ўзяў сястры халат. Мы пайшлі па доўгіх калідорах, праз шырокія вокны лілося ружовае вечаровае святло, мяккае, прыглушанае, яно плыло нібы ў казцы, некаторыя вокны былі адчынены, з двара залятаў пах ліпавай кветені. Жафэ адчыніў дзверы, у нос ударыла спёртае, цяжкае паветра. Жанчына з прыгожымі валасамі колеру старога золата, на якіх яркімі водблескамі іскрылася святло, знясілена падняла руку. У яе быў высакародны лоб, які звужаўся на скронях, а пад вачамі пачыналася павязка, якая даходзіла да рота. Жафэ асцярожна зняў яе. Я ўбачыў, што ў жанчыны не было носа. Замест яго зеўрала крывавая рана, вся ў струпах і з 2 дзіркамі пасярэдзіне. Жафэ зноў наклаў павязку. Добра. І ён павярнуўся да выхаду. Ён зачыніў дзверы за сабой, я на хвілінку спыніўся ў калідоры, гледзячы на мяккае вечаровае святло. Хадзем, сказаў Жафэ, пайшоў перада мной у наступную палату. Мы пачулі гарачае, цяжкае дыханне хворага ў гарачцы. Это быў мужчына з алавяным тварам, на якім гарэлі незвычайна яркія чырвоныя плямы. Рот быў разяўлены, вочы выкаціліся, рукі неспакойна хапаліся за коўдру. Чалавек быў беспрытомны. Каля ложка сядзела сястра і чытала. Пры з'яўленні Жафэ яна адклала кнігу і ўстала. Ён зірнуў на тэмпературны ліст і пахітаў галавой. На лісце ўвесь час стаяла 40 градусаў. Двухбаковае запаленне лёгкіх і плеўрыт. Ужо тыдзень супраціўляецца як бык. Рэцыдыў. Ужо амаль быў здаровы. Занадта рана ўзяўся за працу. Жонка і 4 дзяцей. Няма надзеі. Ён паслухаў грудзі, памацаў пульс, яму дапамагала сястра, яе кніга ўпала на падлогу. Я падняў і ўбачыў, што гэта была кулінарная кніга. Хворы бесперапынна драпаў схуднелымі рукамі коўдру.
Толькі гэты гук чуўся в пакоі. «Застаньцеся тут на ноч, сестра», — сказаў Жофэ. Мы выйшлі. Ружаватае змярганне набыло адценне, яно нібы воблака запоўніла калідор. Заклятае святло. Чаму? — спытаў Жофэ. Несумяшчальна адно з адным. Што вы? Всё сумяшчальна. У наступнай палаце ляжала жанчына, якая задыхалася. Яе прывезлі пад вечар з цяжкім атручваннем вераналам. Напярэдадні здарыўся няшчасны выпадак з яе мужам. Ён зламаў сабе пазваночнік. Яго прывезлі дадому, ён быў пры памяці і жудасна крычаў. Ноччу ён памёр. Яна выжыве? Магчыма? Для чаго? За апошнія гады ў мяне было 5 падобных выпадкаў. Толькі адна спрабавала яшчэ раз пакончыць з сабой. Атруцілася газам і памерла, а 2 выйшлі яшчэ раз замуж. У наступнай палаце ляжаў мужчына, які ўжо 12 гадоў быў паралізаваны. Яго была васковая скура, рэдкая чорная барада і вельмі вялікія нерухомыя вочы. Як справы? — спытаў Жофэ. Чалавек зрабіў няпэўны жэст рукой. Потым ён паказаў на акно. Паглядзіце на неба. Будзе дождж, я адчуваю. Ён усміхнуўся. Пад музыку дажджу лепей спіцца. На коўдры перад ім ляжала скураная шахматная дошка з фігурамі, якія мацаваліся да яе. Побач ляжала куча газет і некалькі кніг. Мы пайшлі далей. Я ўбачыў маладую жанчыну з напоўненымі жахам вачыма і сінімі вуснамі, якая была спакутавана ад родаў. Дзіця калеку з крывымі тонкімі ножкамі і рахітычнай галавой. Чалавека без траўніка. Бабулю, падобную да савы, якая плакала ад таго, што да яе не прыходзяць блізкія. Ім здавалася, што яна памірае занадта марудна. Сляпую, якая верыла, што зноў будзе бачыць. Сіфілітычнае дзіця з крывавымі болькамі і яго бацьку, які сядзеў каля ложка. Жанчыну, якой раніцай адрэзалі цыцку. Яшчэ адну скручаную рэўматызмам суставу. Трэцюю, у якой былі выразаны яечнікі. Рабочага з раструшчанымі ныркамі. Мы ішлі з палаты ў палату, і з палаты ў палату паўтаралася адно і тое самае. Стогн і знявечаныя целы, нерухомыя, амаль пагаслыя істоты, клубок бясконцы шэраг плачу, страху, пакоры, болю, адчаю, надзеі, бяды. І кожны раз, калі за намі зачыняліся дзверы, у калідоры нас раптам зноў сустракала ружовае святло незямнога вечара. Увесь час
Пасля шэрага паўзмроку палат, падобных на камеры, гэта пяшчотнае воблака мяккага залацістага бляску, пра якое нельга сказаць, што гэта такое. Жудасная насмешка ці звышчалавечае суцяшэнне. Перад дзвярыма аперацыйнай залы Жафэ спыніўся. Разматавае шкло дзвярэй прабівалася яркае святло. Дзве сястры ўкацілі ў пакой плоскую цялежку, на ёй ляжала жанчына. Мы сустрэліся позіркамі, яна зусім не глядзела на мяне. Яна глядзела кудысьці, у невядомую, ў неведамую далячынь. Але я устрыхнуў ад гэтых вачэй. Столькі ў іх было мужнасці, сканцэнтраванасці і спакою. Твар Жафэ раптам спахмурнеў. Не ведаю, ці правільна я зрабіў, але суцяшаць вас словамі не мела сэнсу. Вы мне не паверылі б. Цяпер вы убачылі, што шмат хто з хворых у горшым стане, чым пад Хольман. У некаторых, акрамя надзеі, нічога не засталося. Але большасць будзе жыць, яны паправяцца, вось што я хацеў паказаць вам. Я кіўнуў галавой. Правільна зрабілі. 9 гадоў назад памерла моя жонка, ёй было 25 гадоў. Ніколі не хварэла, грып. Ён на хвілінку помаўчаў. Вы разумееце, навошта я вам гэта кажу? Я зноў кіўнуў. Загадзя нічога не ведаеш. Смяротна хворы можа перажыць здаровага. Жыццё дзіўная справа. На яго твары з'явілася шмат зморшчын. Падышла сястра і нешта пашаптала яму. Ён выпрастаўся і кіўком паказаў на аперацыйны пакой. Мне трэба цяпер туды. Не паказвайце пад сваёй трывогі. Гэта самае галоўнае. Зможаце? Змагу. Ён падаў мне руку і хуценька пайшоў з сястрой праз шкляныя дзверы. Перад ім быў пакой, заліты бялюткім святлом. Я паволі пайшоў уніз па прыступках. Чым ніжэй я спускаўся, тым больш цямнела. На першым паверсе ўжо гарэла святло. Калі я выйшаў на вуліцу, то ўбачыў, як ад гарызонту, быццам ад лёгкага подыху, плыве ружовае змярканне. Яно тут жа пагасла, зрабілася шэрым. Нейкі час я сядзеў у машыне нерухома, гледзячы в адну кропку. Потым я ўзяў сябе ў рукі і паехаў да майстэрні. Кёстер чакаў мяне каля варот. Ён завёў машыну ў двор, вылез. Ты ўжо ведаў? Ведаў. Але Жафэ хацеў сказаць табе сам. Я кіўнуў. Кёстер глянуў на мяне. Ото, я не дзіця. І разумею, што яшчэ нічога не страчана. Але мне, пэўна, сёння будзе цяжка не выдаць сябе, застаўшыся спад сам насам.
Заўтра іншая справа. Тады я спраўлюся. Сходзім сёння вечарам куды-небудзь все разам. Канешне, Робі. Я ўжо думаў пра гэта, з Готфрідам гаварыў ужо. Тады дай мне яшчэ раз Карла. Я паеду дадому і спачатку забяру Пат, а потым праз гадзіну вас. Добра. Я паехаў на Мікалайштрасе, я ўспомніў сабаку, павярнуў і паехаў назад, каб забраць яго. Магазин быў не асветлены, але дзверы адчынены. Антон сядзеў у глыбіні магазина на раскладушцы. У руках у яго была бутэлька. «Падкузьміў мяне Густаў», — сказаў ён. Ад яго смярдзела, як ад спіртзавода. Тэр'ер выскачыў насустрач мне, абнюхаў мяне і лізнуў руку. Яго вочы, асветленыя косым промнем з вуліцы, гарэлі зялёным. Антон устаў. Ён захістаўся, раптам заплакаў. «Мой сабачка, цяпер і ты пакінеш мяне. Усе мяне пакідаюць. Цільда памерла, міны няма. Скажите вы мне, навошта мне жыць такому?» Гэтага мне яшчэ не хапала. Этой маленькай бязрадаснай лямпачкі, якую ён уключыў, ціхага шоргату чарапах і птушак, і гэтага нізкарослага азызлага чалавека з яго крамай. Таўстуны тыя-то ведаюць. Але скажыце мне, навошта ўвогуле жыве наш брат? Навошта жыць нам, бедалага? Ну скажыце, пан! Малпа ўскрыкнула, нібы паскардзілася і шалёна забегала на сваёй жэрдацы. Яе вялізны цень заскакаў па сцяне. «Кока!» — усхліпнуў гаспадар, які ўжо напіўся, седзячы без святла. «Адзіны ты мой! Ідзі да мяне!» Ён падставіў Малпе бутэльку. Малпа ўхапілася за яе. «Загубіце жывёлу, поячы гарэлкай. Ну і няхай! На ланцугу на год болей, на год меней. Якая розніца, а? Якая розніца?» Я ўзяў сабаку, які цёплым камяком цёрся каля мяне, і пайшоў. Жвавы сабачка, перабіраючы мяккімі шпаркімі лапамі, бег каля мяне да машыны. Я прыехаў дадому. Трымаючы сабаку на павадку, я падняўся па лесвіцы, у калідоры я спыніўся і зірнуў люстэрка. Твар быў як заўсёды. Я пастукаўся ў дзверы да Пат, прыадчыніў іх і ўпусціў сабаку. Застаўшыся стаяць за дзвярыма, я чакаў з павадком у руцэ. Але замест голасу Пат я нечакана пачуў бас фрау Залевскую. «О, Божа нябесны!» З палёгкаю уздыхнуўшы, я зазірнуў у пакой. Я баяўся першай мінуты сустрэчы з Пат. Цяпер усё стала лёгка. Фрау Залеўскі была надзейны амартызатар. Яна сядзела за сталом велічна, нібы на троне. У яе пад рукой стаяў кубачак з кавай, а побач у містычным парадку была раскладзена калода карт. Пат з бляскам у вачах сядзела каля яе і слухала варажбу, што будзе. «Добры вечар!
Вось ён, сказала фрау Залеўскі. Па кароткай дарожцы ў вячэрні час, побач чорны кароль на самым даху. Сабака вырваўся і з брэхам пабег паміж маіх ног у пакой. О, Божа! Гэта ж ірландскі тэр'ер, ускрыкнула Пат. Малайцом? Некалькі гадзін назад я гэтага яшчэ не ведаў. Яна нахілілася, і сабака радасна падскочыў да яе. Як жа яго завуць? Робі. А хто яго ведае? Магчыма, каньяк ці віскі, ці нешта такое падобнае, калі меркаваць па яго апошнім гаспадары. Ён цяпер наш? Наколькі адна жывая істота можа належаць іншай. Яна аж задыхалася ад радасці. Мы назовём яго Білі, добра, Робі? Калі мама была дзяўчынкай, у яе быў сабака. Яна мне часта расказвала пра яго. Яго звалі Білі. Тады я ўсё зрабіў як трэба. Ён не брудзіць у пакоі? Спытала фрау Залеўскі. У яго радаслоўнае, як у караля, заявіў я, а каралі не брудзяць у пакоях. Ой, але пакуль яны малыя, колькі яму год? 8 месяцаў. Гэта адпавядае 16 чалавечым гадам. Ён не падобны да таго, хто не брудзіць, заявіла фрау Залеўскі. Яго проста трэба памыць, і ўсё. Пат устала і абняла фрау Залеўскі за плечы. Я знямеў ад здзіўлення. Я ўсё жыццё марыла пра сабаку. Нам можна пакінуць яго тут, праўда ж? Вы не супроць? Матухна Залеўскі ўпершыню, колькі я яе ведаў, засаромілася. Ну, што ж, няхай сабе, дазволіла яна. І карты паказвалі. Нечаканая навіна праз караля ў доме. Карты не паказвалі, што мы сёння вечарам ідём на шпацыр? Спытаў я. Пат засмяялася. Да гэтага мы яшчэ не дайшлі, Робы. Ну, Робі, карты паказвалі цябе аднаго. Фрау Залеўскі встала, забрала карты. Можна верыць, можна не верыць. Можна верыць наадварот, як мой Залеўскі. У таго піковая дзявятка заўсёды паказвала на няшчасце ад вадкасці. Таму яму і здавалася, што трэба асцерагацца вады. А карты паказвалі не ваду, а гарэлку і піва. Пат, я абняў яе моцна, калі тая выйшла. Як цудоўна! Прыходзіш дамоў, і ты тут. Ой, для мяне гэта заўсёды як сюрпрыз. Калі я прабягаю апошнія сходні і адчыняю дзверы, сэрца ў мяне заўсёды калоціцца. Няўжо гэта праўда? Яна з усмешкай зірнула на мяне. Яна амаль ніколі не адказвала на такія мае прызнанні. Я і не мог уявіць сабе, ды і не вытрываў бы, калі б яна адказала мне чымсьці падобным. Я лічыў, што жанчына не павінна гаварыць мужчыне пра сваё каханне.
У яе ад шчасця загараліся вочы, і яны гаварылі больш, чым словы. Нядоўга трымаў яе в абдымках, я адчуваў цеплыню яе скуры і лёгкі пах яе валасоў. Я абдымаў яе, і акрамя яе нікога не было. Змрок адступіў. Яна была са мной. Яна жыла, дыхала. Нічога не было страчана. Мы сапраўды некуды пойдзем, Робі. Нават усе разам, і Кёстэр, і Ленц. Карл ужо чакае каля парога. А Білі? Вядома, Білі з намі. Без яго куды мы падзелі прэшткі вячэры? Ці ты ўжо павячэрала? Не яшчэ. Я чакала цябе, але не трэба мяне чакаць ніколі. Это жудасна чакаць чаго-небудзь. Яна пахітала галавой. Ты не разумееш, Робі. Жудасна бывае толькі тады, калі няма чаго чакаць. Яна ўключыла святло каля люстэрка. Цяпер я пачынаю адзявацца, а то не паспею. Ты таксама перапранесся? Потым. Я хутка спраўлюся. Дазволь мне пабыць тут. Я падазваў сабаку і сеў у крэсла каля акна. Я любіў сядзець вось так, моўчкі, і глядзець на пад, калі яна адзявалася. Ніколі я не адчуваў так востра таямнічасці неспазнанага адвеку у жанчыне. Вот як у гэтых рухах каля люстэрка, гэтым раздумлівым назіранні за сабой, гэтым паглыбленні ў самую сябе, гэтым непрыкметным вяртанні ў падсвядомае самаадчуванне жаноцкасці. Я не мог сабе ўявіць, каб жанчына адзявалася, бесклапотна размаўляючы і смеючыся. А калі такое здаралася, то ёй не хапала таямнічасці, няўлоўнай чароўнасці, якая, здаецца, увесь час знікае. Я любіў у пад яе мяккія і ўсё-такі гнуткія рухі перад люстэркам. Як цудоўна было назіраць за ёй, калі яна падбірала валасы, ці далікатна і асцярожна падносіла аловак, як стралу да броваў. Тады яна ў нечым была падобная да казулі і да танклявай пантэры. І да амазонкі перад боем. Яна забывала пра ўсё на свеце. Яе твар быў сур'ёзны і засяроджаны. Яна уважліва і спакойна трымалася перад сваім адлюстраваннем. І калі зусім блізка нахілялася да яго, здавалася, што гэта ўжо не адлюстраванне, а быццам са змроку рэчаіснасці і тысячагоддзяў. Дзве жанчыны смела і пранізліва глядзяць адна адной у вочы адвечным, мудрым позіркам.
Свежы подых вечара з могілак наплыў праз адчыненае акно ў пакой. Я сядзеў ціха, я нічога не забыў з таго, што было пасля полудня. Я ўсё добра памятаў. Але калі я паглядзеў на пад, я чуў тупую жалобу, якая была во мне, нібы апушчаны камень. Як яна увесь час мяняецца на дзікую надзею і дзіўна змешваецца з ёю, як адно пераходзіць у другое: жалоба, надзея, ветер, вечар і прыгожая дзяўчына. Паміж асветленымі люстэркамі і лямпамі. У нейкі момант у мяне з'явілася дзіўнае пачуццё. Быццам гэта і ёсць жыццё. У самым глыбокім сэнсе слова, а магчыма і шчасце. Каханне з такім болем, страхам і маўклівым веданнем. Я з машынай чакаў на стаянцы. Пад'ехаў Густаў, заняў чаргу за мной. Як пажывае сабака? Выдатна. А ты? Я незадаволена махнуў рукой. Я таксама жыў бы выдатна, калі б больш зарабляў. Уяві сабе, сёння 2 ездкі по 50 пфенігаў. Ян кіўнуў. Справы ідуць усё горш, куды ні кінь. А што яшчэ будзе? Мне так трэба зарабіць. Менавіта цяпер шмат грошай. Густаў паскроб сківіцу. Шмат грошай? Ён зірнуў на мяне. Шмат нідзе не заграбеш, Роберт, толькі спекуляцый. А можа паспрабаваць на таталізатары? Сёння конныя скачкі. Я недавно паставіў на Аіду. Выйграў у 28 разоў больш, чым паставіў. Дзе б не зарабіць, галоўнае, каб быў шанс. Ты гуляў калі-небудзь? Не. Тады ў цябе шчаслівая рука. Трэба паспрабаваць. Ён глянуў на гадзіннік. Паехалі? Яшчэ паспеем? Добра. Пасля таго, як я набыў сабаку, я пачаў давяраць Густаву. Бюро для закладаў знаходзілася ў даволі прасторным памяшканні. Справа стаяў рабочы кіёск, злева таталізатар. Вся вітрына была ўвешана зялёнымі і ружовымі спартыўнымі газетамі і аб'явамі пра скачкі, надрукаванымі на машынцы. Уздоўж адной сцяны цягнулася стойка з 2 пісьмовымі прыборамі. За стойкай гаспадарылі 3 мужчыны. Адзін увесь час нешта крычаў тэлефонную трубку, другі бегаў туды-сюды з паперкамі ў руках, а трэці, без пінжака, ў сародцы з закасанымі рукавамі і капелюшы на самай патыліцы, запісваў стаўкі, трымаючы ў зубах тоўстую чорную цыгару. Яго кашуля біла ў вочы фіялетавым агнём. На маё ж здзіўленне, жыццё тут бурліла ваўсю. Тут былі толькі дробныя наведнікі. Рамеснікі, рабочыя, чыноўнікі, некалькі прастытутак і сутэнёраў. Як толькі за намі зачыніліся дзверы, да нас падскочыў чалавек у брудных шэрых гамашах, шэрым капелюшы і парваным шэрым сурдуце. Фон Білінг, даю парады, без промаху. На тым свеце параіш, адказаў Густар,
адказаў Густаў, твар якога тут раптам перамяніўся. Толькі 50 пфенігаў, не здаваўся Білінг. Асабіста знаёмы з трэнерамі з даўніх часоў, дадаў ён, злавіўшы мой позірк. Густаў ужо чытаў спісы коней. Калі выходзіць атэль? Крыкнуў ён у бок стойкі. У 5 гадзін, праквакаў памочнік. Філамена неўклюда, прабурчаў Густаў. Казённая кляча. Ён ад хвалявання пакрыўся потам. Хто наступны? Хоппергартен, сказаў нехта каля яго. Густаў працягваў вывучаць спіс. Для пачатку мы з табой паставім па 2 маркі на Трыстана. Ён пераможа. А ты, ну, хоць штосьці петрыш у гэтым? Петру? Перапытаў Густаў. Тут я ведаю кожны капыт. І вы ставіце на Трыстана, спытаў нехта побач. Старанная Лісхен, сябра, вось адзіны шанец. Я ведаю Джоні Бернса асабіста. А я сам гаспадар стайні, адкуль старанная Лісхен. Я лепей ведаю. Ён крыкнуў чалавеку за стойкай нашы стаўкі. Мы атрымалі квіток і селі ў кафэ, дзе стаяла некалькі сталоў і крэслаў. Міма нас у паветра лёталі розныя імёны. Некалькі рабочых абмяркоўвалі коней у Ніцы. 2 паштовыя чыноўнікі вывучалі прагноз надвор'я ў Парыжы, а нейкі фурман пахваляўся, што і ён калісьці быў наезднікам. Толькі таўстун з прычоскай вожыкам сядзеў моўчкі за сваім столікам і паглынаў булачкі. А яшчэ 2 стаялі, прыхіліўшыся да сцяны, і прагна глядзелі на яго. У руках у іх былі білеты, але твары былі такія запалыя, быццам некалькі дзённа яны нічога не елі. Зазвінеў тэлефон, все прыслухаліся, памочнік выкрыкнуў мянушкі коней. Пра Трыстана нічога не было чуваць. Ліха яго забяры, сказаў Густаў, зачырванеўшыся. Саламон прыйшоў першы. І хто б мог падумаць? Можа, вы? Злосна спытаў ён прыхільніка стараннай Лісхен. Вы таксама аказаліся сярод тых, што затым прыйшлі. Каля нас з'явіўся фон Білінг. Панове, каб паслухаліся мяне, я вам сказаў бы, Саламон, толькі Саламон. Можа, на наступны забег? Густаў нават слухаць не захацеў. Ён ужо супакоіўся і распачаў са стараннай Лісхен дзелавую размову. Вы разбіраецеся ў конях? Спытаў мяне Білінг. А не ў зуб. Тады стаўце, але толькі сёння, дадаў ён шэптам. І больш ніколі, паслухайце мяне, пастаўце, ўсё роўна на каго, на караля Ліра, ці на срэбную моль, магчыма, на сінюю гадзіну. Мне нічога не трэба. Дасце мне, толькі калі выйграеце. Ён аж трос барадой ад азарту. Я ведаў заканамернасць покера. Навічкі часта выйграюць. Добра, на каго? Як хочаце, як хочаце. Сіняя гадзіна. Гучыць нядрэнна. Што ж, 10 марак на сінюю гадзіну. Ці не звар'яцеў ты? Спытаў Густаў. Не. 10 марак на гэтую здыхляціну? Яе ўжо даўно варта пусціць на каўбасу. Старанная Лісхен, які толькі што абазваў Густава жывадзёрам, цяпер падтрымаў яго. Водае! Ставіць на сінюю гадзіну. Чалавек, гэта ж карова, а не конь. Майскі сон абгоніце на 2 нагах, толькі так. Ставіце на першае месца?
Білінг заклінальным позіркам глянуў на мяне, ён рабіў мне знакі на першае. «Заказвай труну», — параіў старанная Лісхен. Дзівак, Густаў таксама глядзеў на мяне, як на нейкага гатэнтота. На гірсе стаў, тут ясна і немаўляці. Я сказаў, так і будзе, стаўлю на сінюю гадзіну. Цяпер я ўжо не мог змяніць рашэнне. Это было б супроць усякіх правілаў. Мужчына ў фіялетавай сародцы перадаў мне квіток. Густаў і старанная Лісхен разглядалі мяне як хворага на чуму. Яны відавочна адсунуліся ад мяне і падаліся да стойкі, каб там, гучна смеючыся адзін з аднаго, але і не хаваючы ўзаемапавагі спецыялістаў, паставіць на гірсі і майскі сон. У гэты час з ног зваліўся адзін са зняможаных дваіх, што стаялі каля пярэдніх сталоў. Ён сунуўся па сцяне і гулка стукнуўся аб дол. Два паштовыя чыноўнікі паставілі яго на ногі, потым пасадзілі на крэсла. Яго твар зрабіўся бледна-шэры, рот разявіўся. «А, Божа!» — сказала адна з прастытутак, поўная смуглявая жанчына з гладкай прычоскай і нізкім лбом. «Прынясіце хто-небудзь кубак вады!» Я здзівіўся, што мала хто звярнуў увагу на непрытомнага. Большасць прысутных толькі зірнулі на яго і зноў засяродзіліся на скачках. «Это здараецца часта», — сказаў Гуд. «Это здараецца часта», — сказаў Густаў. «Беспрацоўныя. Прайграюць апошні пфенінг. Спадзяюцца на буйныя выйгрышы. Ставяць 10, чакаюць 1000. Фурман прынёс з кіёска шклянку вады, чарнявая прастытутка памачыла ў ёй сваю хусцінку і стала церці чалавеку лоб і скроні. Ён уздыхнуў. Раптам расплюшчыў вочы. У гэтым было штосьці жудаснае. Зусім нежывы твар і гэтыя шырока раскрытыя вочы, як быццам праз дзіркі застылай шэрай маскі, з халоднай цікавасцю пазірала нейкая іншая, невядомая істота. Дзяўчына ўзяла шклянку вады і дала яму піць. Пры гэтым яна трымала яго як малога за руку. Потым узяла булачку са стала флегматычнага абжоры з прычоскай, як у вожыка. «На, еш, але памалу, памалу, не адкусі мне палец, так. А цяпер папі, ну, зноў пі». Мужчына за сталом скоса прасачыў за сваёй булачкай, але нічога не сказаў. Хворы паступова ачуняў. Ён яшчэ нейкі час жаваў, потым з цяжкасцю ўзняўся. Дзяўчына падвяла яго да дзвярэй, потым яна хуценька азірнулася, адчыніла сумачку. «Вось, вазьмі і валі адсюль, лепей пад'еш, а не гуляй ты на скачках». Адзін з сутэнёраў, які ўвесь час стаяў спінай да яе, павярнуўся. У яго быў твар птушкі драпежніка. На галаве з вялікімі вушамі была надзета спартыўная шапачка, на нагах лакіраваныя туфлі. «Што ты яму дала?» 10 пфенігаў. Ён штурхнуў яе локцем у грудзі. «Відаць, больш? Іншы раз спытаеш у мяне, кінь». «Эде», — сказаў другі. Прастытутка падфарбавала вусны. «Ну, я ж маю рацыю», — сказаў Эде. Прастытутка нічога не адказала. Зазваніў тэлефон, я назіраў за Эде і не звярнуў увагі на званок. «Вось гэта шанцуе!» Раптам пачуў я гучны голас Густава.
Это уже не просто подвезло, это подваліла, ён ляпнуў мяне по плячы. Ты адхапіў 180 марак. Шчаслівы. Твой конік са смешнай мянушкай перамог. Ды няўжо? Мужчына з разжаванай цыгарай у зубах і ў шыкоўнай яркай сародцы кісла кіўнуў і забраў у мяне квіток. Хто вам параіў? Я жудасна пакорлівай усмешкай, гатовы на ўсё, паспешліва сказаў Білінг і з паклонамі прабіўся наперад. Я, калі дазволіце, мае сувязі... Ну, ці ведаеш? Шэф нават не зірнуў на яго і выплаціў мне грошы. На нейкі момант ва ўсім памяшканні ўсталявалася мёртвая цішыня. Все глядзелі на мяне. Нават той, хто абыякава жаваў увесь час, падняў галаву. Я схаваў грошы. Спыніцца, шаптаў Білінг, спыніцца. Твар яго пакрыўся чырвонымі плямамі. Я торкнуў яму ў руку 10 марак. Густа усміхаўся, штурхаючы мяне кулаком пад скабы. Вось бачыш? Ага, што это я казаў? Трэба толькі слухаць Густава і будзеш заграбаць грошы лапатай. Я не стаў напамінаць былому ефрэйтару санітарнай службы пра Гірсі. Ён, відаць, неўзабаве і сам успомніў пра яе. Пайшлі. Сёння не наш дзень. Каля дзвярэй мяне нехта таргануў за рукаў. Я убачыў старанную Лісхен. На каго вы паставілі б на скачках памяці Маслоўскага? Толькі на Таненбау, сказаў я і пайшоў з Густавам у піўную, каб выпіць чарку за здароўе сіняй гадзіны. Праз гадзіну я зноў прайграў 30 марак. Я ўсё-такі не мог спыніцца. Але потым перастаў. На выхадзе Білінг сунуў мне паперку. Калі вам штосьці спатрэбіцца, альбо вашым знаёмым, я прадстаўнік фірмы. Это была рэклама фільмаў для паказу дома. Пасрэднічаю таксама пры продажы ношанага адзення за наяўны разлік. У 7 гадзін я вярнуўся ў майстэрню. Карл, заведзены, стаяў у двары. Добра, што ты прыйшоў, Робі, усклікнуў Кёстер. Мы якраз хочам праверыць яго. Сядай. Вся фірма стаяла, чакаючы. Ота сёе-тое змяніў і палепшыў у машыне. Праз 14 дзён ён хацеў прыняць удзел у гонках. Цяпер праводзілася першая проба. Мы селі ў машыну. Юб сеў каля Кёстера, закрыўшы ўвесь твар вялізнымі гоначнымі акулярамі. У яго сэрца разарвалася б, калі б яго не ўзялі з сабой. Мы з Ленцам селі ззаду. Карл ірвануў. Мы выехалі з горада на шашу і пагналі з хуткасцю 140 кіламетраў. Ленц і я нахіліліся да спінак пярэдніх сядзенняў. Вецер дзьмуў з такой сілай, што, здавалася, адарве галовы, павапал шапшы. Ох, мільгалі таполі, шыны свісталі. Ачароўны гук мотора, нібы дзікі ўскрык трапіўшага на волю, прабіраў нас наскрозь. Праз чвэрць гадзіны мы ўбачылі наперадзе кропку, якая рухалася з хуткасцю 80-100 кіламетраў. Яна была няўстойлівая, віхляла туды-сюды. Дарога была, даволі вузкая. Кёстер збавіў хуткасць,
Калі нас аддзяляла 100 метраў і мы хацелі пасігналіць, раптам убачылі, што по бакавой дарозе справа набліжаецца матацыкліст, які адразу ж схаваўся за кустамі каля скрыжавання. Ліха яго бяры, крыкнуў Ленц, зараз нешта будзе. У той самы момант мы ўбачылі матацыкліста, які выскачыў У той самы момант мы ўбачылі матацыкліста, які выскачыў на шашу перад самай машынай. Ён, відаць, не разлічыў хуткасці і таму спрабаваў яшчэ размінуцца на завароце. Машына рэзка дала налево, каб такім чынам пазбегнуць сутыкнення, але і матацыкл завярнуў налево. Машыну зноў кінула ўправа, і яна крылом зачапіла матацыкл, і ён перавярнуўся. Матацыкліста кінула праз руль на шашу, машыну занесла, шафёр не справіўся з кіраваннем, машына знесла дарожны знак, сагнула ліхтарны слуп і з шумам і трэскам урэзалася ў дрэва. Все это здарылася за некалькі секунд. У наступны момант мы падляцелі на высокай хуткасці, колы заскрыгаталі, Кёстер правёў Карла нібы коня паміж матацыклістам, матацыклам і машынай, якая стаяла поперак дарогі. Ад яе валіла пара. Злева ён ледь не зачапіў руку пацярпелага, а справа задні бампер чорнай машыны. Потым мотор зароў, і Карл зноў выйшаў на прамую. Завішчалі тармазы, всё замоўкла. «Выдатна, Ота», — сказаў Ленц. Мы пабеглі назад і адчынілі дверцы машыны. Мотор яшчэ працаваў, Кёстер выцягнуў ключ запальвання, пыхканне мотора замерла, і да нас данесліся стогны. Все шыбы цяжкага лімузіна былі пабіты. У паўзмроку машыны мы ўбачылі заліты крывёй твар жанчыны. Побач з ёю быў мужчына, заціснуты паміж рулём і сядзеннем. Мы спачатку выцягнулі жанчыну і паклалі яе на зямлю. Яе твар быў парэзаны, некалькі асколкаў тырчалі яшчэ, але кроў ішла без перастанку. Горш было з правай рукой. Рука ў белага касцюмнага жакета быў ярка-чырвоны, з яго сачылася кроў. Ленц разрэзаў яго, кроў хлынула струменем і ўвесь час не пераставала ісці. Была перарэзана вена. Ленц скруціў жгутам насавую хусцінку. «Вызваляйте мужчыну, а я тут спраўлюся адзін. Трэба хутчэй даставіць іх у бальніцу». Каб вызваліць мужчыну, трэба было зняць спінку сядзення. На шчасце, у нас было з сабой дастаткова інструментаў, і справа пайшла хутка. Чалавек таксама быў увесь у крыві. У яго, відаць, былі паламаны скабы. Калі мы дапамаглі яму вызваліцца, ён з крыкам паваліўся на зямлю. Было пашкоджана і калена, але мы пакуль што нічым дапамагчы не маглі. Кёстер задам падагнаў Карла да самага месца здарэння. Жанчына, убачыўшы яго так блізка каля сябе, закрычала ад страху, хоць машына і рухалася вельмі павольна. Мы адкінулі спінку пярэдняга сядзення і паклалі мужчыну. Жанчыну мы пасадзілі на задняе сядзенне. Я стаў побач з ёй на падножку, а Ленц з другога боку падтрымліваў мужчыну. «Застанься тут і прыглядь за машынай, Юб», — сказаў Ленц. «А дзе ж матацыкліст?» — спытаў я. «Зматаўся, пакуль мы былі занятыя», — заявіў Юб. Мы паволі паехалі. Недалёка ад вёскі быў маленькі санаторый. Мы часта бачылі яго, праязджаючы міма. На ўзгорку стаяў нізкі белы будынак. Наколькі нам было вядома, тут размяшчалася прыватная псіхіятрычная бальніца для багатых. Там павінен быць урач і кабінет для перавязак. Мы ўз'ехалі на пагорак, пазванілі, выйшла вельмі сімпатычная медсястра.
Убачыўшы кроў, яна аж пабялела і пабегла назад. Адразу ж выйшла другая старэйшая. «Спачуваю», — сказала яна, — «мы не маем абсталявання для аказання першай дапамогі пры няшчасных выпадках. Вам трэба ехаць у бальніцу Вірхава. Это недалёка. Адсюль амаль гадзіна язды», — запярэчыў Кёстэр. Сястра незычліва глянула на яго. «Мы для такіх спраў не прыстасаваныя, і ўрача няма». «Тады вы парушаеце закон», — заявіў Ленц. «Ва ўстановах такога тыпу павінен быць пастаянны ўрач. Вы дазволіце мне пазваніць з вашага тэлефона? Я хачу звязацца з паліцыяй і з рэдакцыяй газеты». Сястра завагалася. Мне здаецца, вам няма чаго хвалявацца. «Холодно», — сказаў Кёстэр. «Мы вам добра заплатім. Нам перш за ўсё патрэбны насілкі. Да ўрача вы, напэўна, дазвоніцеся». Яна ўсё яшчэ была ў нерашучасці. «Насілкі», — растлумачыў Ленц, — «павінны быць тут таксама згодна з законам, як і перавязачны матэрыял». «Добра, добра», — адказала яна, відавочна разгубленая ад такіх багатых ведаў. «Зараз я некага прышлю». Яна знікла. Вось і ўсё. «Тое ж самае магло быць і ў гарадской бальніцы», — спакойна адказаў Готфрыд. «Спачатку грошы, потым бюрократыя, потым дапамога». Мы вярнуліся да машыны і дапамаглі жанчыне вылезці. Яна моўчкі паглядала ўвесь час на свае рукі. Мы завялі яе ў невялічкае памяшканне на першым паверсе. Потым нам далі насілкі, каб прынесці мужчыну. Мы прынеслі яго, ён стагнаў. «Хвілінку». Мы паглядзелі на яго. Ён заплюшчыў вочы. «Я хачу, каб пра гэта ніхто не ведаў», — прамовіў ён. «Вы зусім не вінаваты», — адказаў Кёстэр. «Мы спачатку да канца бачылі, як гэта здарылася, і будзем сведчыць на вашу карысць». «Не ў гэтым справа. Па іншай прычыне мне не хацелася б, каб пра гэта ведалі, разумееце?» Ён глянуў на дзверы, куды пайшла жанчына. «Тады это самае лепшае месца», — заявіў Ленц. «Это прыватная бальніца. Адно толькі застаецца ўбраць вашу машыну, пакуль не з'явіцца паліцыя». Мужчына аблакаціўся. «Можа, вы пастараецеся для мяне? Пазваніце ў майстэрню і дайце мне ваш адрас. Я хацеў бы, я вам вельмі удзячны». Кёстэр адмахнуўся. «І ўсё ж я хацеў бы ведаць». «Ну, вельмі проста. У нас саміх ёсць майстэрня. Мы рамантуем такія машыны, як ваша. З вашай згоды мы зараз адбуксіруем яе і прывядзём у парадак. Такім чынам у нейкай ступені будзе добра і вам, і нам». «Вельмі добра. Возьміце мой адрас. Я сам забяру машыну. Ці кагосьці прышлю». Кёстэр сунуў візітную картку ў кішэні, мы занеслі мужчыну ў пакой. За гэты час прыйшоў малады ўрач. Ён вымыў кроў у жанчыны на твары. Цяпер былі бачны глыбокія парэзы. Жанчына абаперлася на здаровую руку і ўтаропілася на бліскучую нікелевую чашу на перавязачным стале. «Ой!» Яна з адчаем у вачах адвалілася назад. Мы паехалі ў вёску і спыталі, ці ёсць тут майстэрня. Там у камаля мы пазычылі сталёвы трос і прыладу для буксіроўкі, паабяцаўшы яму за гэта 20 марак. Але недаверлівы каваль захацеў сам паглядзець на машыну. Мы ўзялі яго з сабой і паехалі. Юб стаяў пасярод шашы і махаў нам рукой, але мы ўжо і самі зразумелі, што здарылася. На ўзбочыне стаяў стары мерседес з высокімі бартамі. 4 мужчын рыхтаваліся адбуксіраваць пашкоджаную машыну. «Мы паспелі ў самы раз», — сказаў Кёстэр. «Это браты Фохты», — сказаў каваль, — «небяспечная банда. Жывуць вунь там. Тое, што трапляецца ім у лапы, нелёгка вырваць». «Пабачым»,
сказаў Кёстер. Я ўжо ім растлумачыў, пан Кёстер, прашаптаў Юп. Нечыстая канкурэнцыя. Яны хочуць забраць машыну ў сваю майстэрню. Добра, Пёп, пакуль што пабудь тут. Кёстер накіраваўся да самага высокага з усіх і звярнуўся да яго. Ён заявіў яму, што машына наша. У цябе ёсць які-небудзь цвёрды прадмет? Спытаў я ленца. Толькі ключы. Яны мне самому спатрэбяцца. Вазьмі гаечны. Лепш не трэба, сказаў я, ім можна нанесці цяжкія цялесныя пашкоджанні. Шкада, што на мне такія лёгкія туфлі. Няма нічого лепшага за удар ногой. Вы дапаможаце? Спытаў Ленц каваля. Тады нас будзе 4-4. Я асцерагуся. А то заўтра яны мне разнесуць кузню. Я застануся строга нейтральны. І правільна, сказаў Готфрид. Я памагу, заявіў Юп. Не лезь, сказаў я. Сачы толькі, каб хто не з'явіўся, і ўсё. Каваль крыху адышоўся ад нас, каб яшчэ выразней паказаць сваю строгую нейтральнасць. Не пудры мне мазгі. Адразу ж пачуў я, як на Кёстера насядаў самы высокі. Хто першы прыйшоў, той і забярэ. Всё, цяпер валіце адсюль. Кёстер яшчэ раз растлумачыў, што машына наша. Ён прапанаваў Фохту з'ездзіць разам у санаторый, каб там ён змог упэўніцца. Той толькі пагардліва выскаліўся. Мы з Ленцам падышлі бліжэй. Вам, відаць, таксама захацелася ў бальніцу? Спытаў Фохт. Кёстер нічога не адказаў. Ён падышоў да машыны. Яшчэ 3 Фохты настроніліся. Яны стаялі кучкай. Дайце мне трос, сказаў нам Кёстер. Цішэй, хлапец, прамовіў старэйшы Фохт. Ён быў на галаву вышэйшы за Кёстера. Шкада, сказаў Кёстер, але машыну мы забяром. Я з Ленцам, трымаючы рукі ў кішэнях, падступіліся яшчэ бліжэй. Кёстер нахіліўся да машыны. У тую ж секунду Фохт ударам нагі адштурхнуў яго. Ота на гэта разлічыў. У той самы момант ён ухапіў Фохта за нагу і зваліў на зямлю. Потым падхапіўся і ударыў жывот другога Фохта, які ўжо замахнуўся на яго ручкай дамкрата. Той захістаўся і таксама ўпаў. Доўга не чакаючы, мы з Ленцам кінуліся на 2 астатніх братоў. Мяне адразу ударылі ў твар. Нічого страшна, але з носа пайшла кроў. Мой удар аказаўся неўдалым. Кулак толькі слізгатнуў па тлустай сківіцы. Я атрымаў яшчэ раз пад вока і спатыкнуўся так неўдала, што Фохт ударам у жывот зваліў мяне на зямлю. Ён прыціснуў мяне да асфальту і абхапіў шыю. Я ўвесь напружыўся, не даючы яму задушыць мяне. І спрабуючы выкруціцца з-пад яго, каб адкінуць яго нагамі ці ударыць у жывот. Але Ленц і яго Фохт біліся на маіх нагах, і я не мог ніяк вызваліцца, нягледзячы на тое, што я напружваў шыю, дыхаць мне было цяжка, кроў у носе не прапускала паветра. Паступова вочы мае пачалі заплываць туманам, твар Фохта затросся, як студзень, а ў галаве замільгалі чорныя плямы. Уже амаль без памяці я ўбачыў побач Юпа. Ён стаяў на каленях у рове, спакойна і уважліва сочачы за маімі сутаргамі. А потым, улучыўшы адпаведны момант у нашай схватцы, ён ударыў Фохта молотком па запясці. Пасля другога удару Фохт адпусціў маю шыю і, седзячы на зямлі, паспрабаваў злавіць Юпа, які, адсунуўшыся на метр, спокойно нанёс яму 3-й смачны удар по пальцах і яшчэ адзін по галаве. Я ўскочыў на ногі, наваліўся на Фохта і ўжо ў сваю чаргу хапіў яго за гарляк.
У гэты самы момант раздаўся жывёльны рык, а потым віск: «Пусці, пусці!» Гэта прасіўся старэйшы Фохт. Кёстер закруціў яму руку за плечы. Фохт унурыўся галавой у дол, а Кёстер уперся яму каленямі ў спіну, працягваючы круціць руку. Каленам ён падціскаў яе да патыліцы. Фохт лямантаваў, але Кёстер ведаў, што яго трэба даканаць як след, а то ён не супакоіцца. Ён рыўком вывіхнуў яму руку і толькі тады выпусціў. Фохт нейкі час паляжаў яшчэ на зямлі. Я азірнуўся вакол. Адзін з братоў яшчэ стаяў на нагах, але крык брата цалкам паралізаваў яго. «Убірайцеся, а то заробіце яшчэ», — сказаў яму Кёстер. Свайго Фохта я яшчэ раз стукнуў мордай аб асфальт і адпусціў. Ленц ужо стаяў каля Кёстера. Яго пінжак быў парваны, з кутка рота ў яго цякла кроў, яго бойка, здаецца, закончылася ўнічыю, бо хоць яго Фохт таксама быў у крыві, але ён стаяў на нагах. Паражэнне старэйшага брата вырашыла ўсё. Ніхто не адважваўся вымавіць хоць адно слово. Яны дапамаглі старэйшаму падняцца і пайшлі да сваёй машыны. Непаранены брат вярнуўся і забраў дамкрат. Ён скасаворыўся на Кёстера як на нячыстую сілу. Потым Мерседес паехаў. Аднекуль раптам з'явіўся каваль. «Хапіла ім», — сказаў ён. «Даўно яны такога не каштавалі». Старэйшы ўжо сядзеў за забойства. Ніхто яму не адказаў. Кёстер раптам здрыгануўся. «Свінства», — сказаў ён і павярнуўся. «Давайте. Я тут, адклікнуўся Юб, падцягваючы прычэп для буксіроўкі. «Падыдзі сюды», — сказаў я. «Сённяшняга дня ты унтэр-афіцэр. Можаш курыць цыгары». Мы паднялі перад машыны на прычэп, прымацавалі яго ззаду да Карла. «Думаеш, што яму не пашкодзіць?» — спытаў я Кёстера. «Наш Карл імклівы стаеннік, а не ўючны асёл». Ён пахітаў галавой. «Тут недалёка, дарога роўная». Ленц сеў у пабітую машыну, і мы паціху паехалі. Я прыціскаў хусцінку да носа, углядаўся ў вечаровыя палі і на захад сонца. Вакол панаваў надзвычайны спакой, нічым не патрывожаны. І адчувалася, што прыродзе было ўсё роўна. Што тварыў у свеце гэты злосны мурашнік, які называў сябе чалавецтвам. Шмат важней было, што аблокі паступова ператвараліся ў залатыя горы, што фіялетавыя цені змяркання бесшумна наплывалі ад гарызонту, што жаўранкі вярталіся з бязмежнай прасторы неба ў свае барозны, і што паступова на зямлю апускалася ноч. Мы прыехалі ў свой двор, Ленц вылез з разбітай машыны і ўрачыста зняў перад ёй капялюш. «Вітаем цябе, добраславёная, ты трапіла сюды з сумнай прычыны, але ты прынясеш нам, калі кінуць на цябе пяшчотны, няхай павярхоўны позірк, 300-350 марак. А цяпер
Дайте мне шклянку вішнёвай настойкі і кавалак мыла. Хачу адмыцца ад сям'і Фоктаў. Мы выпілі па шклянцы, а потым узяліся адразу разборку, а потым узяліся адразу за разборку машыны. Не заўсёды было дастаткова таго, што гаспадар машыны заключаў з намі дагавор на рамонт. Часта прадстаўнікі страхавых кампаній патрабавалі перадаць заказ у адну з майстэрань, з якімі ў іх былі кантракты. Таму мы стараліся. Чым большая была разборка, тым лепш нам. Цана разборкі аказвалася потым настолькі высокая, што дзешавей было пакінуць машыну ў нас. Мы кінулі работу, калі ўжо сцямнела. Ты поедешь сёння на таксі? Спытаў я Ленца. Не, адказаў Готфрид. Імкнучыся зарабіць больш, нельга перастарацца. На сёння хопіць і гэтага. А мне не. Калі ты не едзеш, то я з 11 до 2 пашчыпаю начныя рэстараны. Я не раю, усміхнуўся Готфрид. Лепш паглядзіся ў люстэрка. У апошні час твайму носу не шанцуе. З такім чырвоным бураком да цябе не сядзе ніводзін пасажыр. Ідзі спакойна дадому і пакладзі на нос кампрэс. Ён меў рацыю. З носам сапраўды не ўсё было ў парадку. Вось чаму я развітаўся і пайшоў дадому. Па дарозе я сустрэў Хасе, і мы пратопалі астатак разам. Выгляд у яго быў змарнелы. Вы пахудзелі? Ён згодна кіўнуў галавой і расказаў мне, што ён вечарам амаль нічога не есць. Жонка ледь не кожны вечар ходзіць да знаёмых, якія з'явіліся немаведама адкуль. Дамоў яна прыходзіць позна. Ён рады, што яна знайшла сабе забаву, але ў яго няма жадання в адзіноце гатаваць сабе ежу. Ён і есці не вельмі хоча, бо бывае занадта змораны. Я глянуў на яго збоку. Ён ішоў побач з абвіслымі плячыма. Ён сапраўды верыў у тое, што казаў. Але слухаць яго было жахліва. Гэтая сям'я і ціхае сціплае жыццё рушыліся. Ім не хапала ні ўпэўненасці, ні грошай. Я падумаў, што ёсць мільёны такіх людзей, і што ім заўсёды не хапае крыху пэўнасці і крыху грошай. Быццё нейкім жудасным чынам сціснулася ў дробязную барацьбу толькі за існаванне. Я падумаў пра сённяшнюю бойку, успомніў убачанае за апошнія 2 тыдні, успомніў усё, што я ўжо зрабіў. Потым я падумаў пра пад. У мяне раптам з'явілася пачуццё, што ўсё гэта не можа суіснаваць. Я зрабіў завялікі скачок. Жыццё стало занадта бруднае, каб быць шчаслівым. Гэтае шчасце не можа працягвацца. У яго больш не верылася, гэта быў толькі перадых, але не прыстанішча. Мы падняліся па лесвіцы, адчынілі дзверы, Хасе спыніўся ў прыхожай. Што ж, да пабачэння. З'ешце сёння што-небудзь.
Ён пахітаў галавой са слабай усмешкай, быццам хацеў папрасіць прабачэння і падаўся ў свой пусты цёмны пакой. Я паглядзеў яму ўслед. Потым я пайшоў па калідоры, падобным на рукаў. Раптам я пачуў, што нехта ціха спявае. Я спыніўся і прыслухаўся. Гэта быў не патэфон Эрны Бёніх, як мне спачатку здалося. Гэта быў голас Пат. Яна была адна ў пакоі, спявала. Я глянуў на дзверы, за якімі знік Хасе, я зноў нахіліўся, прыслухаўся. Раптам я сціснуў кулакі, ліха забяры. Няхай гэта 1000 разоў будзе перадых, а не прыстанішча. Няхай гэта ўсё 1000 разоў будзе настолькі чужое і несумяшчальнае, што паверыць нельга. Менавіта нельга паверыць, менавіта таму заўсёды. Шчасце было такое нечакана новае і ўладарнае. Пат не чула, як я прыйшоў. Яна сядзела на падлозе перад люстэркам, так і сяк прыміраючы чорны капялюшык. Побач з ёй на дыване стаяла лямпа, пакой быў запоўнены цёплым карычнева-залацістым змрокам, толькі яе твар быў ярка асветлены. Яна прысунула да сябе крэсла, са спінкі якога звісаў кавалак шаўковай тканіны, на крэсле ляжалі бліскучыя нажніцы. Я ціха спыніўся каля дзвярэй, гледзячы, як сур'ёзна яна была занятая капялюшыкам. Яна любіла сядзець на падлозе. Часта вечарам я знаходзіў яе ў якім-небудзь куточку на падлозе, дзе яна засынала з кніжкай у руках і сабакам пры боку. Сабака і цяпер ляжаў каля яе, ён завурчаў. Пат падняла вочы і ўбачыла мяне ў люстэрку. Яна заўсміхалася. І мне здалося, дзякуючы гэтаму, всё на свеце пасвятлела. Я пайшоў праз пакой, стаў за яе спінай на калені і, забываючы ўвесь дзённы бруд, дакрануўся вуснамі да цёплай мяккай скуры яе галавы. Яна показала мне чорны капелюшык. Я перарабіла яго, мілы, табе падабаецца? Шыкоўны капелюшык. Але ж ты нават не глянуў на яго. Я абрэзала ззаду поля, а спераду заламала ўверх. Я ўсё добра бачу, глянуўшы на твой капелюшык. Парыжскія мадэльеры збялелі пад зайдрасці. Ну, Робі, яна са смехам адштурхнула мяне. Ты нічога ў гэтым не разумееш. Ці заўважаеш ты ўвогуле, што на мне? Бачу самую маленькую дробязь. Я падсеў да яе на падлозе, але стараўся трымаць нос у цяні. Няўжо? У чым жа я была ўчора ўвечары? Учора? Я задумаўся. Я сапраўды не памятаў. Так я і ведала, мілы. Ты ўвогуле амаль нічога не ведаеш пра мяне. Сапраўды, але менавіта ў гэтым і соль. Чым больш ведаеш адзін пра аднаго, тым больш непаразуменняў. І чым бліжэй знаёмішся, тым больш адчужаешся. Возьмі, напрыклад, сям'ю Хасе. Яны ўсё ведаюць адзін пра аднаго і з прыкрай
адзін аднаму горш, чым чужыя. Яна надзела маленькі чорны капялюшак на галаву і стала прымяраць перад люстэркам. Тое, што ты кажаш, толькі напалову праўда. Так бывае з усімі праўдамі. І з гэтым нічога не зробіш. На тое мы людзі. І сваімі паўпраўдамі мы робім даволі шмат глупстваў. А з праўдай мы і жыць не змаглі б. Яна зняла капелюш і адклала яго ў бок, потым павярнулася да мяне і заўважыла мой нос. Што гэта? Нічого асаблівага, толькі глядзіцца непрыгожа. Я працаваў пад машынай, на мяне звалілася жалязяка. Яна з недаверам зірнула на мяне. Бог ведае, дзе ты пабываў зноў. Ты мне ніколі нічога не кажаш. Я ведаю пра цябе так мала, як і ты пра мяне. А так лепш. Яна прынесла міску з вадой і ручнік і прыклала мне кампрэс. Потым уважліва паглядзела на мяне яшчэ раз. Падобна, што цябе ўдарылі, шыя таксама падрапана. Ой, цябе, відаць, былі прыгоды, мілы. Самая вялікая сённяшняя прыгода яшчэ чакае мяне. Яна здзіўлена зірнула на мяне. Гледзячы на ноч, Робі, што ты яшчэ прыдумаў? Я застаюся тут. Я ўвесь вечар буду з табой. Жнівень выдаўся цёплы і ясны. У верасні надвор'е было яшчэ амаль летняе, але ў канцы верасня задажджыла. Хмары ў цёплыя дні віселі нізка над горадам, з дахаў цякло, пачаліся навальніцы, і калі аднойчы ў нядзельку раніцай прачнуўся і падышоў да акна, я ўбачыў на могілках, на дрэвах жоўтыя, як сера, плямы і першыя аголеныя сукі. Я пастаяў крыху каля акна. На працягу некалькіх месяцаў пасля нашага прыезду з мора у мяне было дзіўнае адчуванне. Я ўвесь час кожную гадзіну памятаў, што пад трэба будзе паехаць. Але я памятаў так, як памятаюць шмат што гады праходзяць, што ты старэеш, што ты не вечны. Але рэчаіснасць была мацнейшая. Яна ўсе падобныя думкі выцясняла з галавы, пакуль пад была са мной, пакуль дрэвы яшчэ зелянелі густой лістотай, такія словы, як восень і ад'езд і развітанне, уяўлялі сабой нішто іншае, як цьмяныя цені на гарызонце, якія толькі абвастралі шчасце блізкасці, шчасце быць разам. Я глянуў праз акно на мокрыя ад дажджу могілкі і на надмагільныя камяні, пакрытыя брудным рудым лісцем. Нібы шэрая жывёліна, туман за ноч высмактаў зялёны сок з лістоты дрэў, і лісты знясіленыя звісалі з галін. Парывы ветру зрывалі ўсе новыя лісты і гналі іх перад сабой. І раптам, нібы востры рэжучы боль, мяне ўпершыню кальнула разуменне, што расстанне набліжаецца, што яно стала рэчаіснасцю,
такой самай рэчаіснасцю, як восень, што пракралася праз кроны дрэў і пакінула там свае сляды. Я прыслухаўся, што робіцца ў другім пакоі. Пат яшчэ спала, я падышоў да дзвярэй, пастаяў хвілінку. Яна спала спакойна, не кашляла. На нейкі момант у мяне з'явілася балючая надзея. Я ўявіў сабе, што Жафе пазвоніць сёння-заўтра ці праз некалькі дзён, каб сказаць мне, што ёй не трэба ехаць. Але потым я прыпамінаў ночы, калі я чуў лёгкі шум яе дыхання, гэты рэгулярны прыглушаны хрып, які з'яўляўся і знікаў, нібы шум ад работы далёкай тонкай пілы, і надзея пагасала гэтаксама хутка, як і загаралася. Я вярнуўся да акна, зноў таропіўся ў дождж, потым прысеў да пісьмовага стала, пачаў лічыць грошы. Я палічыў, наколькі іх магло б хапіць для Пат, але мне зрабілася невыносно. Я зноў схаваў іх у кашалёк. Глянуў на гадзіннік, было каля 7. Пакуль Пат прачнецца, у мяне ёсць яшчэ добрыя 2 гадзіны. Я хутка апрануўся, каб папрацаваць крыху на таксі, куды лепш, чым заставацца ў пакоі са сваімі думкамі. Пайшоў у майстэрню, вывеў машыну і паволі паехаў па вуліцах. Людзей было мала. У рабочых раёнах цягнуліся другія рады даходных дамоў казармаў. У рабочых раёнах цягнуліся доўгія рады даходных дамоў казармаў. Непрыбраныя і закінутыя, яны стаялі пад дажджом, нібы старыя сумныя прастытуткі. Тынк на брудных фасадах абваліўся, цьмяныя вокны бязрадасна міргалі на ранішняе святло, а сцены зеўралі мноствам глыбокіх жоўта-шэрых дзірак, быццам цела, паточанае болькамі. Я перасек старую частку горада і пад'ехаў да сабора. Спыніўся перад брамкай і вылез. З-за цяжкіх дубовых дзвярэй глуха даляталі гукі аргана. Якраз надышоў час ранішняй малітвы, і па мелодыі я зразумеў, што ішло асвячэнне святых дарункаў. До канца імшы заставалося не менш 20 мінут. Потым выйдуць людзі. Я пайшоў у царкоўны сад. Ён патанаў у шэрым святле. З кустоў руж сцякалі кроплі дажджу, мой плашч быў даволі шырокі, і кветкі, што я пазразаў, добра месціліся пад ім. Хоць была нядзеля, прахожых не было, і я спакойна занёс ахапак руж у машыну. Потым вярнуўся, каб набраць яшчэ. Толькі я паспеў схаваць ружы пад плашч, як пачуліся нечыя крокі, я прыціснуў букет рукой і спыніўся перад барэльефам, быццам молячыся. Крокі наблізіліся, але не мінулі мяне. Нехта спыніўся. Мне стало душно. Я вельмі задумліва ўтаропіўся на барэльеф, перахрысціўся і паволі пайшоў далей ад барэльефа, як быў воддаль ад сцежкі, які быў. Крокі рушылі следам за мной, зноў спыніліся. Я не ведаў, што рабіць. Я не мог ісці адразу. Трэба было перачакаць той час, які патрэбны, каб 10 разоў паўтарыць Аве Марыя і 1 раз Ойча наш. Інакш я выдаў бы сябе. Я стаяў, пазіраў, стараючыся зразумець, што здарылася, асцярожна з адсутным позіркам, быццам хтось патрывожыў маю малітву. Я глянуў у зычлівы круглы твар пастара
і з палёгкай уздыхнуў. Я ўжо лічыў, што выратаваны, бо ведаў, што ён не будзе перабіваць малітву. Але тут я заўважыў, што на сваё няшчасце стаю ўжо каля апошняга адрэзка хрэснага шляху. Як бы марудліва я не маліўся, праз некалькі хвілін я павінен закончыць. І гэтага моманту ён, відаць, чакаў. Не мела сэнсу цягнуць справу далей. Я паволі, як нічога ніякага, пайшоў да выхаду. «Добрай раніцы», — сказаў святар, — «будь добраславёны Ісус Христос, вечна добраславёны, амон», — адказаў я. Гэта было каталіцкае прывітанне. «Рэдка хто бывае тут у гэты час», — сказаў ён зычліва і паглядзеў на мяне светлымі блакітнымі вачыма дзіцяці. Я нешта прамармытаў. «На жаль, рэдка здараецца цяпер», — працягваў ён, — «асабліва рэдка моляцца мужчыны каля хрэснага шляху. Таму я так рады за вас і таму загаварыў з вамі. У вас, пэўна, ёсць нейкая асаблівая просьба, раз вы так рана і ў такое надвор'е прыйшлі сюды. Ёсць просьба, каб ты пайшоў адсюль», — падумаў я і з палёгкай кіўнуў галавой. Дагэтуль ён, здавалася, не здагадваўся пра кветкі. Цяпер трэба было толькі хутка ўлізнуць ад яго і не насцярожыць. Ён зноў усміхнуўся мне. «Я рыхтуюся да сваёй пропаведзі і магу ўключыць вашу просьбу ў малітву. Дзякуй за спачын душы нябожчыка», — спытаў ён. Я на момант утаропіўся на яго. Мае кветкі папаўзлі пад плашчом. «Не!» Я хутка моцна прыціснуў руку да плашча. Ён глянуў на мяне сваімі добрымі, пранізлівымі вачыма. Магчыма, ён чакаў, што я скажу яму, ў чым справа, але мне ў галаву нічога не прыходзіла, і мне не хацелася хлусіць яму больш, чым трэба. Таму я прамаўчаў. «Тады я буду маліцца за дапамогу незнаёмцу, які трапіў у бяду», — сказаў ён. «Добра, калі вам не цяжка, я вам буду вельмі ўдзячны». Ён з усмешкай махнуў рукой. «Не трэба мне дзякаваць, мы ўсе в руках Божых». Ён яшчэ раз зірнуў на мяне, крыху нахіліўшы галаву, і мне здалося, быццам па яго твары нешта прамільгнула. «Толькі верце, Айцец нябесны дапаможа. Ён заўсёды дапамагае, нават тады, калі мы гэтага не заўважаем». Потым ён кіўнуў мне і пайшоў. Я пазіраў услед яму, пакуль за ім не зачыніліся дзверы. «Так», — падумаў я, — «калі б усё было так проста. Ён дапамагае заўсёды. Але ці дапамог ён Бернгарду Бізе, калі той ляжаў з прастрэленым жыватом у Гоўтхольцкім лесе і крычаў? Ці дапамог ён Качынскаму, які загінуў пад Гандземе, пакінуўшы хворую жонку з дзіцем, якога яшчэ не бачыў? Ці дапамог ён Мюллеру і Леру і Кэмеріху? Ці дапамог ён малому Фрыдману і Юргенсу і Бергеру і мільёнам іншых? Пракляцце! Занадта шмат крыві праліта ў свеце за гэткую веру ў нябеснага Айца. Я завёз кветкі дадому, потым загнаў машыну ў майстэрню, пайшоў назад. Як не дзіўна, але ад паху кавы мне стала весялей на душы. Мне ўжо было вядома з вайны,
Няважныя падзеі суцяшаюць чалавека. Суцяшэнне прыносяць непрыкметныя дробязі. Не паспеў я адчыніць дзверы ў калідор, як са свайго пакоя выскачыў Хасе. Твар у яго быў жоўты прыпухлы, вочы чырвоныя ад бессонніцы, у яго быў выгляд, быццам ён ляжаў у пасцелі ў касцюме. Калі ён убачыў мяне, па яго твары прабег цень бязмернага расчаравання. А, это вы! Я здзіўлена зірнуў на яго. Вы так рана кагосьці чакаеце? Чакаю жонку, яна не вярнулася дадому. Мы не бачылі яе? Я пахітаў галавой, я выходзіў толькі на гадзіну. Ён кіўнуў. Я падумаў толькі, магло здарыцца, што вы сустракалі яе. Я паціснуў плячыма. Пэўна, прыйдзе пазней. Вы не званілі? Ён з нейкім страхам глянуў на мяне. Учора ўвечары яна пайшла да сваіх знаёмых. Я дакладна не ведаю, дзе яны жывуць. А прозвішча ведаеце? Тады можна было б спытаць у бюро даведак. Я ўжо спрабаваў. У бюро няма такога прозвішча. Ён пазіраў вачыма пабітага сабакі. Яна заўсёды таіла сваіх знаёмых. Калі ж я аднаго разу нешта спытаў, яна раззлавалася. Тады я перастаў пытацца. Я быў рады, што ў яе з'явіліся сябры. Яна заўсёды казала, што і тут я хачу ёй перашкодзіць. Магчыма, яна хутка прыйдзе. Яна вот упэўнены, што прыйдзе. На всякі выпадак вы пазванілі ў паліцыю? Ён кіўнуў. Усюды? Там нічога не ведаюць. Ну, ось, вам няма чаго хвалявацца. Магчыма, ёй зрабілася блага, яна засталася пераначаваць. Ну, такое здараецца часта. Пэўна, праз гадзіну-дзве яна прыйдзе. Вы так думаеце? Дзверы кухні адчыніліся, з'явілася Фрыда з падносам. Каму гэта? Спытаў я. Фройлен Хольман, адказала яна. Яна ўжо прачнулася? Здаецца, прачнулася, інакш бы не пазваніла, каб я несла сняданак. Благослови вас Бог, Фрыда. Уранку часта я з вас нацешыцца не магу. Ці не маглі б вы прымусіць сябе згатаваць і мне каву? Яна нешта буркнула і пайшла пагардліва віхляючы задам. Яна гэта ўмела. Яна была адзіная істота, у якой атрымлівалася так выразна. Хасе чакаў. Мне раптам стала сорамна, калі я павярнуўся і ўбачыў, як аддана і ціха ён стаіць каля мяне. Праз гадзіну-дзве вы, напэўна, пазбавіцеся сваіх турбот. Ну, я падаў яму руку. Ён мне сваю не падаў, а толькі глядзеў дзіўным позіркам. Ці не пашукаць нам яе? Спытаў ён. Але ж вы не ведаеце, дзе яна? Магчыма, яе варта было б пашукаць, паўтарыў ён. Калі б мы паехалі на вашай машыне, я, вядома, за ўсё заплачу. У гэтым справа. Просто не мае сэнсу, куды мы поедем. Яна ж не будзе ў гэты час хадзіць па вуліцы. Не ведаю. Я толькі думаю, што яе можна было б пашукаць. Фрыда вярнулася з пустым падносам. Мне трэба ісці. Мне здаецца, што вы дарма турбуецеся. Нягледзячы на гэта, я ахвотна дапамог бы вам, але Фройлен Хольман неўзабаве ад'язджае, і мне хацелася б сёння пабыць з ёй. Магчыма, гэта апошняя яе нядзеля тут. Гэта вы, пэўна,
можаце зразумець. Ён кіўнуў галавой. Мне было шкада яго, але не цярпелася хутчэй пайсці да Пат. Калі ўсё ж вам хочацца зараз паехаць, то ўнізе вы можаце ўзяць таксі, сказаў я. Але я вам не раю. Лепш крыху пачакайце яшчэ, тады я пазваню свайму сябру Ленцу, і ён пашукае з вамі. Мне здавалася, што ён нават не слухае. Вы яе сёння раніцай не бачылі? Раптам спытаў ён. Не, інакш я даўно вам сказаў бы. Ён зноў кіўнуў і пайшоў у свой пакой з адсутным выглядам, не сказаўшы ні слова. Пат ужо была ў сваім. Пат ужо была ў маім пакоі і знайшла ружам. Яна сустрэла мяне вясёлым смехам. Робі! Я ўсё-таки даволі наіўная. Толькі Фрыда растлумачыла мне, што свежыя ружы ў нядзелю раніцай пахнуць крадзяжом. І наша падказала мне, што такі сорт не прадаецца ў магазинах. Думай, што хочаш, галоўнае, каб у цябе была радасць. Цяпер яна ў мяне яшчэ большая, мілы. Ты ж зведаў небяспеку, рабуючы іх. Яшчэ якую, я прыпомніў пастара. Але чаму ты так рано встала? Не магла больш спаць. Ды яшчэ нешта сасніла, нешта недобрае. Я ўважліва паглядзеў на яе выгляд, у яе быў змораны, пад вачыма ляжалі цені. З якіх пор ты бачыш такія сны? Мне здавалася, што гэта мой канёк. Яна пахітала галавой. Ты заўважыў, што на дварэ восень? У нас гэта называецца бабіным летам. Яшчэ цвітуць ружы, ідзе дождж. Вось і ўсё, што бачу я. Ідзе дождж, паўтарыла яна. Занадта задажджыла, каханы. Бывае ноччу, калі прачнуўся, мне здаецца, што я пахаваная пад бясконцым дажджом. Прыходзь ноччу да мяне, тады ў цябе не будзе такіх думак. Наадварот, так хораша быць разам у цемры і пад дажджом. Магчыма, яна прыхілілася да мяне. Я вельмі люблю, калі ў нядзелю ідзе дождж. Тады неяк лепш адчуваеш утульнасць жыцця. Мы разам, у нас выдатны цёплы пакой, нас чакае вольны дзень. Думаю, што гэта вельмі шмат. Яе твар засвяціўся. Правда, мы жывём утульна? Мне здаецца, што мы жывём цудоўна. Як падумаю, што было раней, Боже мой, я не спадзяваўся, што буду так добра жыць. Як хораша слухаць цябе. Я адразу веру. Гавары такія словы часцей. Ці ж я не часта іх гавару? Не. Можа быць. Мне здаецца, я не вельмі пяшчотны. Не ведаю чаму. Да не, я просто не ўмею. А мне вельмі хацелася б. І не трэба, мілы, я і так цябе разумею, але часам усё роўна хочацца пачуць такія словы.
Сённяшняга дня буду гаварыць увесь час, нават калі сам сабе буду здавацца дурнем. Что такое дурость? У каханні не бывае дурасць. Дзякуй Богу, што не бывае. А так невядома, што сталася б з чалавекам. Мы паснедалі разам, і пад зноў легла ў пасцель. Так рэкамендаваў Жафэ. Ты пабудзеш яшчэ? Калі ты хочаш, мне хацелася б. Але калі табе трэба, я прысеў каля ложка, я не пра тое. Я проста ўспомніў, што ты раней не любіла, каб на цябе сонную глядзелі. Раней было. А цяпер часам баюся. Адна. Такое было і са мной у шпіталі пасля аперацыі. Я тады баяўся спаць ноччу. Я ляжаў і чытаў ці думаў пра нешта. Толькі калі світала, я засынаў. Але гэта праходзіць. Яна прытулілася шчакой да маёй рукі. Боязна, што не вернешся назад, Робі. Так, але вяртаешся, і ўсё праходзіць. Ты ж бачыш па мне, заўсёды вяртаешся на тое самае месца. У тым якраз і справа. Я гэтага таксама баюся. Але ж ты сочыш за мной, правда? Я сачу. І я пагладзіў яе па лбе, па валасах, якія здаліся мне таксама зморанымі. Яна пачала дыхаць больш глыбока, павярнулася на бок. Праз хвіліну заснула. Я сеў да акна і пачаў глядзець на дождж. За акном сек заліўны шэры дождж. Дом здаваўся маленькім востравам у змрочнай бясконцасці. Я занепакоіўся. Рэдка бывала, каб пад зранку губляла мужнасць і сумавала. І тут я ўспомніў, што яшчэ некалькі дзён назад яна была ажыўленая, вясёлая. І, можа, калі яна прачнецца, ўсё яшчэ пераменіцца. Я ведаў, што яна шмат думае пра сваю хваробу, і я ведаў ад Жафэ, што ёй яшчэ не палепшала, але ў сваім жыцці. Я так часта бачыў смерць, што любая хвароба азначала для мяне жыццё і надзею. Я ведаў, што памерці можна ад раны. Тут у мяне быў вялікі вопыт, але менавіта з гэтай прычыны мне часта бывала цяжка паверыць, што і хвароба, пры якой чалавек знешне здаваўся здаровым, можа быць небяспечная. Вось чаму мне ўдавалася хутка пераадолець такія выпадкі адчаю. Пастукалі ў дзверы, я адчыніў, бачыў Хосе, я прыклаў палец да вуснаў, выйшаў у калідор. «Прабачце», — вымовіў ён. «Заходзьце да мяне», — сказаў я і адчыніў дзверы свайго пакоя. Хосе спыніўся на парозе. Яго твар, здавалася, паменшаў і зрабіўся белы, як вапна.
Я толькі хацеў сказаць, што нам ужо не трэба ехаць. Спакойна заходзьце, фройлен Хольман спіць, у мяне ёсць час. У руцэ ён трымаў пісьмо, выгляд у яго быў як у падстрэленага, які яшчэ верыць, што гэта толькі драпіна. Вы ўжо каву пілі? Ён пахітаў галавой. Прачытайце пісьмо. Добра, але тым часам вы, можаце выпіць. Я выйшаў і даў распараджэнне Фрэдзе. Потым я пачаў чытаць пісьмо. Это было пісьмо ад фрау Хосе. Всяго некалькі радкоў. Яна паведамляла мужу, што хоча яшчэ штосьці мець ад жыцця. Вось чаму яна не вернецца. Ёсць чалавек, які разумее яе лепш за Хосе. І няхай ён нічога не пачынае, не мае сэнсу, яна ні за што не вернецца. Гэта, відаць, і яму найлепшае выйсце. У яго не будзе турботаў, не трэба думаць, ці хопіць зарплаты. Частку сваіх рэчаў яна забрала, астатнія забярэ пры выпадку. Змест пісьма быў ясны і дзелавы. Я склаў яго, вярнуў Хосе, ён пазіраў на мяне так, быццам усё залежыць ад мяне. Што рабіць цяпер? Спачатку выпіце кубачак кавы. Якая карысць бегаць і даводзіць сябе, а? Мы падумаем. Вам трэба паспрабаваць супакоіцца. Тады вы зможаце прыняць найлепшае рашэнне. Ён паслухмяна выпіў кубак кавы, яго рука дрыжала, ён не мог есці. Што рабіць? Нічога. Пачакаць. Ён махнуў рукой. А што вы хочаце рабіць? Спытаў я. Не ведаю. Ніяк не магу зразумець. Я прамаўчаў. Што я мог яму сказаць? Трэба было толькі супакоіць яго, ўсё астатняе заставалася вырашаць яму самому. Можна было здагадвацца, што ён больш не кахаў жонку. Але ён прывык да яе, а ў бухгалтара прывычка больш, чым каханне. Праз нейкую хвіліну ён пачаў гаварыць нешта блытанае, потым ён пачаў папракаць самога сябе. Ён не вымавіў ніводнага слова супроць жонкі. Ён стараўся даказаць сабе сваю віну. Хосе, вы гаворыце глупства. У такіх справах няма вінаватых. Жонка пайшла ад вас, а не вы ад яе. І не трэба папракаць сябе. Трэба. Я не справіўся. З чым? Я не справіўся, вінаваты той, хто не спраўляецца. Я здзіўлена глянуў на маленькую бедалажную постаць у чырвоным плюшавым крэсле. Пан Хосе, тое, пра што вы гаворыце, можа быць прычынай, але не віной. Акрамя таго, да гэтага часу вы спраўляліся. Ён усхвалявана захітаў галавой. Не, я давёў жонку да вар'яцтва сваім вечным страхам, што мяне звольняць. І з гэтым я таксама не справіўся. Што я мог прапанаваць ёй? Нічога. Ён тупа задумаўся. Я ўстаў, прынёс бутэльку каньяку. Давайте вып'ем. Яшчэ нічога не страчана. Ён падняў галаву. Яшчэ нічога не страчана.
Чалавека траціш толькі тады, калі ён памірае. Ён паспешліва заківаў, падняў чарку, але, не выпіўшы, паставіў яе. Учора мяне прызначылі начальнікам бюро, старшым бухгалтарам і начальнікам бюро. Мне пра гэта сказаў упраўляючы. Мяне павысілі за тое, што я апошнія месяцы працаваў звышурочна. Цяпер аб'ядналі 2 бюро, другога начальніка звольнілі. Я буду атрымліваць на 50 марак больш. Як вы думаеце, ці засталася б яна, каб ведала пра гэта? Не, на 50 марак больш. Я аддаваў бы іх ёй. Яна заўсёды магла б сабе штосьці купіць. 1200 марак у мяне ўсё ж ляжыць на кніжцы. Навошта я іх збіраў? Мне хацелася мець нешта ў запасе для яе, калі нам будзе дрэнна. І вось за тое, што я клапаціўся, яна пайшла. Ён зноў таропіўся в одну кропку перад сабой. Хосе, мне здаецца, што вы не пра тое думаеце. І не лезьце вы ва ўсё гэта. Вам трэба перажыць некалькі дзён. Тады вам стане ясней, што рабіць. Магчыма, ваша жонка вернецца сёння ці заўтра раніцай. Яна ж таксама заклапочана, як і вы. Яна не вернецца. Вы не ведаеце. Каб ёй можна было сказаць, што мне павысілі зарплату. І што мы на сабраныя грошы можам кудысьці паехаць у отпуск. У вас будзе магчымасць сказаць ей ўсё гэта. Так проста не разыходзяцца. Мяне здзіўляла, што пра другога мужчыну ён увогуле не думаў. Да яго, відаць, яшчэ не дайшло. Ён думаў толькі пра тое, што жонка пакінула яго, а ўсё астатняе было зацягнута туманам. Мне карцела сказаць яму, што праз некалькі тыдняў ён, магчыма, будзе рады, што жонкі няма. Але пры яго разгубленасці гэта прагучала б грубасцю. Праўда, для параненага пачуцця, праўда заўсёды грубая і амаль невыносная. Я з ім яшчэ крыху паразмаўляў, каб толькі даць яму магчымасць выгаварыцца. Нічога не дапамагло. Ён паўтараў адно і тое, але мне здалося, што крыху супакоіўся. Ён выпіў чарку каньяку. Потым я пачуў, што мяне кліча пат. Хвілінку, сказаў я і ўстаў. Зараз, прамовіў ён, як паслухмяны хлопчык, і таксама падняўся. Пабудзьце, я зараз вярнуўся. Прабачце, я неўзабаве вярнуўся, я пайшоў у пакой да пат. Яна сядзела ў пасцелі. Выгляд у яе быў свежы і здаровы. Я цудоўна паспала, Робі. Ужо мусіць полудзень. Ты спала роўна гадзіну. Яна глянула на стрэнкі. Тым лепш, у нас яшчэ процьма часу. Я зараз устану. Добра. Праз 10 хвілін я прыйду. У тебе хтосьці ёсць? Хосе, але мы не заседзімся. Я вярнуўся ў пакой, але Хосе ўжо не было. Я адчыніў дзверы ў калідор, але і там было пуста. Я пайшоў другі канец калідора і пастукаў яго дзверы. Ён не адказаў. Я адчыніў дзверы і ўбачыў, што ён стаіць перад шафай.
Некалькі шуфлят было выцягнута. Хосе, прыміце снатворнае, ляжце ў пасцелі, забудьцеся пра ўсё хоць у сне. Цяпер вы занадта раздражнёны. Ён паволі павярнуўся да мяне. Заўсёды адзін. Кожны вечар. Увесь час сядзець аднаму, як учора. Уявіце сабе. Я сказаў яму, што гэта зменіцца, што ёсць шмат людзей, якія вечарамі застаюцца адны. Я не пачуў адказу. Я яшчэ раз сказаў, каб ён ішоў спаць. Магчыма, ўсё акажацца невінным жартам, жонка з'явіцца дамоў. Ён кіўнуў галавой і падаў мне руку. Я ўвечары заскочу яшчэ. І я пайшоў, адчуўшы палёгку. Перад пад ляжала газета. Ці не пайсці нам сёння ў музей, Робі, прапанавала яна. У музей? Так. Там выстаўка персідскіх дываноў. Ты ж, пэўна, не часта ходзіш у музей? Ніколі не быў, што я там згубіў. Ты маеш рацыю, яна засмяялася. Нічога страшнага. Такое надвор'е можна штосьці зрабіць і для павышэння свайго культурнага ўзроўню. Мы апрануліся і выйшлі, паветра было цудоўнае, яно пахла лесам і вільгаццю. Калі мы праходзілі каля інтэрнацыяналя, я ўбачыў праз зачыненыя дзверы Розу, якая сядзела каля стойкі. Перад ёй стаяў яе нядзельны кубачак гарачага шакаладу. На стале ляжаў маленькі скрутак. Мусіць, як звычайна, яна сабралася паехаць да свайго дзіцяці. Я даўно ўжо не быў у інтэрнацыянале. І мне здалося дзіўным, што Роза, як заўжды, спакойна сядзіць там. На мяне здарылася так шмат перамен, што я падумаў, усё павінна змяніцца. Мы прыйшлі ў музей. Я думаў, што тут мы будзем адны. Але на маё здзіўленне людзей было вельмі шмат. Я спытаў вахцёра, што здарылася. Нічога. У дні, калі ўваход свабодны, заўсёды так. Вось бачыш, сказала пан. Ёсць яшчэ шмат людзей, якія цікавяцца такімі рэчамі. Вахцёр сунуў шапку на патыліцу. Гэта не зусім так, паважаная фрау. Тут амаль адны беспрацоўныя. Яны прыходзяць не дзеля мастацтва. Ім няма чым заняцца, а тут хоць можна штосьці паглядзець. Такое тлумачэнне мне больш зразумела. Цяпер яшчэ не так, сказаў вахцёр. Прыходзьце зімой. Набіта пад завязкі. Тут цёпла. Мы пайшлі ў залу з развешанымі дыванамі. Гэта было ціхае бакавое памяшканне. Праз высокія вокны можна было зазірнуць у сад, дзе стаяў агромністы платан. Ён быў увесь пажоўклы, і ад яго святло ў памяшканні набыло жаўтлявае адценне. Дываны былі шыкоўныя. Тут былі два дываны 16 стагоддзя з выявамі звяроў. Некалькі ісфаганскіх дываноў. Польскія шаўковыя колеру ласіны са смарагдава-зялёным беражком. Гады і сонца дадалі іх фарбам зеленаватага адцення. Яны выглядалі як вялікія казачныя пастэлі. Ад гэтага памяшкання патанала
у пазачасавым настроі гармоніі. Ад гэтага памяшканне патанала у пазачасавым настроі і гармоніі, чаго нельга было дасягнуць выстаўкай карцін. Сюды вельмі добра ўпісвалася акно з восеньскай лістотай платана і шэрым небам, быццам усё гэта было старым дываном. Мы нейкі час пабылі тут, потым перайшлі ў іншыя залы, тым часам людзей пабольшала, і цяпер яскрава было бачна, што яны не адпавядаюць асяроддзю. З бледнымі тварамі, у паношаных касцюмах, заклаўшы рукі за спіну, яны неяк баязліва хадзілі па залах, і іх вочы бачылі не карціны часоў адраджэння і спакойна велічныя скульптуры антычнасці, а нешта зусім іншае. Шмат хто з іх сядзеў на чырвоных абабітых аксамітах канапах, змораныя. У такіх паставах быццам былі гатовыя адразу ўстаць, калі б хто прыйшоў прагнаць іх. Па іх было відаць, што яны не зусім разумеюць, як можна адпачываць на такіх канапах і не плаціць за гэта. Яны прывыклі, што дарма нічога не даецца. Ва ўсіх пакоях было вельмі ціха, хоць людзей было шмат, але ніхто не вымаўляў ні слова. І ўсё ж такі мне здалося, што я назіраю за жудаснай барацьбой, маўклівай барацьбой людзей, якія хоць і былі пераможаны, але не хацелі здавацца. Іх выкінулі з працы, імкнення ў прафесіі, і цяпер яны прыйшлі ў ціхія залы мастацтва, каб не паддацца здранцвенню і адчаю. Яны думалі пра хлеб, толькі пра хлеб і працу. Сюды яны прыйшлі, каб на некалькі гадзін пазбавіцца ад гэтых думак. Ледь цягнучы ногі з абвіслымі плячамі, яны безмэтна стоўдаліся між выразных галоў рымлянаў і непераўзайдзенай прыгажосцю белых грэчаскіх жаночых скульптураў. Які страшэнны кантраст! Якая несумяшчальная выява таго, чаго дасягнула чалавецтва за тысячагоддзі і чаго яно не дасягнула. Створаны вяршыні бессмяротнага мастацтва, але не хапае хлеба для ўсіх смяротных. Пад вечар мы пайшлі ў кіно. Калі мы выйшлі з кінотэатра, неба ўжо праяснілася. Яно было яблычна-зялёнае і вельмі яснае. Вуліцы і магазины былі ўжо асветлены, мы паволі ішлі дадому, разглядваючы вітрыны. Перад ярка асветленай вітрынай вялікага футравага магазина я спыніўся. Вечарамі ўжо было халаднавата, і ў вітрынах былі выстаўлены пукі серабрыстых чарнабурак і зімняе паліто. Я зірнуў на Пат. Яна ўсё яшчэ хадзіла ў кароткай куртачцы і была апранута занадта лёгка. Калі б я быў цяпер героем з фільмам, я пайшоў бы ў магазин і выбраў бы табе футра. Яна усміхнулася. Якое? Вунь тое.
Я паказаў, як мне здавалася, на самую цёплую. Яна засмяялася. Тебе добры густ, Робі. Это цудоўная канадская норка. Ты хотела б сабе такое? Яна зірнула на мяне. Ты ведаеш, колькі каштуе такое футра, мілы? Не, і ведаць не хачу. Лепш я памару аб тым, што магу падараваць табе всё, што захачу. Чаму толькі іншыя могуць? Яна уважліва паглядзела на мяне. Але я не хачу такое футра, Робі. Хочаш? І ты яго атрымаеш. І ні слова больш пра гэта. Заўтра нам яго прышлюць. Яна усміхнулася. Дзякуй, мілы. Пацалавала мяне пасярод вуліцы. Цяпер твоя чарга. Яна спынілася перад магазинам мужчынскага адзення. Вось гэты фрак. Ён табе неабходны да норкі. А яшчэ вон той цыліндр. Як бы ты выглядаў цыліндры? Як камінар? Я глядзеў фрак. Ён ляжаў у вітрыне, аздобленай шэрым аксамітам. Я больш уважліва зірнуў туды. Гэта быў той магазин, дзе я вясной купіў сабе гальштук. Это здарылася пасля таго, як я ўпершыню быў спад і напіўся. Ай, раптам нешта засела мне ў горле. Невядома чаму. Вясной я ні пра што нават не здагадваўся. Я ўзяў вузкую далонь пад і на секунду прыклаў яе да сваёй шчакі. Да норкі табе трэба яшчэ нешта. Такая норка адна, як машына без мотора. 2-3 вечернія сукенкі. Вечернія сукенкі? Яна спынілася перад вялізнай вітрынай. Вечернія сукенкі сапраўды. Ад іх цяжэй адмовіцца. Мы выбралі 3 шыкоўныя сукенкі. Я заўважыў, як гэтая гульня жывіла пад. Яна аднеслася да яе вельмі сур'ёзна. Вечернія сукенкі былі яе слабасцю. Мы выбралі яшчэ некалькі рэчаў, якія патрабаваліся да сукенак. Яна ўсё больш ажыўлялася, яе вочы блішчалі. Я стаяў побач і слухаў, увесь час смяяўся і думаў, што гэта за д'ябальшчына? Любіць жанчыну і быць бедным. Хадзем сюды. Калі ўжо штосьці робіш, то трэба даводзіць да канца. Я падвёў яе да ювелірнага магазина. Вось гэты смарагдавы бранзалет. А да яго 2 пярсцёнкі і завушніцы. Не будзем больш пра гэта гаварыць. Смарагды падыдуць табе найлепш. Тады ты атрымаеш плацінавы гадзіннік і жамчужыны да сарочкі. А ты увесь магазин. На меншае я не пайду. Яна засмяялася і цяжка дыхаючы прыхілілася да мяне. Хопіць, мілы, хопіць. Зараз мы толькі купім 2 чемоданы і адправімся ў бюро вандраванняў. Потым упакуемся і паедзем прэч з гэтага горада, і з гэтай восені, і з гэтага дажджу.
правда, подумаў я, боже мой, правда, і ты поправіся. Куды поедем? У Египет? Ці далей? У Індыю ці Кітай? На сонца, каханы, куды-небудзь на сонца, на поўдзень, у цяплынь, туды, дзе пальмы і скалы, белыя домікі над морам, агавы, але, магчыма, там таксама ідзе дождж. Магчыма, дождж ідзе ўсюды. Тады мы поедем яшчэ далей. Будем ехаць, пакуль не знойдзем месца без дажджу. Забяромся ў самыя тропікі, у паўднёвыя моры. Мы апынуліся перад яркімі вітрынамі бюро вандраванняў Гамбург, Амерыка. За шыбамі быў установлены макет парахода. Ён плыў па сініх кардонных хвалях, а за ім магутна уздымалася павялічаная фатаграфія небаскробаў Манхэттена. У вітрынах віселі вялізныя стракатыя геаграфічныя карты з чырвонымі лініямі маршрутам. Заедем у Амерыку, таксама сказала Пат. У Кентукі, Техас, у Нью-Йорке, у Сан-Франциско і на Гаваі. А потым праз паўднёвую Амерыку і далей, праз Мехіка, Панамскі канал, у Буэнос-Айрес, а потым назад праз Рыо-де-Жанейра. Так. Яна зірнула на мяне, вочы яе палалі. Я там яшчэ не быў, я наманіў табе тады. Я ведаю. Ты ведаеш? Дзівак, Робі. Канешне, ведаю, я адразу здагадалася. Ай, тады я быў як вар'ят. Няўпэўнены дурны вар'ят. Вось чаму і нахлусіў. А сёння? А сёння яшчэ больш. Ты ж бачыш, я паказаў на параход у вітрыне. Д'ябал. І не поедешь. Яна усміхнулася, взяла мяне под руку. Ах, милый, чаму мы не багатыя? Мы выдатна змаглі б выкарыстаць багацця. Ёсць жа столькі багатых людзей, якія са сваіх кантор і банкаў свету Божага не бачаць. Вось таму яны і багатыя. Калі б мы былі багатыя, то, пэўна, ненадоўга. І мне так здаецца. Мы, напэўна, неяк усё страцілі. Магчыма, ад страху страціць мы засталіся з нічым. Сёння багацце, прафесія, і зусім не такая простая. Бедныя багацеі, сказала Пат. Мусіць, нам лепш уявіць сабе, што мы ўжо былі багатыя і ўжо ўсё патрацілі. Ты тыдзень назад проста збанкрутаваў і быў вымушаны ўсё прадаць. Наш дом, маё прыгожанне, свае машыны. Як ты думаеш? Гэта адпавядае часу. Яна зноў засмяялася. Тады хадзем. Мы два банкруты, зараз пойдзем у свой маленькі пакой і будем прыпамінаць падзеі з мінулых шчаслівых часоў. Добрая ідэя. Мы паціху пайшлі па вечаровых вуліцах. Запальваліся ўсё новыя агні. Калі мы ішлі міма могілак, мы ўбачылі ў зялёным небе самалёт, кабіны якога былі ярка асветлены. Адзінокі, ён прыгожа ляцеў па ясным высокім адзінокім небе.
быццам чароўная птушка жадання са старой казкі. Мы спыніліся і глядзелі яму ўслед, пакуль ён не знік. Не прайшло і паўгадзіны пасля нашага вяртання дамоў, як хтосьці пастукаў да нас у дзверы. Я падумаў, што гэта зноў Хосе, і падышоў адчыніць. Але гэта была фрау Залеўскі. Выгляд у яе быў расстроены. «Ідзіце хуценька сюды!» Што здарылася? «Хосе!» Я глянуў на яе, яна паціснула плячыма. Ён замкнуўся і не адказвае. Хвілінку. Я вярнуўся да Пат і сказаў ёй, каб яна крыху адпачыла. У мяне ёсць справа да Хосе. Добра, Робі. Я зноў замарылася. Я пайшоў па калідоры за фрау Залеўскім. Перад дзвярыма Хосе уже сабраўся амаль увесь пансіянат. Эрна Бёніх у стракатым кімано з драконамі, з чырвонымі валасамі. 2 тыдні назад яна яшчэ была бялюткай блондинкай, філатэліст скарбнік у хатняй куртцы вайсковага крою, бледны і спакойны Орлоў, які толькі што вярнуўся з танца ў кафэ. Георгій нервова стукаў у дзверы і сцішаным голасам клікаў Хосе. І нарэшце Фрыда з вачыма перакошанымі ад хвалявання, страху і цікаўнасці. «Ты ўжо даўно барабаніш, Георгій?» – спытаў я. «Больш як чвэрць гадзіны», – выкрыкнула Фрыда. Някая вся зачырванелася. І ён дома, ён увогуле больш нікуды не хадзіў. З полудня нікуды, толькі ўвесь час бегаў па пакоі туды-сюды, а потым стала ціха. «Ключ тырчыць сярэдзіны», – сказаў Георгій. «Ён замкнуўся». Я глянуў на фрау Залеўскі. «Трэба выштурхнуць ключ і адамкнуць. У вас ёсць яшчэ адзін ключ?» «Зараз прынясу звязак», – заявіла Фрыда. «Магчыма, нейкі падыдзе». Мне далі драціну, я павярнуў ёю ключ і выштурхнуў яго. Ён са стукам упаў з таго боку на падлогу. Фрыда ўскрыкнула, абхапіла твар рукамі. «Адыдзіцеся як мага далей», – сказаў я ёй і пачаў падбіраць ключы. Адзін падышоў. Я адамкнуў, адчыніў дзверы. У пакоі панаваў паўзмрок. І спачатку нікога не было відаць. Пасцелі вылучаліся светла-шэрымі плямамі, крэслы былі пустыя, шафы замкнёныя. «Вось ён стаіць там, каля акна». «Не», – сказаў Орлоў, які хутка зрабіў некалькі крокаў у пакой, вярнуўся ў калідор. Ён падштурхнуў мяне, узяўся за ручку дзвярэй, зноў зачыніў іх. Потым ён звярнуўся да астатніх. «Было б лепш, каб вы ўсе пайшлі адсюль. Магчыма, недобра бачыць такое». «О, Божа!» – уздыхнула фрау Залеўскі і адышла назад. Эрна Бёніх таксама адступіла на некалькі крокаў, толькі Фрыда імкнулася прабіцца наперад і ўхапіцца за ручку дзвярэй. Орлоў адціснуў яе назад. «Сапраўды было б лепш». «Пан!» – скарбнік выпрастаўся. «Што вы сабе дазваляеце? Вы іншаземец!» Орлоў спакойна зірнуў на яго. «Іншаземец? Іншаземец? Да ўсё роўна не ў гэтым справа». «Мёртвы?» – спытала Фрыда. «Фрау Залеўскі», – сказаў я, – «мне здаецца, што будзе лепш, калі толькі вы застанецеся тут. Можа, Орлоў і я». «Позвоніце адразу ўрачу», – сказаў Орлоў. Георгій уже зняў трубку. Вся падзея не заняла 5 секунд. «Я застаюся», – заявіў скарбнік, расчырванеўшыся як індык. «Як немец я маю права». Орлоў паціснуў плячыма і зноў адчыніў дзверы.
Потым ён уключыў электрасвятло, жанчыны ўскрыкнулі і падаліся назад. Хосе вісеў каля акна. Твар цёмна-сіні, чорны язык высунуты. «Адрэзаць!» — крыкнуў я. «Не мае сэнсу», — сказаў Арлоў. «Мне вядома гэты твар мёртвы ўжо некалькі гадзін. Нам трэба хоць паспрабаваць. Лепей не трэба. Спачатку выклікаць паліцыю». Той самы момант нехта пазваніў. З'явіўся ўрач, які жыў побач, і ён кінуў толькі адзін позірк на хударлявае цела. «Ужо нічога не зробіш», — сказаў ён. «Тым не менш паспрабуем зрабіць штучнае дыханне. Пазваніце зараз жа ў паліцыю, а мне дайце нож». Хосе павесіўся на тоўстым ружовым шоўкавым шнуры. Это быў паясок ад жончынага халата. Ён яго вельмі лоўка прымацаваў да кручка над акном. Шнур быў намылены. Ён, відаць, залез на падаконнік і потым саслізгнуў з яго. Рукі былі сутаргава скручаны, на твар было жахліва глядзець. Дзіўна, але мне кінулася ў вочы, што ён пераапрануў касцюм. Это быў яго самы лепшы шарсцяны касцюм. Ён пагаліўся, апрануў чыстую бялізну, на стале былі педантычна раскладзены пашпарт, ашчадная кніжка, 4 паперкі па 10 марак, некалькі манет і 2 пісьмы. Адно жонцы, адно ў паліцыю. Каля пісьма жонцы ляжаў сярэбраны партсігар і шлюбны пярсцёнак. Відаць, ён перад смерцю доўга думаў і ўсё прывёў у парадак. У пакоі ён старанна прыбраў, і калі мы добра агледзеліся, то знайшлі на камодзе яшчэ крыху грошай і запіску, у якой было напісана: «Канчатковы разлік за кватэру за гэты месяц». Ён паклаў грошы асобна, быццам хацеў паказаць, што яны да смерці не маюць ніякага дачынення. У дзверы пазванілі, прыйшлі 2 ў цывільным. Урач, які ўжо зняў нябожчыка з пятлі, стаў: «Мёртвы. Самагубства без усякага сумнення». Чыноўнікі нічога не адказалі. Яны уважліва агледзелі пакой, зачыніўшы за сабой дзверы на ключ. Яны дасталі некалькі пісьмаў шуфляды і параўналі почырк з пісьмамі на стале. Той, што быў маладзейшы, кіўнуў галавой. «Каму-небудзь вядома прычына?» Я расказаў, што ведаў. Ён зноў паківаў галавой, запісаў мой адрас. «Можна яго забраць адсюль?» — спытаў урач. «Я заказаў санітарную машыну з бальніцы Шарытэ», — адказаў малады чыноўнік. «Скора павінны прыйсці». Чакаючы, все маўчалі. Урач укленчыў на падлозе каля Хосе, ён расшпіліў усё, што было на ім, і пачаў расціраць яму грудзі ручніком, спрабуючы яго ажывіць. Чутны былі толькі свісцячыя гукі паветра пры ўваходзе і выхадзе з мёртвых лёгкіх. 12 за гэты тыдзень, — сказаў малады чыноўнік. «По той самай прычыне?» — спытаў я. «Не, амаль усе ад беспрацоўя. 2 сям'і аднаразам з 3 дзецьмі атруціліся газам. Сем'і заўсёды выкарыстоўваюць газ». Прыйшлі санітары з насілкамі, сярод іх у пакой пранікла Фрэйда. З нейкай адмысловай прагнай цікаўнасцю яна ўзіралася ў вартае жалю цела Хосе. Яе твар пакрыўся чырвонымі плямамі і потам. «Што вам тут трэба?» — спытаў старэйшы чыноўнік. Яна адхіснулася. Я павінна даць паказанні. Вон!
сказаў чыноўнік. Санітары закрылі Хасе прасцінай, панеслі, за імі пакрочылі два чыноўнікі, забраўшы з сабой паперы. Ён пакінуў грошы на пахаванне, сказаў малады. Мы перададзім іх у адпаведнае месца. Калі прыйдзе жонка, скажыце ёй, калі ласка, каб яна звярнулася ў крымінальную паліцыю. Ён завяшчаў ёй грошы. Можа, пакуль што пакінуць тут яго астатнія рэчы. Фрау Залеўскі кіўнула. Цяпер ужо пакой усё роўна не здасім. Добра. Чыноўнік развітаўся, пайшоў, мы таксама выйшлі, Арлоў замкнуў дзверы і аддаў ключ фрау Залеўскі. Лепш паменей гаварыць пра ўсё гэта, сказаў я. І я так думаю, сказала фрау Залеўскі. Я найперш маю на ўвазе вас, Фрыда, дадаў я. Фрыда быццам ачнулася. Вочы яе блішчалі. Яна не адказала ні слова. Калі вы хоць слова скажаце, фройлен Хольман, тады барані вас Бог, сама ведаю. Бедная дама і без таго хворая. Яе вочы гарэлі. Я мусіў взяць сябе ў руки, каб не заехаць ёю ў вуха. Бедны Хасе, сказала фрау Залеўскі. Калідоры было зусім цёмна. Вы гаварылі з графам Арловым даволі груба, сказаў я скарбніку. Вы не хочаце папрасіць у яго прабачэння? Стары ўтаропіўся на мяне, потым ён вымавіў праз зубы. Немец не просіць прабачэння, тым больш у азіята. Ён гучна грукнуў за сабой дзвярыма. Што ж гэта робіцца з гэтым невылегчаным філатэлістам? Спытаў я. Ён жа заўсёды быў свойскі, як авечка. Ужо некалькі месяцаў, як ён бегае на перадвыбарчыя сходы, адказаў сцемра Георгій. Ну, вось як. Арлоў і Эрна Бёніх ужо пайшлі. Фрау Залеўскі раптам заплакала. Не бярыце так блізка да сэрца, сказаў я. Ужо нічога не зменіш. Жахліва. Мне трэба выязджаць адсюль, я гэта не перажыву. Перажывяце. Я аднойчы бачыў некалькі соцень нябожчыкаў, англічан, атручаных газам. І перажыў. Я падаў руку Георгій, пайшоў у свой пакой. Там было цёмна. Перш чым уключыць святло, я міжволі глянуў на акно. Потым прыслухаўся, што робіцца ў пакоі. У пакоі Пат. Яна спала. Я падышоў да буфета, дастаў бутэльку каньяку, наліў сабе чарку. Это быў добры каньяк. І добра было, што ён у мяне быў. Я паставіў бутэльку на стол, апошні раз гэтай бутэлькі піў Хасе. Я думаў пра тое, што лепш было б яго не пакідаць аднаго. Я быў прыгнечаны, але мне не было ў чым папракнуць сябе. Я столькі перажыў усяго ўсякага, што ведаў, трэба ці папракаць сябе за ўсё зробленае, ці ні за што. Няшчасце Хасе заключалася ў тым, што ўсё гэта здарылася ў нядзелю. У будні дзень ён пайшоў бы на працу і, магчыма, неяк вытрываў бы. Я выпіў яшчэ чарку. Не было сэнсу пра гэта думаць. Хто ведае, што чакае цябе самога? Ніхто не ведае. Ці не палічыць ён за шчасліўчыка таго, каго цяпер так шкадуе. Я пачуў, як заварушылася Пат.
і пайшоў да яе. Яна сустрэла мяне вачыма. Не ведаю, што са мной робіцца, Робі. Я зноў заснула мёртвым сном. Это ж добра. Не. Яна абаперлася на локці. Я не хачу так шмат спаць. А чаму? Бывае, што мне хочацца заснуць і праспаць 50 гадоў. Але ж ты не хочаш пастарэць на 50 гадоў. Не ведаю. Это можна было б сказаць толькі потым. Ты засумаваў? Не, наадварот. Я толькі што вырашыў, што мы апранемся, пойдзем і выдатна павячэраем. Будзе ўсё, што ты любіш, і крышачку вып'ем. Вельмі добра. Ці не звязана гэта з нашым вялікім банкрутствам? Вядома, гэта адно з адным звязана. У сярэдзіне кастрычніка Жафе запрасіў мяне да сябе. Было 10 гадзін раніцы, але надвор'е было такое хмурнае, што ў клініцы яшчэ гарэла святло. Змешваючыся з туманным змрокам з вуліцы, яна ўтварала невыразнае, хваравітае свячэнне. Жафе сядзеў адзін у вялікім кабінеце для прыёму пацыентаў. Калі я ўвайшоў, ён падняў лысую бліскучую галаву, невесела паказаў на вялікае акно, у якое барабаніў дождж. Як вам падабаецца гэтае сабачае надвор'е? Я паціснуў плячыма. Будзем спадзявацца, што скора пераменіцца. Не пераменіцца. Ён зірнуў на мяне і замоўк. Потым ён узяў са стала аловак, паўзіраўся на яго, пастукаў ім па стале і адклаў у бок. Я здагадваюся, чаго вы мяне паклікалі. Жафе штосьці прабурчаў. Я хвілінку пачакаў, затым сказаў: мусіць, пат, трэба скора ехаць. Трэба. Жафе са злосцю глядзеў адну кропку. Я планаваў на канец кастрычніка, але пры такім надвор'і ён узяў серабрысты аловак. Вецер шумам кінуў у шыбіну прыгаршчы дажджу. Гук быў як ад дальняй кулямётнай чаргі. Калі, на вашу думку, ёй трэба ехаць? Ён раптам адкрыта глянуў на мяне. Заўтра. На секунду я страціў грунт пад нагамі. Паветра зрабілася ватным і засела ў лёгкіх, потым спазмы прайшлі. Няўжо адразу так пагоршала? Жафе моцна затрос галавой, устаў. Калі б так хутка пагоршала, яна не паехала б зусім. Але так будзе лепш. Пры гэткім надвор'і кожны дзень небяспечны. Прастуда ці яшчэ што. Ён узяў са стала некалькі пісьмаў. Я ўжо ўсё падрыхтаваў, вам застаецца толькі завесці яе. З галоўным урачом санаторыя я знаёмы яшчэ са студэнцкіх часоў. Я яго інфармаваў пра ўсё. Ён даў мне пісьмы. Я ўзяў іх, але не хаваў. Ён паглядзеў на мяне, потым падышоў, паклаў мне руку на плячо. Рука была лёгкая, як птушынае крыло. Яе дотыку я нават не адчуў. Цяжка. Я ведаю, таму я і чакаў, пакуль было можна. Не цяжка. Ён махнуў рукой, не трэба. Не, я не тое меў на ўвазе, я хачу ведаць толькі адно. Яна вернецца? Жафе хвілінку помаўчаў.
Яго цёмныя вузкія вочы паблісквалі ў змрочным жаўтлявым святле. Чаму вы хочаце ведаць гэта зараз? Таму што тады ёй не варта і ехаць. Ён зірнуў на мяне, што вы гаворыце? Тады ёй лепш заставацца тут. Ану таропіўся на мяне. Вам вядома, што гэта азначала б? Вядома. Гэта азначала б, што яна памрэ не ў адзіноце. А што это такое? Мне вядома таксама. Жафе падняў плечы, быццам яму зрабілася холадна, потым ён неспешна падышоў да акна, паглядзеў на дождж, калі ён вярнуўся, яго твар ператварыўся ў маску. Ён падышоў блізка да мяне і спыніўся. Колькі вам гадоў? 30. 30. Божа мой, 30. Ён падышоў да пісьмовага стола, спыніўся. Ён здаваўся маленькім. Ён пазіраў дзіўным позіркам, быццам ён згубіўся сярод буйной паліраванай мэблі. Мне ўжо скора будзе 60. Але я так не змог бы. Я ўвесь час шукаў бы паратунку, увесь час любой цаной, нават каб ведаў, што ўсё дарма. Я маўчаў. Жафе стаяў з такім тварам, быццам ён забыў пра ўсё на свеце. Потым ён зварухнуўся, яго твар перамяніўся, ён заўсміхаўся. Я ўпэўнены, што яна выдатна перазімуе там. Толькі перазімуе? Спадзяюся, што вясной зможа вярнуцца. Спадзявацца, што это значыць? Спадзявацца. Всё. Толькі спадзявацца. Цяпер я вам больш нічого сказаць не магу, ўсё астатняе магчыма. Трэба паглядзець, як пойдуць справы санаторыі, але ў мяне цвёрдая надзея, што вясной яна вернецца. Напэўна? Напэўна. Ён абышоў вакол стола і так моцна штурхнуў ногой высунутую шуфляду, што аж посуд зазвенеў. Дзьявольшчына! Зразумейце ж вы, дзівак! Што і мне вельмі важна, каб яна вярнулася. Вайшла сястра Жафе, з жэстам адаслаў яе. І ўсё-такі яна спынілася, прысадзістая, няўклюдная, з тварам бульдога і сівымі валасамі. Потым! Прыйдзіце потым! Сестра злосна павярнулася, выходзячы, выключыла святло. У памяшканні ўжо быў шэра-малочны дзень. Твар Жафе раптам аказаўся вельмі бледны. Ой, старая вядзьмарка, уже 20 гадоў збіраюся прагнаць яе, занадта старанная. Потым ён павярнуўся да мяне. Ну, як? Мы выязджаем сёння. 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 Калі ўжо так трэба, то лепш сёння, чым заўтра. Я завязу яе, на некалькі дзён змагу адлучыцца. Ён кіўнуў галавой і падаў мне руку. Я пайшоў. Шлях да дзвярэй здаўся мне вельмі доўгім. На вуліцы я спыніўся. Я заўважыў, што пісьмы ўсё яшчэ трымаю ў руцэ. Дождж забарабаніў па паперы. Я выцер пісьмы, паклаў на грудную кішэнь, потым азірнуўся. Перад домам якраз спыніўся аўтобус, ён быў поўны, з яго вывалілася куча людзей. Некалькі дзяўчат у чорных бліскучых плашчах з вясёлым смехам размаўлялі з кандуктарам. Ён быў малады, белыя зубы асвятлялі яго смуглявы твар. Это ж ненармальна, думаў я. Гэтага не можа быць. Столькі жыцця,
а Пат павінна памерці. Кандуктар даў званок, аўтобус паехаў, з-пад яго колаў пырснула вада на тратуар. Я пайшоў, каб расказаць пра ўсё Кёстеру і купіць білеты. А полудня я прыйшоў дадому, усе справы былі вырашаны, я нават даў тэлеграму санаторый. Пат, ты можаш да вечара ўпакаваць усё? Трэба ехаць? Трэба, Пат. Адной? Не. Мы поедем разом, я завязу тебе. Твар я посвятлеў. Колькі ў мяне часу на зборы? Цягнік адпраўляецца ў 10 вечара. А ты яшчэ пойдзеш з дому? Не, я тут буду да ад'езду. Яна глыбока ўздыхнула. Тады ўсё вельмі проста, Робі. Пачнём? Час яшчэ ёсць. Я хочу пачаць зараз жа, каб раней закончыць. Добра. Я хутка ўпакаваў чамаданы некалькі рэчаў, якія трэба было ўзяць з сабой. Потым пайшоў да фрау Залеўскай і сказаў ёй, што мы ўвечары едзем. Я з ёй дамаўляўся, што з 1 лістапада ці нават раней яна зможа здаваць пакой. Яна хацела ўцягнуць мяне ў працяглую размову, але я хутка пайшоў. Пат стаяла ўкленчыўшы над чамаданам. Усюды звісалі яе сукенкі, на ложку ляжала бялізна, цяпер яна пакавала абутак. Мне ўспомнілася, што калі яна пераехала сюды і распакоўвалася, то гэтаксама стаяла на каленях, і мне здалося, што гэта было бясконца даўно і быццам учора. Яна ўскінула на мяне позірк. Ты бярэш серабрыстую сукенку? Яна кіўнула галавой. А што мы зробім з астатнімі рэчамі, Робі? З мэбляй? Я ўжо перагаварыў з фрау Залеўскай. Всё, што можна, я перанесу ў свой пакой, што застанецца, мы перададзім на захаванне. Збяром, калі ты вернешся. Калі я вярнуся. Так, калі ты вернешся вясной, вся загарэлая. Я дапамог ёй пакаваць рэчы. І пад вечар, калі ўжо пачало цямнець, мы былі гатовы. Дзіўна, усе прадметы стаялі на тых самых месцах, толькі шафы апусцелі. І ўсё роўна пакой здаўся мне пустым і сумным. Пат села на свой ложак, выгляд у яе быў змораны. Включыць святло, яна адмоўна пахітала галавой, пакуль што не трэба. Я прысеў каля яе. Хочаш цыгарету? Не, Робі. Толькі крыху пасядзець. Я ўстаў, пайшоў да акна, прыцемненыя дажджом, ліхтары трывожна мігцелі, у дрэвах корпаўся вецер. Унізе няспешна прайшла роза. Яе высокія боты блішчалі. Пад пахай яна несла скрутак. Яна ішла ў бок інтэрнацыяналя. Магчыма, яна несла з сабой вязанне, каб звязаць дачцэ нешта цёплае. Следам за ёй ішлі Фрыц і Марыон. Абедзве былі апрануты у новыя белыя прыталеныя плашчы, а праз нейкую хвіліну за імі нібы каратком адзінокая і змораная пратэпала Мімі. Я адвярнуўся. Сцямнела так, што я не бачыў Пат. Я толькі чуў яе дыханне. За дрэвамі могілак няспешна і цьмяна паўзлі ўверх агні рэклам. Чырвоны радок рэкламы цыгарэт цягнуўся над дамамі, нібы стракатая ордэнская стужка.
Заіскрыліся сінія і смарагдава-зялёныя кругі вінаробчых фірмаў. Загарэліся светлыя контуры рэкламы швейных вырабаў. Іх бляклае размытае святло пранікала праз вокны на сцены і столь. Яно мігатліва перамяшчалася. Пакой раптам здаўся мне закінутым вадалазным каўпаком на дне мора, вакол якога шумяць дажджавыя хвалі, а зверху, праз тоўшчу вады, прабіваецца слабы водбліск стракатага свету. Было 8 гадзін вечара, з вуліцы пачуўся гудок клаксона. Гэта Готфрід на таксі, ён павязе нас павячэраць. Я ўстаў, падышоў да акна і крыкнуў, што мы ідём. Потым уключыў настольную лямпу, накіраваўся ў свой пакой, ён мне здаўся непазнавальна чужым. Я дастаў бутэльку рому, хуценька выпіў чарку, сеў у крэсла і ўтаропіўся на шпалеры. Праз хвіліну я зноў устаў і пайшоў да ўмывальніка прычасацца. Але, убачыўшы свой твар у люстэрку, я забыўся пра свой намер. Я разглядаў сябе з халоднай цікаўнасцю, скрывіў вусны і усміхнуўся сам сабе. У адказ убачыў нацягнутую бледную усмешку. «Здароў!» — моўчкі сказаў я. Потым вярнуўся да Пат. «Пайшлі, сябрук!» «Пайшлі. Але я хачу яшчэ раз зазірнуць у твой пакой». «Навошта? Старая Буда!» «Пачакай», — сказала яна, — «я зараз вярнуся». Я крыху пачакаў, а потым пайшоў за ёй. Яна стаяла пасярэдзіне пакоя, убачыўшы мяне, ўздрыгнула. Ніколі не бачыў яе такой. Яна была зусім пагаслая. Але гэта цягнулася толькі секунду, і яна зноў заўсміхалася. «Пайшлі, цяпер можна адпраўляцца». Каля кухні нас чакала фрау Залеўскі, яе сівыя локаны калыхаліся, на чорнай шаўковай сукенцы свяцілася брошка з картачкай нябожчыка Залеўскага. «Сцеражыся», — шапнуў я Пат, — «яна будзе цябе абдымаць». У наступны момант Пат ужо знікла, патануўшы в агромністым бюсце. Над ёй сутаргава крывіўся вялізны твар, яшчэ некалькі секунд, і Пат бесследна прапала. Калі матухна Залеўскі плакала, у вачах яе быў ціск, як у сіфонах. «Прабачце, мы спяшаемся, нам пора». «Пора?» Фрау Залеўскі змерыла мяне знішчальным позіркам. «Цягнік адпраўляецца праз 2 гадзіны. За гэты час вы, відаць, хочаце напаіць беднае дзіця». Пат не стрымалася ад смеху. «Не, фрау Залеўскі, нам жа трэба развітацца з сябрамі». Матухна Залеўскі з недаверам пахітала галавой. «Вы паглядаеце на гэтага маладога чалавека, як у залаты гаршчок, фройлен Хольман, а ён не больш, чым пазалочаная бутэлька. Выдатны вобраз, дзіця маё». Фрау Залеўскі зноў захвалявалася. «Вяртайцеся хутчэй. Пакой чакае вас заўжды. Калі б там аказаўся нават кайзер, я выселіла б яго дзеля вас».
Сардэчна дзякую, фрау Залеўскі. Вялікі дзякуй за ўсё і за варажбу. Я все буду помніць. Добра. Адпачывайце, папраўляйце здароўе. Паспрабую. Да пабачэння, фрау Залеўскі, да пабачэння, Фрыда. Мы пайшлі. Дзверы калідора стукнулі за намі. На лесвічнай пляцоўцы панаваў паўзмрок, некалькі лямпачак перагарэла. Пад моўчкі, ціха і мякка ступаючы, спускалася па лесвіцы. У мяне было такое адчуванне, быццам скончыўся водпуск, і мы цяпер шэрым ранкам ідём на вакзал, каб адправіцца на фронт. Ленц адчыніў дзверы таксі. Асцярожна. Машына ўся была запоўнена ружамі. Два вялізныя букеты белых і чырвоных бутонаў ляжалі на задніх сядзеннях. Я адразу пазнаў, адкуль яны, з царкоўнага кветніка. Апошняе заявіў Готфрыд. Запатрабавалі пэўных намаганняў. Давялося правесці даволі працяглую дыскусію пра іх са свяшчэннікам. У яго светлыя дзіцячыя вочкі? Значыць, гэта быў ты, брат. Значыць, ён расказваў мне пра цябе. Бедалага быў вельмі расчараваны, калі зразумеў, што ў цябе за малітвы. Яму ўжо здалося, што набожнасць мужчынскай часткі насельніцтва зноў пайшла ўгору. Няўжо ён цябе так і выпусціў з кветкамі, а? Мы з ім паразмаўлялі. Ён дапамог мне нарэзаць ружаў. Пад засмяялася. Няўжо праўда? Готфрид усміхнуўся. Ну, вядома, карціна была казачная. Духоўны айцец скачаў паўзмроку, каб дастаць самыя высокія галінкі. Яго апанаваў спартыўны азарт. Расказваў мне, што раней у гімназіі быў добрым футбалістам. Здаецца, правым нападаючым. Ты спакусіў пастара на крадзеж? Ой, гэта абыдзецца табе ў пару сотняў гадкоў пекла. А дзе Ота? Ён ужо в Альфонса. Мы ж ідём вечараць да Альфонса. Вядома, сказала пад. Дык наперад. У Альфонса нам падалі шпігаванага зайца з чырвонай капустай і печанымі яблыкамі. На заканчэнне вячэры ён паставіў на патэфон пласцінку з хорам данскіх казакоў. Это была вельмі ціхая песня. Хор вёў яе стрымана, як далёкі арган, а над ім плыў адзінокі светлы голас. Мне здалося, быццам нячутна адчыніліся дзверы, у пакой вайшоў стары змораны чалавек, моўчкі сеў за столік і заслухаўся песняй сваёй маладосці. «Дзеці», — сказаў Альфонс, калі хор, паступова засекаючы, лёгка выдыхнуў апошні гук. «Дзеці, вы ведаеце, пра што я заўсёды думаю, калі чую гэтую песню? Пра Іпр. Памятаеш, Готфрид, сакавік 1917 года, вечар з Бертельсманам. Так, я ўсё помню, Альфонс. Вечар, вішнёвыя дрэвы. Альфонс кіўнуў.
Кёстар устаў, здаецца, пара. Ён зірнуў на гадзіннік. Трэба ехаць. Па чарцы каньяку, сказаў Альфонс, сапраўднага Наполеона. Я ж прынёс яго спецыяльна для вас. Мы выпілі каньяк і падняліся. Да пабачэння, Альфонс, сказала Пат. Я так любіла бываць тут. Яна падала яму руку. Альфонс зачырванеўся, ён сціснуў яе даланю ў сваіх лапах. Калі што якое, просто дайце знаць. Ён глядзеў на яе разгублена. Вы цяпер належыце да нас. Ніколі не падумаў бы, што жанчына можа стаць сваім хлопцам. Дзякуй. Дзякуй, Альфонс. Вы сказалі мне самае прыемнае, што толькі можна. Да пабачэння і ўсяго найлепшага. Да пабачэння, да хуткага. Кёстар з Ленцам павезлі нас на вакзал. Перад нашым домам мы на хвілінку спыніліся, і я прывёў сабаку. Чамаданы і Юб ужо завёз на вакзал. Мы прыехалі на вакзал у самы раз, ледзь паспелі сесці ў вагон, як цягнік адправіўся. Ужо лакаматыў зрушыў з месца, калі Готфрід выцягнуў з кішэні і падаў мне закручаную паперу бутэльку. Вось, Робі, вазьмі, у дарозе заўсёды можа спатрэбіцца. Дзякуй. Лепш выпіце сёння самі, хлопцы, я прыхапіў з сабой тое і сёе. Вазьмі, лішняе не будзе. Ён, ідучы побач з цягніком, які рухаўся, кінуў мне бутэльку. Да пабачэння, Пат. Калі мы тут прагарым, то ўсе разам прыедзем да вас. Ота будзе лыжнікам, я настаўнікам танцаў, а Робі піяністам. Разам з вами мы ўтворым трупу і пойдзем ад гатэля да гатэля. Цягнік набраў хуткасць, Готфрід адстаў, Пат высунулася з акна, махаючы рукой, пакуль вакзал не знік за паваротам. Потым павярнулася да мяне. Яна была вельмі бледная. У яе вачах бліснулі слёзы. Я абняў яе. Хадзем, вып'ем кроплю. Ты трымалася цудоўна. Але на душы ў мяне зусім не цудоўна. Як і ў мяне. Вось таму мы вып'ем. Я адкаркаваў бутэльку, наліў ёй шкляначку каньяку. Добра. Яна кіўнула, прыхілілася да майго пляча. Ах, мілы, што толькі будзе. Не трэба плакаць. Я так ганаруся, што ты не заплакала ніводнага разу за дзень. Я і не плачу. Яна ківала галавой, а слёзы каціліся па яе твары. Давай, выпі яшчэ крыху. Я трымаў яе ў абдымках. Трэба перажыць толькі першы момант, потым будзе лягчэй. Яна кіўнула. Так, Робі, ты не турбуйся. Зараз усё пройдзе. Стане лягчэй, толькі ты не глядзі на мяне. Пакінь на некалькі хвілін мяне адну, і я спраўлюся з сабой. Але чаму? Увесь дзень ты трымалася так мужна, цяпер ты можаш паплакаць, колькі табе захочацца. Я трымалася зусім не мужна. Ты толькі не заўважыў. Магчыма, але ў тым і ёсць мужнасць. Яна паспрабавала ўсміхнуцца. У чым мужнасць, Робі? У тым, што не здаешся. Я пагладзіў яе па валасах, пакуль не здаешся ты над лёсам.
У мяне гэта не мужнасць, мілы, гэта просто страх, нікчэмны страх перад вялікім апошнім страхам. Гэта самая вялікая мужнасць, Пат. Яна прыхілілася да мяне. Ах, Робі, ты зусім не ведаеш, што такое страх. Ведаю. Дзверы адчыніліся. Праваднік папрасіў білет, і я падаў білет у спальны вагон для дамы. Я кіўнуў. Тады вам трэба перайсці ў спальны, сказаў ён. Пат. У іншыя вагоны білет нягодны. Добра, а сабаку трэба здаць у багажны вагон. Там купе для сабакі. Выдатна. А дзе спальны вагон? Справа. Трэці. Багажны самы першы. Ён пайшоў. У яго на грудях матляўся маленькі ліхтарык, быццам ён ішоў па шахце. Трэба перабірацца, Пат. Білі, я пераправлю да цябе. Кантрабандай, у багажным яму няма чаго рабіць. Сабе я не купіў білета ў спальны вагон. Мне нічого не значыла праседзець ноч у куточку купе. Ды не дешавей так. Юб занёс чамаданы Пат у спальны вагон. Маленькае зграбнае купе было аздоблена чырвоным дрэвам. У Пат было ніжняе месца. Я спытаў правадніка, ці занята верхняе. Будзе занята ад Франкфурта. У колькі мы будзем у Франкфурце? О палове трэцяй. Я даў яму на чай, і ён вярнуўся ў свой куток. Праз паўгадзіны мы з сабакам зноў будзем у цябе, сказаў я Пат. Але ж нельга, праваднік застаецца ў вагоне. Можна. Не замыкай дзверы. Я пайшоў назад міма правадніка. Ён зірнуў на мяне. На наступнай станцыі мы з сабакам выйшлі, на пероне міма спальнага вагона перайшлі ў наступны. Тут я пачакаў, пакуль праваднік выйшаў, каб паразмаўляць з машыністам. Потым я зноў падняўся, прайшоў праз вагон да купе Пат. Ніхто мяне не ўбачыў. У белым мяккім халаце яна выглядала вельмі прыгожа, яе вочы гарэлі. Я ўжо зусім супакоілася, Робі. Добра. А ці не прылегчы табе? Тут вельмі цесна. Тады я прысяду каля цябе. Добра, але... Яна павагалася і паказала на верхняе месца. Калі раптам адчыняцца дзверы, і перад намі з'явіцца прадстаўніца Саюза выратавання паўшых дзяўчат, да Франкфурта яшчэ далёка. Я буду напагатове, я не засну. Перад самым Франкфуртам я перайшоў сваё купе. Сеў у куток каля акна і паспрабаваў заснуць. Але ў Франкфурце ў купе з'явіўся чалавек з вусамі, як у тюленя. Ён адразу штосьці дастаў з чамадана і пачаў есці. Ён еў так старанна, што я не мог заснуць. Сілкаванне працягвалася амаль гадзіну. Потым тюлень выцер вусы, улёгся і пачаў канцэрт, якога я не чуў ад роду. Это был не просто храп. Это были уздыхи с подвыванием, якія перарываліся раптоўнымі стогнамі і працяглым булькатаннем. Я не мог ва ўсім гэтым вызначыць ніякай сістэмы. Так усё было разнастайна.
На шчасце, а палове 6 чалавек выйшаў. Калі я прачнуўся за акном, усё было бялюткае. Снег падаў буйнымі шматамі. Купе патанула ў нерэальным паўзмроку. Мы ўжо ехалі паміж гор. Было каля 9 гадзін. Я пацягнуўся, пайшоў мыцца і галіцца. Вярнуўшыся, я ўбачыў у купе Пат. Выгляд у яе быў свежы. Добра паспала? Яна кіўнула галавой. А кім аказалася старая спірытыстка, суседка па купе? Яна маладая і прыгожая, яе завуць Хельга Гутман. Яна едзе, як і я, ў санаторый. Сапраўды? Праўда, Робі, але ты не выспаўся, па табе бачна. Табе трэба добра паснедаць. Кавы з вішнёвай настойкай. Мы пайшлі ў вагон-рэстаран. Раптам настрой мой падняўся. Всё ідзе не так дрэнна, як здавалася учора. Хельма Гутман уже сядзела за столікам. Это была статная вясёлая дзяўчына паўднёвага тыпу. Дзіўна, што так супала, вы едзеце ў адзін санаторый. Нічого асаблівага, я глянуў на яе. Яна засмяялася. У гэты час пералётныя птушкі зноў збіраюцца ў гурт. Там, яна показала на куток рэстарана, там увесь столік едзе туды. Адкуль вы ведаеце? Я іх ведаю з мінулага года. Там усе знаюць адзін аднаго. Афіцыянт прынёс каву. Прынясіце мне яшчэ да кавы двойную порцыю вішнёвай настойкі. Мне трэба было крыху выпіць. Раптам все стало так проста. Вон сядзяць людзі і едуць санаторый нават другі раз. І здавалася, што гэтая паездка для іх просто прагулка. Глупства так баяцца. Падвернецца, як вярталіся дадому все гэтыя людзі. Я не падумаў, што все гэтыя людзі ехалі туды зноў. Дастаткова было ведаць, што адтуль можна вярнуцца і жыць яшчэ цэлы год. Наша мінулае навучыла нас не забягаць у думках далёка наперад. Мы прыехалі пад вечар, неба раз'яснілася, сонца пасылала залацістыя промні на заснежаныя палі, а неба было такое блакітнае, якога не было ўжо некалькі тыдняў. На вакзале было шмат сустракаючых. Яны віталі тых, хто прыехаў, махалі ім хусцінкамі, а з цягніка ім адказвалі пасажыры. Хельгу сустрэла вясёлая жанчына-бландзінка і два мужчыны ў светлых штанах гольф. Яна ўсхвалявана замітусілася, быццам пасля працяглай разлукі вярнулася дадому. І да пабачэння. Потым наверсе крыкнула яна нам і села са сваімі сябрамі ў вазок. Людзі хутка разышліся, праз некалькі хвілін мы засталіся на пероне адны. На нас падышоў насільшчык. У які гатэль? Спытаў ён. У санаторыі Лесны спакой. Ён кіўнуў і даў знак фурману. Яны пагрузілі чамаданы ў блакітны вазок, запрэжаны двума канямі. На іх галовах былі султаны са стракатых пёраў, пара з іх храпу ахутвала пысы перламутравым воблакам. Пара з іх храпаў ахутвала пысы перламутравым воблакам. Мы сели. Хочаце падняцца наверх па канатнай дарозе ці ў санях? Спытаў фурман. Ці далёка на санях? Паўгадзіны. Тады і на санях. Фурман шчоўкнуў языком, і мы паехалі. Дарога вывела з вёскі, спіралей закруцілася ўверх, санаторый быў на гары па-над вёскай.
доўгі белы будынак са шматлікімі вокнамі на балконы. Слабы ветер гайдаў сцяг над будынінай. Я думаў, што ўбачу нешта накшталт бальніцы, але санаторый быў больш падобны, ва всякім разе на першым паверсе, да гатэля. У холе гарэў камін, на некалькіх століках стаяў чайны посуд. Мы адзначыліся ў рэгістратуры, работнік занёс нашы чамаданы, і дама ў гадах растлумачыла нам, што Пат будзе жыць у пакоі 79. Я спытаў, ці нельга мне атрымаць пакой на некалькі дзён. Яна пахітала галавой. У санаторыі нельга, магчыма, у флігелі. А дзе ён? Тут, побач. Добра, тады дайце мне пакой, скажыце, каб занеслі мой чамадан. У бесшумным ліфце мы падняліся на 3-й паверх. Наверсе всё нагадвала бальніцу. Хоць і вельмі камфартабельную, ды ўсё ж бальніцу. Белыя калідоры, белыя дзверы, ўсюды бляск шкла, нікелю, чысціні. Нас сустрэла старшая сестра. Фройлен Хольман? Так? Пакой 79. Старшая сестра кіўнула, пайшла наперад і адчыніла дзверы. Вось ваш пакой. Это было светлае, сярэдняй велічыні памяшканне, у якое праз шырокае акно свяціла вечаровае сонца. На стале стаяў букет жоўтых і чырвоных астраў. А за акном прасціраліся светлыя заснежаныя палі, у якія вёска хуталася, як у вялізную мяккую коўдру. Табе падабаецца? Яе позірк на мне не спыніўся на мне. Падабаецца. Работнік прынёс чамаданы. Калі мне прыйсці на абследаванне, спытала яна сястру. Заўтра раніцай. Сёння вам лепш раней легчы спаць, каб як след адпачыць. Пат скінула з сябе плашч, паклала яго на белы ложак, на якім вісеў чысты тэмпературны ліст. У пакоі няма тэлефона? Ёсць розетка, сказала сестра. Тэлефон можна ўстанавіць. Што я павінна яшчэ зрабіць? Спытала Пат. Сестра пахітала галавой. Сёння нічога, толькі заўтра пасля абследавання будзе прызначана лячэнне. Абследаванне ў 10. Я прыйду па вас. Дзякуй, сестра. Сестра выйшла, работнік яшчэ стаяў каля дзвярэй, я даў яму на чай, ён пайшоў таксама. У пакоі стала раптам вельмі ціха. Пат глядзела ў акно, яе галава ў бляску святла здавалася чорнай. Ты замарылася? Яна павярнулася. Не, у цябе змораны выгляд. У мяне іншая змора, Робі. Але на адпачынак у мяне яшчэ хопіць часу. Ты хочаш пераапрануцца? Ты хочаш пераадзецца? Ці спусцімся спачатку на гадзінку ўніз? Мне здаецца, будзе лепш, калі мы яшчэ спусцімся. Добра, так будзе лепш. На бесшумным ліфце мы з'ехалі ўніз і селі за маленькі столік у холе. Праз хвіліну да нас падышла Хельга Гутман з сябрамі. Яны селі за наш столік. Хельга была ўзбуджана і крыху ненатуральна вясёлая, але я быў рады, што яна была з намі і што ў Пат ужо з'явілася некалькі знаёмых. Заўсёды цяжка перажыць першы дзень. Праз тыдзень я вярнуўся.
Ад вакзалу пайшоў адразу ў майстэрню. Калі я прыйшоў, ужо сцямнела, яшчэ ішоў дождж, і мне здалося, што мінуў год, як я адвёз Пат. Кёстер і Ленц сядзелі ў канторы. Ты прыйшоў самы час, сказаў Готфрид. А што здарылася? Дай яму аддыхнуць, аддыхнуць чалавеку з дарогі, сказаў Кёстер. Я сеў. Як справы ў Пат? Добра, наколькі можа быць добра, але скажыце мне, што тут здарылася? Гаворка пайшла пра машыну, якую мы забралі пасля аварыі. Мы яе адрамантавалі, вярнулі тыдні 2 назад, і вось Кёстер учора пайшоў па плату. Але гаспадар машыны за гэты час збанкрутаваў. Машына прадаецца з аўкцыёну разам з усёй маёмасцю. Нічого страшного, мы маем справу толькі са страхавой кампаніяй. І мы так думалі. Але машына не застрахавана. Д'ябал! Неужо праўда, Ота? Кёстер кіўнуў. Толькі сёння даведаўся. Мы цацкаліся з гэтым братам, як сёстры міласэрнасці, яшчэ пабіліся за гэтую ламачыну. А 4000 марак вылецелі на ветер. Хто б мог прадбачыць? Ленц засмяяўся. Якая дурасць! Што ж будзем рабіць, Ота? Я заявіў пратэст распарадчыку аўкцыёну. Але баюся, што карысці з гэтага будзе няшмат, сказаў Готфрид. Фінансавае ўпраўленне і так злуецца на нас за падаткі. Магчыма, згадзіўся Кёстер. Ленц падняўся. Раўнавага і добрая вытрымка ў цяжкіх сітуацыях упрыгожваюць салдата. Ён падышоў да шафы, узяў бутэльку каньяку. Выпіўшы такого каньяку, мы можам праявіць нават гераізм. Калі не памыляюся, гэта апошняя бутэлька добрага каньяку. Гераізм, хлапец, патрэбны толькі ў цяжкія часіны. А мы жывём у часы адчаю. Тут адзіна прыстойныя паводзіны гумар. Ён выпіў сваю чарку. Добра. А цяпер я сядлаю нашага старога расінанта, каб зарабіць якую дробязь. Ён пайшоў праз змарочны двор і выехаў на таксі. Мы з Кёстерам яшчэ крыху пасядзелі. Не шанцуе, Ота. Нам заклята не шанцуе ў апошні час. Я прывык не задумвацца больш, чым трэба. І гэтага хапае. Як там у санаторыі? Каб не хвароба, то там рай, снег і сонца. Ён падняў галаву. Снег і сонца. Гучыць крыху нязвыкла, праўда? Праўда, вельмі нязвыкла, там усё нязвыкла. Ён зірнуў на мяне. Што робіш сёння ўвечары? Я паціснуў плячыма. Трэба спачатку занесці чамадан дадому. Мне на гадзіну трэба адлучыцца. Ты потым прыйдзеш у бар? Абавязкова, што мне яшчэ рабіць? Я забраў на вакзале чамадан, занёс яго дадому, адчыніў дзверы ціха. У мяне не было жадання размаўляць ні з кім. Мне ўдалося прашмыгнуць, не трапіўшы ў лапы фрау Залеўскі. Хвілінку я пасядзеў у сваім пакоі. На стале ляжалі пісьма і газеты. У канвертах былі толькі праспекты. Мне ніхто не пісаў. Цяпер мне будуць пісаць.
Неўзабаве ўстаў, умыўся, пераадзеўся. Чамадан я не распакоўваў. Вырашыў пакінуць сабе нейкі занятак пасля вяртання. Я не пайшоў у пакой, пад хоць і ведаў, што там ніхто не жыве. Ціхенька пракраўся праз калідор і, выбраўшыся на вуліцу, з палёгкай уздыхнуў. Я накіраваўся ў кафэ «Інтэрнацыяналь» перакусіць. Афіцыянт Лоіс вітаў мяне на парозе. Зноў да нас? Да вас. Урэшце, заўжды вяртаюся на старое месца. Роза і астатнія дзяўчаты сядзелі вакол вялікага стола. Сабраліся амаль усе. Гэта быў час паміж першым і другім выхадам. «Бог мой, Роберт!» — сказала Роза. «Рэдкі госць. Не пытайся ў мяне ні пра што. Галоўнае, што я вярнуўся». «Незразумела. Цяпер будзеш прыходзіць часцей?» «Магчыма». «Не бяры блізка да сэрца, ўсё праходзіць». «Згодны. Это самая вялікая праўда на свеце». «Вядома, Лілі таксама ёсць што расказаць пра гэта». «Лілі? Толькі цяпер я заўважыў яе каля Розы. Што ты тут робіш? Ты ж выйшла замуж, павінна сядзець дома ў сваім магазине водаправоднай арматуры?» Лілі не адказала. «Магазин, — сказала Роза кпліва, — пакуль былі грошы, ўсё ішло гладка. Лілі, Лілічка, ніхто пра мінулае не ўспамінаў». Роўна паўгода працягваўся рай. Як толькі яна аддала апошні пфеніх, дык шаноўны пан, які стаў панам праз яе грошы, адразу адмовіўся ад жонкі былой прастытуткі. Яна цяжка дыхала. Канечне, раптам заявіў, што нічога не ведаў. Быў бязмерна здзіўлены. Няўжо яе такое мінулае? Так здзівіўся, што падаў на развод. Але ж грошыкі не вернеш. Колькі? 4000 марак. Не дробязь. Як ты думаеш, колькі мерзотнікаў трэба прыняць для гэтага ў пасцелі? 4000 марак. Зноў 4000. Сёння сума як начараваная. Роза зірнула на мяне, не разумеючы. Сыграй лепш што-небудзь, змяні настрой. Добра, раз мы зноў сабраліся разам. Я сеў да піяніна, сыграў некалькі модных мелодый. Я іграў і думаў, што упад хопіць грошай на санаторый толькі да канца студзеня, і што мне варта было б зарабляць больш. Я механічна барабаніў па клавішах і бачыў, як захоплена слухала Роза, седзячы на канапцы, а побач быў бледны, закамянелы ад жудаснага адчаю твар Лілі, больш халодны і безжыццёвы, чым у нябожчыка. З задумення мяне вывеў крык. Роза падхапілася, ачнуўшыся ад забыцця. Яна стаяла за сталом, вырачыўшы вочы, са збітым на бакір капелюшом. Яна не заўважала, што кава паволі цячэ з перакуленага кубачка па стале ў і адкрытую сумачку. Артур, няўжо ты? Я перастаў іграць. У кафе ўвайшоў хударлявы развязны чалавек у капелюшы, збітым на патыліцу. У яго быў жоўты нездаровы колер твару, вялікі нос і маленькая, падобная да яйца галава. Артур, ты? Ну а хто яшчэ?
прабурчаў Артур. Боже мой, адкуль ты взяўся? Адкуль я мог узяцца? З вуліцы праз дзверы. Хаця Артур вярнуўся пасля працяглага расстання, ён быў не вельмі ветлівы. Я з цікаўнасцю назіраў за ім. Вось ён. Легендарны ідэал Розы, бацька яе дзіцяці. Здавалася, ён толькі што выйшаў з турмы. Я не мог знайсці ў ім нічого такога, за што Роза магла яго так палымяна любіць. Магчыма, у тым і сакрэт. Дзіўна, чым спакушаюцца гэтыя цвёрдыя, як алмаз, знаўцы мужчын. Артур, нічога не пытаючыся, взяў поўны куфаль піва, які стаяў на стале каля Розы, выпіў. Адамаў яблык на яго тонкай жылістай шыі хадзіў пры гэтым уверх-уніз, нібы ліфт. Роза глядзела на яго, вочы яе гарэлі. Вып'еш яшчэ? — спытала яна. Вядома, але вялікі куфаль. Алоіз? Ён хоча піва. Бачу, абыякова, заявіў Алоіз і наліў піва. А дзіцятка, Артур, ты яшчэ не бачыў маленькай Эльвіры. Слухай! Артур упершыню ажывіўся. Нібы абараняючыся, ён прыклаў руку да грудзей. Пра гэта мне не балбачы. Мяне гэта не датычыць. Я ж хацеў, каб ты пазбавілася байструка. І так бы яно і было, каб я не... Ён змрочна задумаўся. А цяпер і на дзіця трэба грошы. Нічого страшнага, Артур, а потым это ж дзяўчынка. Таксама каштуе грошай. Артур заліў глотку другі куфаль. Магчыма, знойдзецца дурная, багатая баба, якая ўдачарыць дзіця. За прыстойную плату, вядома. Адзінае выйсце. Он схапянуўся. Ёсць грошы? Роза паслужліва взяла сумачку, заляпаную кавай. Толькі 5 марак, Артур. Я ж і не спадзявалася, што ты прыйдзеш, дома ёсць яшчэ. Артур, як які паша, абыякова сыпануў серабро ў кішэню жылеткі. Праціраючы задніцай крэсла, не заробіш нічога. Незадаволена сказаў ён. Ужо іду, Артур, але цяпер няма чаго лавіць. Час вячэры. Хто стараецца, то і мае, заявіў Артур. Ужо іду. Ну? Артур дакрануўся да капелюша. Заскочу зноў каля 12. Развінчанай хадой ён пайшоў да дзвярэй, Роза праводзіла яго шчаслівым позіркам, ён не азірнуўся і не зачыніў за сабой дзвярэй. Верблюд! Вылаяўся Алоіз і зачыніў дзверы. Роза горда глянула на нас. Ці ж не маладзец? Цвёрды, як крэмень. І дзе ён прападаў столькі часу? Бачна па колеры скуры, адказала Валі. У турме. Герой. Ты яго не ведаеш, як аблупленага. Табе гэтага не зразумець, Роза ўстала. Ён сапраўдны мужчына. Не якісьці смаркач. Ну, я пайшла. Прывітанне, дзеткі. Памаладзелая і акрыленая. Яна пайшла, круцячы сцёгнамі. Цяпер зноў паявіўся чалавек, якому яна будзе здаваць грошы на прапой, а потым ён яе за гэта адлупцуе. Яна была шчаслівая. Праз паўгадзінкі пайшлі астатнія, толькі Лілі засталася сядзець, твар яе закамянеў.
Я яшчэ крыху пабарабаніў на піяніна, потым з'еў бутерброд і таксама пайшоў. Было цяжка доўга заставацца сам-насам з Лілі. Я павольна ішоў па мокрых цёмных вуліцах. Каля могілак выстраіўся атрад арміі выратавання. У суправаджэнні трупы трамбонаў яны спявалі пра нябесны Іерусалім. Я спыніўся. Раптам з'явілася пачуццё, што мне не вытрываць аднаму без пад. Я ўтаропіўся на бляклыя магільныя пліты, сказаў сабе, што год назад я быў куды больш адзінокі, што ў той час я быў увогуле незнаёмы з пад. А цяпер яна была, хоць і не са мной. Але нічога не дапамагала. Настрой мой раптам зусім сапсаваўся. Я адчуў сябе бездапаможным. Нарэшце я вярнуўся ў свой пакой, каб паглядзець, ці няма ад яе пісьма. Это не мела сэнсу, бо пісьма не магло быць і не было, але я ўсё роўна падняўся ў пакой. Выходзячы, я каля дзвярэй сустрэў Арлова. Пад яго расшпіленым паліто быў бачны смокінг. Ён адпраўляўся ў гатэль на працу. Ён там танцаваў. Я спытаў яго, ці не чуў ён што пра фрау Хосе? Не. Яна яшчэ не вярталася і паліцыю не заявілася. Было б лепш, каб яна ўжо не вярнулася. Мы разам ішлі па вуліцы, на рагу стаяла грузавая машына з мяшкамі і вугалем. Шафёр падняў капот, корпаўся ў маторы. Потым ён уладкаваўся на сваё сядзенне. Калі мы праходзілі каля машыны, ён завёў мотор і даў газ на халастых абаротах. Арлоў здрыгнуў. Я зірнуў на яго, ён збялеў. Вам не здаровіцца? Ён усміхнуўся збялелымі вуснамі, пахітаў галавой. Не. Але я часам пужаюся, калі нечакана чую такі гук. Калі ў Расіі расстрэльвалі майго бацьку, на вуліцы таксама завялі мотор грузавіка, каб заглушыць выстрелы. Але мы іх все роўна чулі. Ён зноў усміхнуўся, быццам просячы прабачэння. З маці доўга не важдаліся, яе расстралялі раненька ў падвале. Нам з братам ноччу ўдалося ўцячы, былі яшчэ каштоўнасці. Але мой брат замёрз па дарозе. За што расстралялі вашых бацькоў? Мой бацька да вайны камандаваў казацкім палком, які ўдзельнічаў у падаўленні паўстання. Ён ведаў, што яго чакае. Ён лічыў гэта, так бы мовіць, у парадку рэчаў. Мая маці так не лічыла. А вы? Ён зрабіў змораны адмоўны жэст. З таго часу так шмат было ўсяго. Тым-то і справа было больш, чым месціцца ў галаве. Мы падышлі да гатэля, дзе ён працаваў, з Б'юіка ў гэты час выйшла дама і з радасным воклічам кінулася да яго. Это была даволі поўная, элегантная блондинка гадоў 40. Пад яе прывялым бяздумным твары было відаць, што яна не зведала ні турбот, ні гора. Прабачце, сказаў Арлоў, амаль не глянуўшы ў мой бок. Справы. Ён пакланіўся блондинцы і пацалаваў ёй руку. У бары былі ўжо Валянцін, Кёстер і Фердынанд Грау. Ленц прыйшоў крыху пазней.
Я сеў за іх столік і заказаў паўбутэлькі рому. Я ўсё яшчэ адчуваў сябе вельмі дрэнна. Фердынанд, шырокі, масіўны, сядзеў у кутку. У яго былі запалыя шчокі і ясныя блакітныя вочы. Ён ужо выпіў. Ну, малыш Робі, ён ляпнуў мяне па плячы. Што з табой здарылася? Нічога, Фердынанд, і гэта дрэнна. Хвілінку ён узіраўся ў мяне. Нічога? Нічога? Ха, это шмат, нічога, гэта люстэрка, праз якое пазнаеш свет. Браво! Крыкнуў Ленц. Надзвычай арыгінальна, Фердынанд. Супакойся, Готфрід. Фердынанд павярнуўся да яго магутнай галавой. Такія рамантыкі, як ты, толькі патэтычныя конікі, што скачуць па краі жыцця. Яны разумеюць яго няправільна, і ўсё для іх сенсацыя. Што ты ведаеш пра нічога, ты, легкавагавая істота? Ведаю тое-сёе, і гэтага дастаткова, каб любіць сваю вагу, заявіў Ленц. Прыстойныя людзі паважаюць нічога, Фердынанд. Яны не корпаюцца ў ім, як краты. Граў утаропіўся ў яго. Будь здароў, сказаў Готфрід. Будь здароў, корак. Яны выпілі да дна. Хацеў бы я быць коркам. Я таксама выпіў сваю чарку, каб што не зробіш, все атрымлівалася як трэба. Хоць бы ненадоўга, хоць бы нядоўга. Здрада! Фердынанд так гоцнуўся на крэсле, што яна затрашчала. Хочаш стаць дэзерцірам? Здрадзіць нашаму братэрству? Не. Я не хочу здраджваць, але мне хочацца, каб у нас нічога не крышылася. Фердынанд нахіліўся да мяне, яго вялізны дзікаваты твар перасмыкнуўся. Ты, член аднаго ордэна, брат, ордэна няўдалых, няўмелых, з іх безмэтнымі жаданнямі, з іх сумам, што не прыносіць карысці, з каханнем без будучыні, з адчаем, што не мае сэнсу. Ён усміхнуўся. Ты з таго братэрства, члены якога лепш загінуць, чым зробяць кар'еру. Лепш прайграюць жыццё, пусцяць яго на вецер, згубяць, чым забрудзяць, альбо забудуць недасягальны вобраз. Той вобраз, брат, які яны носяць у сэрцы, які непагасна гарыць у гадзінах, днях, начах, дзе нічога няма, акрамя аднаго голага жыцця і голай смерці. Ён падняў чарку, звяртаючыся да Фрэда за стойкай. Дай мне выпіць. Фрэд прынёс бутэльку. Завесці яшчэ патэфон? Спытаў ён. Не трэба, сказаў Ленц. Выкінь свой патэфон і прынясі большыя чаркі. А потым выключы палову святла, пастаў на стол некалькі бутэлек і знікне ў сваім кабінеце.
Фред кіўнуў галавой, выключыў верхняе святло, засталіся гарэць толькі лямпачкі пад пергаментнымі абажурамі са старых геаграфічных карт. Ленц наліў у шклянкі. «Будьце здоровы, дзеці, вып'ем за тое, што жывыя, за тое, што дыхаем, за тое, што мы так моцна адчуваем жыццё, што нават не ведаем, што з ім рабіць». «Сапраўды?» — сказаў Фердынанд. «Толькі няшчасны ведае, што такое шчасце. Шчаслівы, як манекен. Ён толькі дэманструе шчасце жыцця. Ён ім не валодае. Святло не свеціць на святле. Яно свеціць у змроку. За змрок, хто хоць раз перажыў навальніцу, той разумее, што такое электрычны разрад. Да д'ябла навальніцы, няхай будзе благословена наша кароткае жыццё. Любячы яго, мы не закладём яго пад працэнты. Мы скарыстаем яго самі. Піце, дзеці. Ёсць зоркі, што свеціць кожную ноч. Хоць яны пагаслі ўжо 10 000 светлавых гадоў назад. Піце, пакуль ёсць час. Няхай жыве няшчасце, няхай жыве змрок. Ром стукнуў мне ў галаву. Я ціха ўстаў, пайшоў да Фрэда ў кабінет. Ён спаў. Я разбудзіў яго і папрасіў заказаць тэлефонную размову з санаторыем. «Пачакайце», — сказаў ён, — «у гэты час хутка даюць». Праз 5 хвілін тэлефон зазваніў. «Я хочу поговорить с фройлен Хольман», — сказаў я. «Хвілінку, я звяжу вас с дежурной». Мне отказала старшая сестра. «Фройлен Хольман ужо спіць. У яе пакоі няма тэлефона? Вы не можете разбудить яе?» Голас павагаўся. «Не. Сёння ёй ужо нельга ўставаць». «Штось ці здарылася?» «Нічога, толькі ў гэтыя дні ёй трэба паляжаць». «Сапраўды нічога не здарылася?» Не, спачатку заўсёды так. Яна павінна паляжаць у пасцелі і адаптавацца». Я павесіў трубку. «Запозна?» — спытаў Фред. Што ты маеш на ўвазе?» Ён паказаў на свой гадзіннік. Ужо 12-я гадзіна. «О, сапраўды, не трэба было званіць». Я вярнуўся і выпіў яшчэ. У 2 гадзіны мы сабраліся ісці. Ленц завёз на таксі Валентина і Фердынанда дамоў. «Пайшлі», — сказаў мне Кёстер. Ён завёў Карла. «Я магу прайсці некалькі крокаў пехатой, Ота». Ён глянуў на мяне. «Мы выедем за горад». «Добра». Я сеў у машину. «Садзіся за руль», — сказаў Кёстер. «Глупства, Ота. Я не могу кіраваць, я п'яны». «Кіруй на мою адказнасць». «Пабачыш». Я сеў за руль. Мотор зароў, руль задрыжаў у маіх руках.
матляючыся, проляталі вуліцы мімо, дамы хісталіся, ліхтары моклі пад дажджом. Не атрымліваецца, Ота, я дзесьці урэжуся, цісні. Я зірнуў на яго. Твар быў светлы, напружана спакойны. Я сціснуў зубы, прыжмурыўся. Паволі дарога стала бачыцца выразна. Куды, Ота? Наперад, за горад. Мы даехалі да ўскраіны, выскачылі на шашу, уключы фары. Светла-шэрая бетонка блішчала, дождж быў ужо невялікі, але кроплі білі мне ў твар, як градзіны. Вецер налятаў рэзкімі парывамі, хмары плылі нізка над самым лесам, яны віселі шматамі, а паміж імі свяцілася серабро. Туман спаў з маіх вачэй, шум мотора праз рукі перадаваўся ва ўсё цела. Я адчуваў машыну і яе сілу. Выхлопы ў цыліндрах праганялі тупую анямеласць маёй галавы, поршні нібы пампавалі маю кроў. Я паддаў газу. Машына ляцела па шашы. Хутчэй, загадаў Кёстер. Шыны засвісталі. Дрэвы, тэлеграфныя слупы з гудам проляталі мімо, прамільгнула нейкая вёска, я канчаткова працверазеў. Больш газу! Адсюль трымаю машыну, дарога мокрая, убачыш. Перад паваротамі пераключай на трэцюю хуткасць, не збаўляючы газу. Мотор зароў, паветра ударыла мне ў твар, я прыгнуўся за ветравым шчытком і раптам праваліўся ў гул мотора. Тело злілося з машынай у адзіным напружанні, у з'яднанай высокай вібрацыі. Я адчуваў колы пад нагамі, я адчуваў зямлю, шашу, хуткасць. Адным штуршком нешта раптам стала на месца. Ноч раўла і свістала. Яна выбіла з мяне ўсё. Вусны сціснуліся. Рукі зрабіліся, як абцугі. Я ператварыўся ў шалёную язду да беспрытомнасці, абыякавы і безмежна ўважлівы. На павароце зад машыны занесла, я некалькі разоў і рвануў руль у адваротным напрамку і зноў даў газу. На нейкі момант машына завісла, як паветраны шар, потым зноў набыла ўстойліваць. Добра, сказаў Кёстер, трапілі на мокрае лісце. Я адчуў цеплыню палёгкі, якая заўсёды прыходзіць пасля небяспекі. Кёстер кіўнуў. Такая д'ябальшчына здараецца восенню на паваротах у лесе. Даць закурыць? Давай. Мы спыніліся і закурылі. О, цяпер можна вяртацца. Мы прыехалі ў горад, я выйшаў з машыны. Добра, што мы пакаталіся, Ота. Всё прайшло. Наступны раз я тебе пакажу яшчэ адзін спосаб упісвацца ў паварот. Паварот з адначасовым тармажэннем. Але гэта робіцца толькі на сухой дарозе. Цудоўна, Ота. Добранач. Добранач, Робі. Карл імкліва знік, я пайшоў у дом. Я вельмі замарыўся, але супакоіўся. Сум прайшоў. У пачатку лістапада мы прадалі Citroen. Грошай хапіла, каб яшчэ нейкі час трымаць майстэрню, але наша становішча з кожным тыднем пагаршалася. Людзі на зіму ставілі машыны ў гаражы, каб зэканоміць на бензіне і падатках. Рамонт перападаў нам усё радзей.
Праўда, мы так-сяк перабіваліся заробкамі на таксі, але грошай не хапала. Таму я вельмі ўзрадаваўся, калі гаспадар інтэрнацыяналя прапанаваў мне са снежня пачаць зноў іграць у яго вечарамі на піяніна. Яму ў апошні час пашанцавала. Саюз жывёла-прамыслоўцаў праводзіў свае штотыднёвыя сустрэчы у адным з задніх пакояў інтэрнацыяналя. Іх прыклад пераняў саюз гандляроў коньмі, а потым, нарэшце, таварыства па крэмацыі ў імя агульнаграмадскай карысці. Такім чынам я мог пакінуць таксі Ленцу і Кёстеру, а мне і так добра было. Я часта і без таго не ведаў, як мне забавіць вечар. Пат пісала рэгулярна. Я чакаў яе пісьмы, але не мог уявіць сабе, як яна жыве. І часам у змрочныя гразкія снежаньскія дні, калі нават аполудні не было па-сапраўднаму светла, мне здавалася, што я ўжо даўно страціў яе, што ўсяму канец. Здавалася, што з дня яе ад'езду прайшло бясконца шмат часу, і я не мог уявіць сабе, што яна вернецца. Потым надыходзілі вечары, напоўненыя цяжкой, дзікай журбой, калі нічога не дапамагала. Заставалася толькі сядзець і піць да раніцы з прастытуткамі і гандлярамі скацінай. Гаспадар інтэрнацыяналя атрымаў дазвол не зачыняць кафэ на куццю. Халасцякі ўсялякіх таварыстваў адзначалі вялікае свята. Старшыня саюза гандляроў жывёлай, свінагандляр Стэфан Грыгаляйт, ахвяраваў на свята 2 малочных парасят і некалькі кумпякоў. Грыгаляйт, добрая душа, уже 2 гады быў удавец, яму захацелася правесці калядны вечар у кампаніі. Гаспадар прыдбаў ёлку вышынёй у 4 метры, якую паставілі побач са стойкай. Роза, аўтарытэт па стварэнні утульнай, даверлівай атмасферы, взялася ўпрыгожваць ёлку. Ёй дапамагалі Марыон і Кікі, які ў адпаведнасці са сваімі схільнасцямі таксама меў адчуванне прыгожага. Гэтыя трое пачалі сваю працу аполудні. Яны навешвалі процьму стракатых шароў, свечак, бліскучай паперы. Дрэва ўрэшце выглядала шыкоўна. У знак асаблівай павагі да Грыгаляйта яны павесілі яшчэ шмат ружовых цвінак з марцыпанам. Паполудні я прылёг на гадзінку-другую паспаць. Калі я прачнуўся, было цёмна, я не адразу ачомаўся, каб зразумець, вечар цяпер ці раніца. Штосьці мне прыснілася, але я не мог прыпомніць, што. Быццам я быў недзе далёка, і, здавалася, пачуў, як за мной шумам зачыніліся чорныя дзверы. Потым пачуў, што нехта стукае. Хто там? Я, пан Локамп. Я пазнаў голас фрау Залеўскі. Заходзьце, дзверы адчынены. Клямка забразгала, і ў дзвярах я ўбачыў фрау Залеўскі, асветленую жоўтым святлом з калідора. Фрау Хосе з'явілася. Хадзем, я не магу ёй сказаць. Я не паварухнуўся, мне трэба было зарыентавацца. Пашліце яе ў паліцыю. Пан Локамп. Фрау Залеўскі ўзмахнула рукамі. Больш нікога няма. Вы мусіце дапамагчы мне. Вы ж хрысціянін.
У чатырохкутніку дзвярэй яна была як чорны цень, які танцуе. Перастаньце. Зараз іду. Я выйшаў. Фрау Залеўскі чакала мяне ў калідоры. Яна ўжо што-небудзь ведае. Яна пахітала галавой, прыціснула хусцінку да вуснаў. А дзе яна? У былым сваім пакоі. Каля дзвярэй кухні стаяла Фрыда, узмакрэлая ад хвалявання. На ёй капелюш са страусінавымі пёрамі і брошка з брыльянтамі. Сачыце, каб гэта ідыётка не падслухоўвала, сказаў я фрау Залеўскі, увайшоў у пакой. Фрау Хасе стаяла каля акна. Калі я ўвайшоў, яна імкліва павярнулася. Відавочна, яна чакала кагосьці іншага. Я паводзіў сябе як дурань. Мой першы позірк мімаволі быў скіраваны на капелюш і брошку. Фрыда мела рацыю. Капелюш быў шыкоўны. Брошка больш сціплая. Кабета прыбралася, быццам жадаючы паказаць камусьці, як добра ёй жывецца. Увогуле яна глядзелася нядрэнна, ва ўсякім разе лепш, чым раней. Хасе, мусіць, працуе на куццю? Спытала яна. Не, дзе ж ён? У водпуску? Яна падышла да мяне, круцячы сцёгнамі. У нос мне ударыў пах парфумы. А што вам трэба ад яго? Упарадкаваць свае справы, разлічыцца? Урэшце мне належыць мая доля. Не турбуйцеся. Цяпер вам належыць усё. Яна ўтаропілася на мяне. Ён памёр. Лепш было б сказаць неяк інакш, не так паспешліва падрыхтаваўшы, але я не ведаў, як пачаць. Акрамя таго, моя галава была яшчэ пустая пасля сну. Пасля такога сну, прачнуўшыся, можна пакончыць жыццё самагубствам. Фрау Хасе стаяла пасярэдзіне пакоя. І, як не дзіўна, ў той момант, калі я і гаварыў, я вельмі яскрава бачыў, што яна, калі будзе падаць, ні аб што не ўдарыцца. Это было неверагодна, але я сапраўды больш нічога не бачыў і ні пра што не думаў. Але яна не ўпала. Яна трымалася на нагах і пазірала на мяне. Так. Толькі пёры на яе страусіным капелюшы ўздрыгвалі. І раптам я не заўважыў, як гэта адбылося. На маіх вачах гэтая расфранчаная, напарфумленая кабета пачала старэць. Здавалася, што час, нібы навальнічны лівень, зваліўся на яе, і кожная секунда была роўная году. Напружана знікла, урачыстасць згасла, твар азыс. Зморшчыны напаўзлі на яго, як чарвякі, і калі яна потым, няўпэўнена мацаючы рукамі, ухапілася за спінку крэсла і села, нібы баючыся нешта разбіць, перада мной была іншая жанчына, змораная, надломаная, старая. Што ў яго было? Ён памёр раптоўна. Яна не слухала, яна ўзіралася на свае рукі. Што я цяпер буду рабіць? Што мне цяпер рабіць? Я крыху пачакаў і адчуваў сябе агідна. Нехта ж ёсць у вас, да каго вы можаце пайсці, вам лепш тут не заставацца. Ды вы і не хацелі заставацца тут. Цяпер усё змянілася. Што ж мне цяпер рабіць? У вас жа, напэўна, нехта ёсць, хто чакае вас.
Пойдзіце да яго, абмяркуйце ўсё з ім, а потым пасля каляд схадзіце ў паліцыю. Там усе дакументы і банкаўскія чэкі таксама. Вам трэба з'явіцца туды, тады вы зможаце атрымаць грошы. Грошы. Грош. Якія грошы? Даволі шмат. 1200 марак прыблізна. Яна зняла галаву. Раптам у яе вачах бліснула вар'яцтва. Не! Это неправда. Я не адказаў. Скажыце, што гэта неправда. Магчыма, гэта неправда, але магчыма, што ён патаемна адкладваў на чорны дзень. Яна ўстала. Яна раптам зусім змянілась. Яе рухі сталі аўтаматычнымі. Яна наблізіла свой твар да майго. Так, гэта правда. Я адчуваю, што гэта правда. Ой, нягоднік, прымушае мяне пайсці на такое. І ну табе, а? Але я возьму іх і выкіну ўсё у адзін вечар, просто на вуліцу, каб нічога ад іх не засталося. Нічога, нічога. Я маўчаў, з мяне хапіла. Пачатак яна перажыла, яна ведала, што Хасе не жывы, а з астатнім няхай спраўляецца сама. Магчыма, яна яшчэ раз скаланецца, калі даведаецца, што ён павесіўся, але гэта яе справа. Вярнуць ёй Хасе немагчыма. Цяпер яна плакала. Яна залівалася слязьмі, яна галасіла тоненькім жалобным голасам, як дзіця. Это цягнулася даволі доўга. Я шмат заплаціў бы за магчымасць закурыць. Я не мог трываць чужыя слёзы. Нарэшце яна перастала, выцерла твар, механічна дастала пудраніцу і пачала пудрыцца без люстэрка. Потым зноў схавала срэбную пудраніцу, але забылася закрыць сумачку. Я нічога больш не ведаю. Я больш нічога не ведаю. Ён мусіць быў добры чалавек. Так, ён быў добры. Я сказаў ёй яшчэ адрас паліцэйскага участка, і што сёння ён ужо зачынены. Мне здавалася, што ёй лепш не ісці туды адразу. На сёння дастаткова. Калі яна выйшла, са свайго салона паказалася фрау Залеўскі. Няўжо тут, акрамя мяне, ніводнай жывой душы? Толькі пан Георгі. Дык што яна сказала? Нічога. Тым лепш? Як паглядзець? Бывае, што не лепей. У мяне няма спачування ёй, заявіла фрау Залеўскі. Ні кропелькі. Спачуванне самая бескарысная рэч на свеце. Это адваротны бок зларадства, каб вы ведалі. Колькі зараз часу? Без чвэрці 7. Я хачу у 7 гадзін пагаварыць па тэлефоне з фройлен Хольман, але без сведак можна? Нікога няма, акрамя пана Георгі. Фрыду я ўжо адаслала. Калі хочаце, можаце сесці ў кухні, проваду хопіць. Добра. Я пастукаў у дзверы да Георгі. Я ўжо даўно у яго не быў. Ён сядзеў за пісьмовым сталом. Выгляд у яго быў вельмі дрэнны. Вакол яго ляжалі кучы парваных папер. Добры дзень, Георгі. Чым тут займаешся?
інвентарызацыяй. Добры занятак на куццю. Я нахіліўся, узяў шматок паперы, гэта былі канспекты з хімічнымі формуламі. Навошта? Больш не мае сэнсу, Робі. Ён амаль свяціўся ўвесь. Вушы здаваліся васковымі. Што ты сёння еў? Ён адмахнуўся. Все роўна справа не ў гэтым, не ў ежы. Але я просто не магу больш. Трэба кідаць. Няўжо так дрэнна? Дрэнна. Георгий, зірні на мяне. Няўжо ты думаеш, што я не хацеў таксама быць чалавекам, а не піяністам у гэтым бардаку кафе «Інтэрнацыяналь»? Ён сціскаў і расціскаў кулакі. Я ведаю, Робі, але мне ад гэтага не лягчэй. Для мяне, акрамя вучобы, нічога не існавала. Цяпер я убачыў, што няма сэнсу. Нічога не мае сэнсу. Дарэчы, навошта чалавек жыве? Я не стрымаўся, каб не засмяяцца, хоць і не дарэчы. Такі ён быў варты жалю, так горка яму было. Вось лік! Думаю, што зрабіў адкрыццё. Няўжо табе здаецца, што толькі ты гэткі вялікі мудрэц? Вядома, сэнсу няма. І жывуць людзі не дзеля нейкай мэты. Аднак не ўсё так проста. Апранайся, пайшлі. Пойдзеш са мной у «Інтэрнацыяналь». Адсвяткуем. Ты стаў мужчынам. Дагэтуль ты быў школьнік. Праз паўгадзіны я зайду па цябе. Не. Ён зусім скіс. Зайду. Ты зробіш мне ласку. Мне сёння не хочацца быць аднаму. Ён, вагаючыся, зірнуў на мяне. Ну, добра. Зрэшты, ўсё роўна. Вось бачыш, для пачатку нядрэнны дэвіз. У 7 гадзін я заказаў тэлефонную размову спад. З гэтага часу плата зніжалася напалову, і я мог пагаварыць у 2 разы даўжэй. Я сеў на стол у прыхожай і пачаў чакаць. Ісці ў кухню мне не хацелася. Там стаяў пах зялёных бабоў, і я не хацеў, каб ён неяк звязваўся спад, нават у час тэлефоннай размовы. Праз чвэрць гадзіны далі санаторый. Пат ужо была каля тэлефона. Пачуўшы так блізка і цёплы, прыглушаны крыху няўпэўнены голас, я так расхваляваўся, што амаль не мог вымавіць слова. Гэта былі нейкія дрыжыкі, бурлення крыві, ад якога не было ніякага ратунку. Божа мой, Пат, няўжо гэта ты? Яна засмяялася. Дзе ты? Робі, у канторы? Не, я сяджу ў фрау Залеўскай на стале. Як пажываеш? Добра, мілы, ты ўстала? Так. Я сяджу ў сваім пакоі на падаконніку ў белым халаце. На дварэ ідзе снег. Я раптам выразна ўбачыў яе перад сабой. Убачыў, як кружацца сняжынкі. Убачыў яе невялікую цёмнавалосую галаву, крыху апушчаныя плечы, бронзавага колеру скулы. Бронзавага колеру скуру. Божа мой, Пат! Заклятыя грошы! А то я зараз жа сеў бы ў самалёт. І ўжо сёння быў бы каля цябе.
Ах, мілы, яна замоўкла. Я ўслухоўваўся ў ціхі трэск і гул у трубцы. Дзе ты, пат? Тут, Робі. Але ты не павінен так гаварыць. У мяне аж галава закруцілася. І я са сваёй нічога зрабіць не магу. Раскажы мне, што ты там робіш? Яна пачала гаварыць, але скора я ўжо не слухаў, што яна казала, я слухаў толькі яе голас. І пакуль сядзеў у цёмным кутку паміж галавой дзіка і кухняй з пахам зялёных бабоў, мне здавалося, што дзверы адчыняюцца і праз іх заплывае хваля цеплыні і бляску. Ласкавая і стракатая, напоўненая марамі, смуткам і маладосцю. Я упёр ногі ў стол, прыціснуў даланю да шчакі, я глядзеў на галаву дзіка і на адчыненыя дзверы ў кухню, але не мог справіцца з сабой. Раптам з'явілася лета, ветер, вечар над жытнёвым полем і зялёнае святло лясных сцежак. Голас змоўк. Я задыхаўся. Як цудоўна размаўляць з табой, пат. А што ты робіш сёння вечарам? Сёння вечарам невялічкае свята. Пачатак у 8 гадзін. Я зараз адзяваюся. А што ты адзенеш? Срабрыстую сукенку? Яе, Робі. Срабрыстую сукенку, в якой я была, калі ты нёс мяне па калідоры. А з кім ты пойдзеш? Ні з кім. Это ж тут у санаторыі, унізе, у зале, тут усе ведаюць адзін аднаго. Табе, відаць, цяжка будзе застацца вернай мне в срабрыстай сукенцы. Яна засмяялася. Не цяжка. Яна ж напамінае. І мне таксама. Я бачыў, якое ўражанне робіць сукенка. Але мне не так і хочацца ведаць. Можаш здрадзіць мне, толькі каб я не ведаў. Потым, калі ты вернешся, для цябе гэта будзе як сон, які прамільгнуў, забыты. Ах, Робі, я не магу здрадзіць табе. Я занадта шмат думаю пра цябе. Ты не ведаеш, што за жыццё тут наверсе, бліскучая прыгожая турма, стараешся забавіцца нечым. Вось і ўсё. Калі я думаю пра твой пакой, то часам не ведаю, што мне рабіць. Тады я іду на вакзал і гляджу на цягнікі, якія прыбываюць знізу, заходжу ў вагоны ці раблю выгляд, што некага сустракаю. Тады мне здаецца, што так я набліжаюся да цябе. Я закусіў вусны. Я ніколі яшчэ не чуў, каб яна так гаварыла. Яна заўсёды была сарамлівая, яе прыхільнасць выяўлялася хутчэй у жэстах і позірках, чым у словах. Я пастараюся прыехаць да цябе, пат. Праўда, Робі?
Праўда. Магчыма, ў канцы студзеня. Я ведаў, што гэта, напэўна, будзе немагчыма, таму што з лютага трэба будзе плаціць за санаторый. Але я сказаў ёй так, каб падбадзёрыць яе. Потым будзе не цяжка адкласці прыезд, пакуль яна не вернецца. Бывай, Пат. Жадаю табе ўсяго найлепшага. Будь сёння вясёлая. Добра, Робі. Сёння я шчаслівая. Я зайшоў за Георгій, і мы з ім пайшлі ў кафэ «Інтэрнацыяналь». Стары пракураны шынок было не пазнаць. Гарэла калядная ёлка, і цёплае святло адбівалася ва ўсіх бутэльках, шклянках, у нікелі і медзі стойкі. Прастытуткі ў вячэрніх сукенках, увешаныя падробнымі каштоўнасцямі, сядзелі за столікамі, чакаючы. Роўна ў 8 у зале з'явіўся аб'яднаны хор гандляроў жывёлай. Каля дзвярэй яны разбіліся на галасы. Справа першы тэнар, злева другі бас, Стэфан Грыгаляйт, удавец і гандляр з свіннямі, дастаў камертон, даў першую ноту і спеў на 4 галасы пачаўся. Дай паломніку спакой, Божа ў святой начы, і анёльскаю рукой боль сардэчны палягчы. Боль сардэчны палячы. У блакітным моры ярка свецяць зоры, палячу без зморы да цябе душой. Як люба, Роза вытерла слёзы з вачэй. Адгучала другая строфа, гучныя воплескі. Хору падзяку пакланіўся, Стэфан Грыгаляйт выцер спацелы лоб. Бетховен ёсць Бетховен. Ніхто не запярэчыў. Стэфан схаваў хусцінку. А зараз да зброі. Стол быў сервіраваны ў вялікай зале, дзе звычайна збіраліся члены саюза. Пасярэдзіне на срэбных блюдах, якія стаялі на маленькіх спіртоўках, красаваліся 2 парасят, запечаныя да рудаватай скуркі. У лычах у іх былі лімоны, на спінках маленькія запаленыя ёлачкі. Яны ўжо з нічога не дзівіліся. З'явіўся Алоіс у фраку, падарунак гаспадара. Ён прынёс з паўтузіна збаноў з віном і наліў. З ім прыйшоў Потэр з таварыства крэмацыі, які толькі што кіраваў спальваннем нябожчыка. Мір на зямлі ён падаў Розе руку і сеў каля яе. Стэфан Грыгаляйт, які адразу ж запрасіў Георгі да стала, встаў, зрабіў самую кароткую і самую лепшую прамову ў сваім жыцці. Ён падняў куфель з іскрыстым вахольдерам, зірнуў на ўсе бакі ззяючым позіркам і выгукнуў: «На здароўе!» Потым ён сеў, Алоіс прынёс свіныя ножкі, квашаную капусту і бульбу. З'явіўся гаспадар з падносам, на якім стаялі вялікія куфлі залацістага пльзенскага піва. Ён, не спяшаючыся: «Еш, не спяшаючыся, Георгій», — сказаў я. «Твайму страўніку трэба спачатку прывыкнуць да тлустага мяса». «Мне ўвогуле трэба спачатку прывыкнуць», — ён зірнуў на мяне.
Гэта прыйдзе хутка. Толькі не трэба параўноўваць, тады ўсё пойдзе як трэба. Ён кіўнуў галавой і зноў нахіліўся над сваёй талеркай. Раптам на другім канцы стола распачалася сварка. Пачуўся каркаючы голас Потера. Ён хацеў чокнуцца з гандляром цыгарамі Бушам, але той адмовіўся, заявіўшы, што ён не хоча піць, каб пакінуць больш месца ў жываце для ежы. Глупства! Лаяўся Потер. Ну, калі ясі, трэба піць, калі п'еш, нават больш улезе. Лухта! Буркнуў Буш, хударлявы высокі мужчына з плоскім носам і ў рагавых акулярах. Потер аж падскочыў. Лухта? І гэта гаворыш мне ты, тутунёвая сава? Ціха! Крыкнуў Стэфан Грыгаляй. Ніякіх скандалаў на куццю. Ён попрасіў, каб яму расказалі, у чым справа, і прыняў Саламонова рашэнне. Праверыць на практыцы. Перад спрачальнікамі паставілі па некалькі аднолькавых місак з мясам, бульбай і капустай. Порцыі былі вялізныя. Потер мог піць, што хацеў, Буш мусіў есці на сухую. Каб надаць канфлікту вастрыні, Грыгаляйт арганізаваў таталізатар, і на абодвух пачалі ставіць. Потер абставіўся куфлямі з півам, а паміж імі, нібы брыльянты ў каралях, паблісквалі маленькія чаркі з гарэлкай. Заклад быў на яго карысць 3-1. Буш глытаў пражорліва, нізка нахіліўшыся над талеркай. Потер змагаўся ў адкрытай стойцы. Пры кожным глытку ён зласліва гаварыў Бушу: «За здароўе!», на што той адказваў позіркам з нянавісцю. «Мне кепска», — сказаў Георгій. «Пайшлі выйдзем». Я завёў яго ў прыбіральню, а сам сеў у фае пачакаць. Саладжавы пах свечак мяшаўся з пахам хвойных іголак, якія згаралі патрэскваючы. І раптам мне здалося, быццам я пачуў лёгкія любімыя крокі, быццам адчуў цёплае дыханне і ўбачыў перад сабой вочы. Пракляцце, я ўстаў, што са мной робіцца? У той самы момант я пачуў магутны рык. Потер, браво! Алозіус! Перамагла крэмацыя. У заднім пакоі дымелі цыгары, разносілі каньяк. Я ўсё яшчэ сядзеў каля стойкі. Дзяўчаты выйшлі за стола, б нечым энергічна шушукаючыся. Што ў вас там? Для нас таксама ёсць падарункі, адказала Марыён. Ох, во што! Я прыхіліў галаву да стойкі, падумаў, чым цяпер займаецца Пат. Я уявіў сабе залу санаторыя, камін, у якім палае агонь, і Пат за сталом каля акна з Хельгай, Гутман і іншымі людзьмі. Всё было так цудоўна. Часам я думаў, што аднойчы прачнуўся, ўсё былое прайшло, забыта, знікла, няма нічога надзейнага, нават успамінаў. Зазвенеў званок. Дзяўчаты, нібы чародка спалоханых курэй, пабеглі ў більярдную. Там стаяла Роза са званочкам у руцэ. Яна кіўнула, каб і я падышоў. Пад маленькай ёлачкай на більярдным стале стаялі талеркі, накрытыя шаўковай паперай. На кожнай ляжалі скрутачкай з падарункамі і паперкі з надпісамі.
Дзяўчаты вручалі іх адна адной. Роза все падрыхтавала. Падарункі яна атрымала гатовыя ад дзяўчат і расклала іх на талеркі. Дзяўчаты ўсхвалявана залапаталі, спяшаючыся, як дзеці хутчэй паглядзець, што ім дасталося. «А ты не хочаш узяць сваю талерку?» – спытала Роза. «Якую талерку?» «Тваю. Табе ж таксама ёсць падарунак». І сапраўды, маё імя таксама было напісана шыкоўным рандо двума колерамі, чырвоным і чорным. Яблыкі, арэхі, апельсіны. Ад Розы вязаны жакет, ад гаспадыні травяніста-зялёны гальштук, ад Кікі ружовыя шкарпэткі са штучнага шоўку, ад прыгажуні валіз, кураная дзяга, ад кельнера Алойса паўбутэлькі рому, ад Марыон Ліны і Лілі паўтузіна хусцінак, ад гаспадара 2 бутэлькі коньяку. Дзеці, гэта ж зусім нечакана. Сюрпрыз, усклікнула Роза, як піць даць. Я стаяў сярод іх разгублены і, даль Бог, крануты да глыбіні душы. Дзеці, ці ведаеце вы, калі я апошні раз атрымліваў падарункі? Я ўжо і сам не памятаю. Это, мусіць, было да вайны. А ў мяне няма нічога вам. Все былі безмежна радыя, што мяне так здорава ўразілі. За тое, што ты нам заўсёды нешта іграў, сказала Ліна, чырванеючы. Сапраўды, зайграй нам што-небудзь, вось і будзе твой падарунак, заявіла Роза. Што захочаце? Всё, што захочаце. Зайграй маю маладосць, крыкнула Марыон. Не, што-небудзь вясёлае, не пагадзіўся Кікі. На яго не звярнулі ўвагі. Яго, як Гома, увогуле ўсур'ёз не прымалі. Я сеў да піяніна і зайграў, усе заспявалі. Песеньку вясны ветры прыняслі, маладыя сны. А ці вы былі? Гаспадыня выключыла ўсе электралямпачкі, заставалася толькі святло ад свечак. Нібы далёкая крынічка ў лесе, ціха булькатаў піўны кран, а пласкаступы Алоіс блукаў на заднім плане, нібы чорны пан. Я пачаў другі куплет. Зяючымі вачыма, з добрымі тварамі мяшчанак, дзяўчаты стоўпіліся вакол піяніна, і вось дыктыва. Нехта заплакаў горкімі слязьмі. Это быў Кікі, салодкі Кікі з Люкенвальда. Ціха адчыніліся дзверы з вялікай залы. Пад меладычны напеў сюды гужам уплыў хор на чале з Грыгаляйтам, які курыў чорную бразільскую цыгару. Спевакі выстраіліся за дзяўчатамі. З дому я пайшоў, свет багаты цвіў, а вярнуўся зноў. Ён пустэльны быў. Ціха адгучаў хор. Выдатна, сказала Ліза. Роза запаліла бенгальскія агні. Яны шыпелі, стралялі іскрамі. Добра. А цяпер што-небудзь весёленькае, трэба падбадзёрыць Кікі. І мяне таксама, сказаў Стэфан Грыгаляйт. В 11 гадзін прыйшлі Кёстэр і Ленц. Мы
з бледным Георгій селі за стол каля стойкі. Георгій далі некалькі сухарыкаў, каб паставіць яго на ногі. Неўзабаве пасля гэтага Ленц растварыўся ў шумнай кампаніі жывёлаў прамыслоўцаў. Праз 15 хвілін мы ўбачылі яго з Грыгаляйтам каля стойкі. Яны скрыжавалі рукі і пілі на брудершафт. Стэфан, прадставіўся Грыгаляйт. Готфрид, адказаў Ленц, яны выпілі па чарцы каньяку. Я прышлю табе заўтра крывяной і лівернай каўбасы. Добра, Готфрид? Цудоўна, Ленц ляпнуў яго по плячы. Добра, стары Стэфан. Стэфан зяў. Ты так добра смяешся, гаварыў ён у захапленні. Я люблю, хто так прыгожа смяецца. Я занадта хутка паддаюся суму. Это моя слабасць. І моя, адказаў Ленц. Вось таму я і смяюся. Хадзем, Робі, выпі з намі чарку за бясконцы сусветны смех. Я падышоў да іх. Што з тым хлопцам? Спытаў Стэфан і паказаў на Георгій. У яго вельмі сумны выгляд. Яго лёгка зрабіць шчаслівым, яму патрэбна толькі крыху працы. Задачка, сказаў Стэфан, на сённяшні дзень. Ён гатовы на любую працу, сёння ўсе гатовы на любую. Стэфан працверазеў. Хлопцу трэба 75 марак у месяц, глупства. Столькі яму не хопіць. Яму хопіць, сказаў Ленц. Готфрид, я стары п'яніца. Добра, але праца справа сур'ёзная. Яе нельга сёння даць, а заўтра зноў адабраць. Ну, а? Але калі хлопец сумленны і задаволіцца, это ж... Але праца справа сур'ёзная. Яе нельга сёння даць, а заўтра забраць. Это яшчэ горш, чым ажаніць чалавека, а заўтра зноў адабраць жонку. Але калі хлопец сумленны і задаволіцца 75 маркамі, яму пашанцавала. Няхай прыйдзе да мяне ва ўторак у 8 гадзін. Мне патрэбен памочнік на всякую бегатню па справах Саюза, ну і всякае такое. Акрамя платы атрымае тады-сяды пакунак мяса. Здаецца, яму не пашкодзіла б крыху падсілкавацца. Гэта цвёрдае слово? Спытаў Ленц. Слово Стэфана Грыгаляйта. Георгій, клікнуў я, падыдзі сюды. Даведаўшыся, у чым справа, ён закалаціўся. Я вярнуўся да Кёстера. Паслухай, Ота, ты хацеў бы пачаць жыццё яшчэ раз спачатку, калі б было можна? Яшчэ раз таксама? Ну? Не. І я не. Гэта здарылася праз 3 тыдні халодным студзеньскім вечарам. Я сядзеў у інтэрнацыянале і гуляў з гаспадаром у 21. Шынок быў пусты, нават прастытуткі не прыйшлі. У горадзе было неспакойна. Па вуліцы ўвесь час праходзілі калоны, адны маршыравалі пад аглушальныя вайсковыя маршы, другія
спяваючы інтэрнацыянал. Потым зноў цягнуліся доўгія маўклівыя калоны з лозунгамі, якія патрабавалі працы і хлеба. Шматлікія ногі адбівалі крок на асфальце, быццам гэта ішоў вялізны няўмольны гадзіннік. Пад вечар паміж забастоўшчыкамі і паліцыяй адбылася сутычка, у час якой 12 чалавек былі паранены. Цяпер уся паліцыя была ў баявой гатоўнасці. На вуліцах завывалі сірэны паліцэйскіх машын. «Няма спакою», — сказаў гаспадар і адкрыў карты. У яго было 16. «Вайна скончылася, спакою няма і няма. А мы ж толькі і марылі пра спакой. Вар'яцкі свет. У мяне было 17, я забраў банк. Свет не звар'яцеў, людзі звар'яцелі». Алоіс, які стаяў за крэслам гаспадара і хварэў за яго, запратэставаў. Яны не звар'яцелі, проста сквапныя. Зайздросцяць адзін аднаму. Ад таго, што ўсяго шмат, у большасці няма нічога. Вся справа ў размеркаванні. «Вядома», — сказаў я і, узяўшы 2 карты, спасаваў. Але такое становішча існуе ўжо некалькі тысяч гадоў. Гаспадар адкрыўся, у яго было 15. Ён з адчаем зірнуў на мяне. Потым прыкупіў туза. Перабор. Я адкрыў свае карты. У мяне было 12 ачкоў. І з 15 ён выйграў бы. Д'ябальшчы, я кідаю гуляць. Які подлы блеф. Я падумаў, што вас не менш 18. Алой штосьці прагундось. Я забраў грошы, гаспадар пазяхнуў, паглядзеў на гадзіннік. Скора 11. Здаецца, трэба зачыняць. Больш ужо ніхто не прыйдзе. «Хтосьці ідзе», — сказаў Алоіс. Дзверы адчыніліся. Это быў Кёстер. «Ёсць навіны, Ота?» Ён кіўнуў галавой. «Бойка ў залах Барусіі. 2 цяжка параненых, некалькі дзесяткаў лёгка параненых і каля 100 арыштаў. 2 перастрэлкі ў паўночнай частцы горада, 1 паліцэйскі забіты, не ведаю, колькі параненых. Галоўнае, відаць, пачнецца толькі зараз, калі закончацца вялікія сходы». «Ты ўжо закончыў?» «Так, мы ўжо хацелі канчаць». «Тады пайшлі». Я зірнуў на гаспадара, ён кіўнуў. «Тады прывітанне». «Бывайце», — адказаў гаспадар. Пасцеражыцеся там». Мы выйшлі. На вуліцы пахла снегам. Усюды ляжалі лістоўкі, падобныя на вялікіх мёртвых белых матылёў. «Готфрыда няма», — сказаў Кёстер. «Дзесьці тырчыць на адным з гэтых сходаў. Я чуў, што іх будуць разганяць і думаю, што яшчэ ўсяго будзе. Было б добра захапіць яго до конца, ён жа не стрымаецца. Ты ведаеш, дзе ён?» «Недакладна, але, напэўна, на адным з 3 галоўных сходаў. Трэба зазірнуць на іх. Готфрыда лёгка пазнаць па яго вогнянай шевелюры». «Добра». Мы селі ў машыну і панесліся ў карле да рэстарана, дзе праходзіў адзін сход. На вуліцы стаяў грузавік з паліцэйскімі. Раменьчыкі фуражак былі апушчаны, рулі карабінаў матава паблісквалі ў святле ліхтароў, з вокнаў звісалі стракатыя сцягі, каля ўвахода тоўпіліся людзі ў форме, амаль усе маладыя. Мы купілі 2 білеты, адмовіўшыся ад брашур, не кінуўшы ніводнага пфеніга ў скарбонкі і не аб'яўляючы сваёй партыйнай прыналежнасці. Зайшлі ў залу. Яна была запоўнена і добра асветлена, каб адразу выявіць, хто падае голас з месца. Спыніліся каля ўвахода, і Кёстер, у якога быў вельмі востры зрок, пачаў разглядаць рады.
На подыуме стаяў дужы каржакаваты мужчына і гаварыў. У яго быў гучны грудны голас, які быў добра чуваць у зале. Гэта быў голас, які пераконваў, калі нават асабліва не ўдумвацца ў сэнс прапановы. А сэнс быў лёгка зразумелы. Чалавек нязмушана хадзіў па сцэне, рабіў скупыя жэсты, час ад часу выпіваў глыток вады і жартаваў. Потым ён раптам моўчкі спыняўся, паварочваўся тварам да публікі і змененым рэзкім голасам высякаў сказ за сказам. Ён выдаваў ісціны ўсім вядомыя. Пра беднасць, пра голад, пра беспрацоўе, всё больш распаляўся, вабячы за сабой слухачоў. Урэшце ён палка шпурнуў залу. Далей так быць не можа! Патрэбны перамены! Публіка шалёна пляскала і крычала, быццам перамены ўжо наступілі. Чалавек на сцэне чакаў, пакуль супакоіцца, яго твар блішчаў, а потым наступіла галоўнае. Шырока, пераканаўча, нястрымна. Абяцанні за абяцаннямі, цэлы град абяцанняў, і над галовамі слухачоў з'яўляўся купал раю, казачна стракаты, як латарэя, дзе ў нумары выйгрышныя нумары, дзе кожны знойдзе сваё асабістае шчасце і асабістыя правы і асабістую помсту. Я паглядзеў на слухачоў, тут былі людзі ўсіх прафесій. Бухгалтары, дробныя рамеснікі, чыноўнікі, нейкая частка рабочых, шмат жанчын. Яны і цяпер сядзелі ў душнай зале, адкінуўшыся ці нахіліўшыся рад за радам, галава ля галавы. Хвалі слоў накатваліся на іх, было дзіўна, якія розныя яны не былі б, твары ва ўсіх мелі аднолькавы адсутны выраз, сонныя позіркі, скіраваныя ў туманную далячынь у пошуках фаты Марганы. У вачах была пустэча. І адначасова магутнае чаканне, у якім растваралася ўсё. Крытыка, сумненні, супярэчлівасці і пытанні, штодзённасць, сучаснасць, рэчаіснасць. Той чалавек на сцэне ведаў усё. У яго былі адказы на любое пытанне, рада у любой бядзе. Было прыемна даверыцца яму. Добра было, што быў такі, хто думаў за цябе, было прыемна верыць. Кёстер штурхануў мяне пад бок, Ленца тут не было. Ён паказаў галавой на выхад. Я кіўнуў, мы пайшлі. Хлопцы, што стаялі на варце каля дзвярэй, зірнулі на нас змрочнай падазронам. У вестыбюлі пастроіўся аркестр, гатовы крочыць у залу. За ім быў лес сцягоў і процьма значкоў. Выдатна арганізавана, правда? Спытаўся Кёстер на вуліцы. Першакласна. Магу судзіць пра гэта як стары кіраўнік аддзела рэкламы. Мы праехалі некалькі кварталаў да месца, дзе праходзіў другі сход. Іншыя сцягі, іншая уніформа, іншая зала. Але ўсё астатняе амаль тое самае. На тварах той самы выраз няпэўнай надзеі верніцкай спустошанасці. На тварах той самы выраз няпэўнай надзеі і верніцкай спустошанасці. Перад радамі крэслаў стол прэзідыума, накрыты белым настольнікам. На ім за ім партыйныя сакратары. Прэзідыум, некалькі энергічных старых дзеў. Прамоўца, відаць, чыноўнік, быў слабейшы за папярэдняга. Ён гаварыў казённай нямецкай мовай, прыводзіў лічбы, доказы, ўсё было правільна, але, нягледзячы на гэта,
Ён пераконваў слабей, чым той, другі, які ўвогуле нічога не даказваў, а толькі сцвярджаў. Зморана драмалі ў прэзідыуме партыйныя сакратары. Яны ўжо бачылі сотні такіх сходаў. Пайшлі, праз хвіліну сказаў Кёстер. Яго тут няма, дарэчы, я так і думаў. Мы паехалі далей. Пасля духаты ў перапоўненых залах паветра было халоднае і свежае, машына імчала па вуліцах, мы ехалі міма канала. Ліхтары кідалі жаўтлявыя рэфлексы на цёмную ваду, якая ціха плёхалася каля бетоннай набярэжнай. Міма паволі праплыла чорная баржа, і я цягнуў буксірны параходзік з чырвонымі і зялёнымі сігнальнымі агнямі. Адтуль забрахаў сабака. Потым пад ліхтаром з'явіўся чалавек і знік у люку, які на імгненне бліснуў залацістым святлом. На тым баку канала ярка свяціліся дамы заходняй часткі горада. Да іх вёў мост з шырокай аркай. Бесперапынна туды-сюды снавалі машыны, аўтобусы, трамваі. Всё это было падобна да іскрыстай стракатай зямлі пад нерухомай чорнай вадой. Давай пакінем машыну тут і пройдзем астатак дарогі пехатой, сказаў Кёстер. Не так будзем кідацца ў вочы. Мы спынілі Карла пад ліхтаром каля шынка, калі мы выйшлі ад нас наўцёкі, кінулася белая кошка. Некалькі прастытутак у фартушках стаялі крыху паводдаль пад аркай варотаў. Калі мы праходзілі міма, яны прымоўклі, катрыншчык спаў, прыхіліўшыся да сцяны дома. Старая жанчына кормалася в адкідах, зваленых у кучу каля вуліцы. Мы падышлі да вялізнага будынка дома казармы з мноствам флігеляў, двароў і праходаў. На ніжнім паверсе месціліся крамы, булачны пункт прыёму рыззя і лому. На вуліцы перад першым праходам стаялі два грузавікі з паліцэйскімі. В адным з куткоў першага двара быў абсталяваны стэнд, на якім вісела некалькі картаў зорнага неба. За сталом з паперамі на невялічкім узвышэнні стаяў чалавек у турбане. Над яго галавой вісела шыльда: астралогія, графалогія, прадказанне будучыні. Ваш гараскоп за 50 фенігаў. Яго акружаў натоўп. Зыркае святло карбіднага ліхтара падала на яго жоўты зморшчаны твар, і ён нешта настойліва ўнушаў слухачам, якія моўчкі глядзелі на яго тым жа самым згубленым адсутным позіркам з надзеяй на цуд, як і слухачы на сходах са сцягамі і аркестрамі. Ото, звярнуўся я да Кёстера, які крочыў перада мной. Цяпер я ведаю, чаго хочуць людзі. Яны хочуць не палітыкі. Яны хочуць замены рэлігіі. Ён азірнуўся. Вядома, яны зноў хочуць у нешта верыць. Усё роўна ў што. Вось чаму яны фанатычныя. Мы трапілі ў другі двор, дзе быў шынок, у якім праходзілі сходы. Ва ўсіх вокнах гарэла святло. Потым мы пачулі з сярэдзіны шум. У той самы момант з цёмнага бакавога праходу ў двор, як па сігнале, уляцелі некалькі хлопцаў у непрамакальных спартыўных куртках. Яны кінуліся, прыціскаючыся да сцяны ў дзверы шынка. Пярэдні рыўком адчыніў іх, і ўсе рынуліся ў сярэдзіну. Ударная група, сказаў Кёстер. Хадзем сюды да сцяны. Станем за піўнымі бочкамі. У зале ўзняўся грукат і гвалту. Наступную секунду дзынкнула шыба. Нехта выляцеў праз акно. Адразу ж пасля гэтага трэснулі дзверы, з іх вываліўся клубок людзей.
Першыя спатыкнуліся, заднія паваліліся на іх. Завішчала, просячы дапамогі жанчына, і пабегла праз вароты на вуліцу. Затым вываліўся другі клубок. Людзі былі ўзброены ножкамі ад крэслаў і піўнымі куфлямі. Выскачыў вялізны цясляр, стаў крышку ў баку, і кожны раз, убачыўшы перад сабой твар праціўніка, ён сваёй доўгай рукой апісваў круг і ударамі заганяў таго назад у кучу. Ён рабіў гэта спакойна, быццам сек дровы. Яшчэ адзін ком вываліўся. І раптам мы ўбачылі на адлегласці 3 метраў рыжую галаву Готфріда, якая трапіла пад руку ашалеламу вусачу. Кёстер прыгнуўся і нырнуў у бойку. Праз некалькі секунд вусач выпусціў Готфріда з выразам надзвычайнага здзіўлення, падняў рукі ўгору і упаў на тоўп, як падпілаванае дрэва. Адразу пасля гэтага я ўбачыў Кёстера, які цягнуў за каўнер Ленца. Ленц вырываўся: «Пусці мяне яшчэ на хвілінку, Гото! Глупства, зараз появіцца паліцыя, пайшлі сюды!» Мы пабеглі праз двор да цёмнага бакавога праходу. Мы спяшаліся недарма. У той самы момант у дварэ загучалі залівістыя свісткі, замільгалі чорныя каскі паліцэйскіх. Яны ачапілі двор. Мы пабеглі ўверх па лесвіцы, каб не трапіць у рукі паліцыі. З акна на лесвічнай пляцоўцы мы бачылі, што адбылося потым. Паліцыя працавала бліскуча. Яна перакрыла выйсці, убіла ў клубок клін, рассекла натоўп на часткі і пачала адразу вывозіць удзельнікам. Першым трапіў разгублены цясляр, які спрабаваў яшчэ нешта растлумачыць. За нашымі спінамі адчыніліся дзверы. Жанчына ў сародцы з голымі тонкімі нагамі са свечкай у руцэ высунула ў калідор галаву. «Это ты?» – спытала яна. «Не», – сказаў Ленц, які ўжо ачомаўся. Жанчына грымнула дзвярыма. Ленц кішэнным ліхтарыкам пасвяціў на дзверы. Тут чакалі Герхарда Пешка, муляра. Унізе стала ціха. Паліцыя паехала, двор апусцеў. Мы яшчэ крыху пачакалі, потым спусціліся ўніз па лесвіцы. За чыімсьці дзвярыма плакала дзіця. Яно румзала ціха, на нешта скардзячыся ў змроку. «Правільна плача», – сказаў Готфрід. «У аванс». Мы прайшлі праз пярэдні двор, а астролаг, усімі пакінуты, стаяў перад сваімі зорнымі картамі. «Вам гараскоп, панове?» – усклікнуў ён. «Ці паваражыць, што будзе па руцэ?» «Давай», – сказаў Готфрід, працягнуў яму руку. Мужчына нейкі час вывучаў яе. «У вас парок сэрца», – катэгарычна заявіў ён. «Вашы пачуцці моцна развітыя, ваша лінія мудрасці вельмі кароткая. Затое ў вас добрыя музычныя здольнасці. Вы шмат марыце, але вы непрыгодны як муж. І ўсё ж я бачу 3 дзяцей. Вы дыпламатычная натура, схільны да замкнёнасці. Вы дажывяце до 80 гадоў. Все правильно, заявіў Готфрід. Моя фройлен мама таксама казала заўсёды: хто злуецца, той хутка састарыцца. Мараль знаходка людзей, а не выснова жыцця. Ён заплаціў, мы пайшлі далей, вуліца была пустая, чорная кошка перабегла нам дарогу. Ленц звярнуў увагу на яе. «Нам трэба вярнуцца». «Кінь», – сказаў я. «Нядаўна мы бачылі белую, ёсць раўнавага». Мы пайшлі па вуліцы.
Некалькі чалавек ішлі нам насустрач па другім баку. Гэта былі 4 маладыя хлопцы. Адзін быў у новых светла-жоўтых крагах, астатнія ў ботах, падобных да вайсковых. Яны спыніліся і ўтаропіліся на нас. «Вось ён!» — крыкнуў раптам той, што быў у крагах, і пабег да нас праз вуліцу. У наступны момант прагучалі 2 стрэлы. Хлопец адскочыў у бок, і ўсе 4 кінуліся з усіх ног наўцёкі. Я ўбачыў, як Кёстер хацеў кінуцца за імі, але потым неяк дзіўна павярнуўся, выпрастаў рукі, выдаў прыглушаны дзікі ўскрык і паспрабаваў падхапіць Готфріда Ленца, які цяжка грымнуўся на асфальт. На секунду я падумаў, што ён проста ўпаў, але я заўважыў кроў. Кёстер рыўком расхінуў яму пінжак, сарваў сарочку, кроў біла мотным струменем. Я прыціснуў да раны хусцінку. «Пабудь тут, я прыганю машыну!» — крыкнуў Кёстер і пабегаў. «Готфрід, ты чуеш мяне?» Яго твар пашарэў. Вочы былі прыплюшчаны, вейкі не вырушыліся. Адной рукой атрымаў яго галаву, а другой прыціскаў хусцінку да месца, адкуль ішла кроў. Я ўкленчыў каля яго, прыслухоўваўся да яго хрыпаў, яго дыхання, але я нічога не чуў. Всё як амярцвела. Бясконцая вуліца, бясконцыя рады дамоў, бясконцая ноч. Я толькі чуў, як кроў з ціхім плёскатам капала на зямлю, і ведаў, што так не адзін раз ужо магло здарыцца. І не верыў цяпер, што гэта праўда. Падляцеў на машыне Кёстер, ён адкінуў спінку левага сядзення, мы асцярожна паднялі Готфріда, паклалі на сядзенне, я ўскочыў машыну, Кёстер даў газу, мы паехалі ў бліжэйшы пункт хуткай дапамогі. Кёстер асцярожна затармазіў. «Паглядзіце, ёсць урач, калі нема, паедзем далей». Я пабег, насустрач мне выйшаў санітар. «Ёсць урач? Ёсць. Вы некага прывезлі? Так, возьмите насілкі, хадзем». Мы паклалі Готфріда на насілкі, унеслі ў бальніцу. Урач ужо стаяў з закасанымі рукавамі. «Сюды!» Ён паказаў на стол. Мы паставілі насілкі, урач апусціў лямпу да самай раны. «Што гэта?» «З рэвальвера». Ён узяў ваты, выцер кроў, памацаў пульс, праслухаў яго і выпрастаўся. «Ужо нічога не зробіш». Кёстер утаропіўся ў яго, але ж куля прайшла зусім збоку, не можа быць, што так дрэнна. «Тут раны ад 2 стрэлаў», — сказаў урач. Ён зноў выцер кроў, мы нахіліліся. Цяпер мы бачылі. Наўскасяк ад той раны, якая так моцна крывяніла, была другая, маленькая цёмная адтуліна каля сэрца. «Ён памёр амаль імгненна», — сказаў урач. Кёстер выпрастаўся, ён узіраўся ў Готфріда, урач закрыў раны тампонамі, заклеіў іх палоскамі пластыра. «Вы хочаце ўмыцца?» — спытаў ён мяне. «Не». Твар Готфріда пажаўцеў, запаў, рот крыху скрывіўся, вочы былі прыплюшчаны, адно больш, другое менш. Ён глядзеў на нас. Ён увесь час глядзеў на нас. «Як гэта здарылася?» — спытаў урач. Ніхто не адказаў. Готфрід глядзеў на нас. Ён глядзеў на нас неадрыўна. «Ён можа застацца тут», — сказаў урач. Кёстер зварухнуўся. «Не, мы яго забяром». «Нельга», — сказаў урач. «Трэба пазваніць у паліцыю, крыміналістам, трэба ўсё адразу зрабіць, каб знайсці злачынцу». «Злачынцу?»
Кёстер зірнуў на ўрача, быццам не разумеючы яго. Добра. Я поеду, привязу паліцыю. Вы можете позвонить, тады яны хутчэй прыедуць. Кёстер ціха пахітаў галавой. Не, я іх привязу. Ён выйшаў, я пачуў, як загудзеў мотор Карла, ўрач падсунуў мне крэсла. Не хочаце прысесці пакуль што? Дзякуй. Я застаўся стаяць, яркае святло ўсё яшчэ падала на акрываўленыя грудзі Готфрыда. Урач крыху падняў лямпу. Як жа гэта здарылася? Спытаў ён яшчэ раз. Я не ведаю. Мусіць, з некім пераблыталі. Ён быў на вайне? Спытаў урач. Я кіўнуў галавой. Это бачна па рубцах і па прастрэленай руцэ. Ён быў паранены некалькі разоў. Якая подласць, сказаў санітар. Вашывыя падшыванцы. Тады, пэўна, яшчэ ў полках ляжалі. Я нічога не адказаў. Готфрыд глядзеў на мяне увесь час. Кёстер вярнуўся не скора, ён быў адзін. Урач адклаў газету, якую чытаў. Ёсць прадстаўнікі ўлады? Спытаў ён. Кёстер спыніўся, ён не чуў, што сказаў урач. Паліцыя прыехала? Спытаў урач яшчэ раз. А? Паліцыя? Трэба пазваніць, каб прыехала. Урач глянуў на яго, але нічога не сказаў, пайшоў да тэлефона. Праз некалькі хвілін прыйшлі два паліцэйскія чыноўнікі. Яны селі за стол, і адзін з іх пачаў запісваць звесткі пра Готфрыда. Не ведаю чаму, але мне здалося вар'яцтвам адказваць, як яго звалі, калі ён нарадзіўся, дзе жыў, адказваць цяпер, калі ён мёртвы. Я ўтаропіўся на чорны агрызак алоўка, які час ад часу чыноўнік слініў. Я адказваў механічна. Другі чыноўнік пачаў складаць пратакол. Кёстер даваў патрэбныя звесткі. Вы можете мне сказаць, як прыкладна выглядаў забойца? Спытаў чыноўнік. Не, я не звярнуў увагі. Я зірнуў на яго, я прыпомніў жоўтыя крагі уніформу. Вы не ведаеце, да якой партыі ён належаў? Вы не бачылі значкоў альбо уніформы? Не, да стрэлаў я нічога не бачу, а потым я толькі на імгненне запнуўся, займаўся маім таварышам. Вы ўваходзіце ў якую-небудзь партыю? Не. Я пытаю таму, што вы сказалі, што ён ваш таварыш. Ён мой таварыш з вайны, адказаў Кёстер. Чыноўнік павярнуўся да мяне. Вы можете апісаць забойцу? Кёстер цвёрда зірнуў на мяне. Не, я таксама нічога не бачыў. Дзіўна, сказаў чыноўнік. Мы размаўлялі і ні на што не звярталі ўвагі. Усё адбылося вельмі хутка. Чыноўнік уздыхнуў. Мала надзеі, што мы зловім малайцоў. Ён закончыў пратакол. Мы можам забраць яго? Спытаў Кёстер. Шчыра кажучы, чыноўнік глянуў на ўрача. Прычына смерці вызначана дакладна? Урач кіўнуў галавой. Я ўжо склаў акт. А дзе куля? Я павінен забраць кулю. Былі дзве кулі, яны ў целе. Мне трэба было б... Урач завагаўся. Мне патрэбны абедзве, сказаў чыноўнік. Трэба паглядзець, ці з адной зброі стралялі. Няхай, сказаў Кёстер на позірк урача. Санітар паправіў насілкі, апусціў святло, урач узяў свае інструменты, запусціў пінцэт у рану.
Першую кулю ён знайшоў хутка, яна сядзела не вельмі глыбока. Каб дастаць другую, давялося рабіць надрэз. Ён нацягнуў гумавыя пальчаткі да локця, узяў заціскі і скальпель. Кёстер паспешліва падышоў да насілак, закрыў Готфрыду вочы, якія ўсё яшчэ былі прыплюшчаны. Пачуўшы лёгкі шоргат скальпеля, я адвярнуўся. У нейкі момант я хацеў падскочыць, адштурхнуць урача, бо мне раптам здалося, што Готфрыд толькі страціў прытомнасць, а ўрач зараз сапраўды зарэжа яго. Але я ачнуўся. Мы бачылі дастаткова нябожчыкаў, каб разумець. Вось яна, сказаў урач і выпрастаўся. Ён выцер кулю і аддаў яе чыноўніку. Такая ж самая з той самай зброі, правда? Кёстер нахіліўся, пачаў уважліва разглядаць маленькія з матавым бляскам кулі, якія качаліся на далоні паліцэйскага чыноўніка. Так, сказаў ён. Чыноўнік загарнуў іх у паперку і схаваў у кішэнь. Папраўдзе, гэта не дазволена, сказаў ён праз нейкі час. Але калі вы хочаце ўзяць яго дадому, состав злачынства высветлены. Ці не так, доктар? Урач кіўнуў. Вышэй судовы ўрач, працягваў чыноўнік. Ну, тады як хочаце. Вам толькі трэба, можа здарыцца, што заўтра з'явіцца яшчэ адна камісія. Я ведаю, сказаў Кёстер, мы ўсё пакінем, як было. Чыноўнікі пайшлі. Урач ізноў закрыў, заклеіў раны Готфрыда. Што вы хочаце рабіць? Спытаў ён. Вы можаце ўзяць з сабой насілкі. Толькі верніце іх сюды заўтра да вечара. Добра, дзякуй, сказаў Кёстер. Пайшлі, Робі. Я дапамагу вам, сказаў санітар. Я пахітаў галавой, справімся. Мы паднялі насілкі, вынеслі іх і ўладкавалі на два левыя сядзенні, якія ўтварылі плоскасць з адкінутымі спінкамі. Санітары і ўрач выйшлі і назіралі, што мы робім. Мы накрылі Готфрыда яго плашчом і паехалі. Праз некалькі хвілін Кёстер павярнуўся да мяне. Мы потым яшчэ раз праедзем па той вуліцы. Я ўжо раз быў там, але было зарана, магчыма, яны паявяцца. Паволі ішоў снег. Кёстер вёў машыну амаль нечутна. Ён часта выціскаў шчапленне і выключаў запальванне. Ён не хацеў, каб нас чулі, хоць чацвёрка, якую мы шукалі, не ведала, што ў нас ёсць машына. Бесшумна, як белы прывід, мы плылі праз снег, які падаў усё гусцей. Я дастаў з інструментаў малаток. Паклаў каля сябе, каб нечакана выскачыць з машыны і ўдарыць. Мы ехалі па вуліцы, на якой адбылася трагедыя. Пад ліхтаром яшчэ можна было бачыць чорную крывавую пляму. Кёстер выключыў святло. Мы ехалі каля самага бардзюра і сачылі за вуліцы. Нікога не было бачна, толькі з асветленага шынка чуліся галасы. Кёстер спыніўся на скрыжаванні. Застанься тут. Я зазірнуў шынок. Пойдзем разам, не згадзіўся яе. Ён кінуў на мяне позірк, які я запомніў з таго часу, калі ён адзін хадзіў разведку. У шынку я нічога ўчыняць не буду. Ён можа ўлізнуць ад мяне. Я толькі гляну, ці ёсць ён там. Мы тады пачакаем яго. Застанься каля Готфрыда. Я згодна кіўнуў, і ён знік у завірусе. Снежынкі білі мне ў твары, раставалі. Мне раптам зрабілася не па сабе, што
Готфрід закрыты, як быццам ён ужо не з намі. Я адкінуў плашч з твару. Цяпер снег падаў яму на твар, на вочы, на вусны, але не раставаў. Я ўзяў сваю хусцінку, абцёр яго і зноў накінуў на яго плашч. Вярнуўся Кёстер. Няма? Не. Ён сеў у машыну, мы праедзем цяпер па іншых вуліцах. У мяне такое пачуццё, што мы яго вось-вось сустрэнем. Мотор зароў, але тут жа сцішыўся. Мы паціху ехалі праз белую завірушную ноч з вуліцы ў вуліцу. На паваротах я прытрымліваў Готфріда, каб ён не з'ехаў. Час ад часу мы спыняліся, ад'ехаўшы метраў 100 ад якога-небудзь шынка, і Кёстер шырокімі крокамі бег назад, каб зазірнуць у яго. Ён быў апантаны змрочным, халодным шаленствам. Ён не думаў пра тое, што спачатку трэба завесці Готфріда. Двойчы ён памыкаўся зрабіць гэта, але потым зноў вяртаўся, бо яму здавалася, што якраз у гэты момант можа з'явіцца чацвёрка. Раптам далёка наперадзе, на пустой доўгай вуліцы, мы ўбачылі цёмную групу людзей. Кёстер адразу ж выключыў запальванне. Мы бесшумна, выключыўшы фары, пад'ехалі да іх. Тыя нас не пачулі. Яны размаўлялі паміж сабой. «Чацвёра!» — шапнуў я Кёстеру. У той самы момант машына зараўла, імгненна праляцела апошнія 200 метраў, амаль заскочыла на тратуары, з віскам, ледзь не перакуліўшыся, спынілася не больш, чым за метр ад чатырох, якія спуджана ўскрыкнулі. Кёстер павіс, нахіліўшыся з машыны. Яго цела напружынілася, як сталёвы лук. Ён гатовы быў выскачыць. І яго твар зрабіўся няўмольны, як смерць. Мы ўбачылі 4 бездапаможных пажылых людзей. Адзін з іх быў п'яны. Яны пачалі лаяцца. Кёстер нічога не адказаў. Мы паехалі далей. Ото, мы сёння не знойдзем яго. Я не думаю, што ён адважыцца выйсці на вуліцы. Можа і так. Ён праз нейкі час павярнуў машыну, мы паехалі да дома, дзе жыў Кёстер. У яго пакой быў асобны ўваход, так што нікога не трэба было будзіць. Калі мы выйшлі з машыны, я сказаў: «Чаму ты не захацеў гаварыць паліцыі, як той выглядаў? Нам дапамаглі б знайсці яго, а мы ж яго разгледзелі даволі добра». Кёстер зірнуў на мяне. «Таму што мы самі з ім разлічымся, без паліцыі. Няўжо ты думаеш, што я аддам яго паліцыі? Каб ён атрымаў некалькі гадоў турмы? Ты ж ведаеш, чым канчаюцца ўсе гэтыя працэсы. Гэтыя малойчыкі ведаюць, што знойдуцца добранькія суддзі. Гэтага не будзе, кажу табе. Калі б яго нават злавіла паліцыя, я заявіў бы, што гэта не той, каб ён сам трапіў мне ў рукі. Готфрід мёртвы, а той жывы? Гэтага не будзе. Мы знялі насілкі з сядзенняў і праз завіруху і ветер унеслі іх у пакой. І мне здалося, што мы зноў у Фландрыі несём забітага таварыша закопаў у тыл. Мы купілі труну і месца на могілках, яго хавалі ў ясны сонечны дзень. Мы самі закрылі труну і знеслі яе ўніз па лесвіцы. Працэсія была невялікая. Фердынанд, Валентин, Альфонс, бармен Фред, Георгий, Юб,
фрау Штос, Густаў, Стэфан Грыгаляйт і Роза. Каля варотаў могілак мы вымушаны былі пачакаць, перад намі былі яшчэ 2 працэсіі. Аднаго нябожчыка прывезлі на чорным катафалку, другога на карэце, у якую былі запрэжаны коні, прыгожаныя чорным і срэбным крэпам. За карэтай цягнулася бясконцая працэсія жалобнікаў, якія ажыўлена размаўлялі паміж сабой. Мы знялі труну з машыны і самі апусцілі яе на вяроўках. Магільшчыку гэта было па душы, бо яму і без таго хапала работы. Мы запрасілі свяшчэнніка. Мы, праўда, не ведалі, што на гэта сказаў бы Готфрыд, але Валентин настояў на сваім. У всякім разе мы папрасілі святара не гаварыць пра мовы. Няхай ён толькі прачытае з Бібліі. Святар быў стары, блізарукі. Калі ён падышоў да магілы, то спатыкнуўся і ледзь не ўваліўся ў яе. Добра, што Кёстер і Валентин падхапілі і ўтрымалі яго. Але падаючы, ён выпусціў з рук Біблію і згубіў акуляры, якія хацеў надзець. Яны ўпалі ў магілу. Святар разгублена пазіраў уніз. «Не хвалюйцеся», — сказаў Валентин, — «мы кампенсуем вам страчаныя рэчы». «Бог з ёй з кнігай», — адказаў святар, «а вось без акуляраў мне не абысціся». Валентин адламаў галінку ад прысадаў. Потым ён укленчыў на крайку магілы, і яму ўдалося зачапіць акуляры і выцягнуць іх з вянкоў. Абсадка была залатая. Магчыма, па гэтай прычыне святару так хацелася вярнуць іх. Біблія правалілася каля сценкі труны, і каб дастаць яе, трэба было выцягваць труну і лезці ў магілу. Гэтага і святар не хацеў. «Можа, мне сказаць некалькі слоў?» «Не варта», — сказаў Фердынанд. «Цяпер жа з ім увесь стары і новы запавет. Ускапаная зямля востра пахла, в адным камяку варушылася белая лічынка. Калі магілу зноў засыплюць зямлёй, лічынка будзе жыць, ператворыцца ў кукалку, на лета вылезе з зямлі і трапіць на святло». Готфрид мёртвы. Ён пагас. Мы стаялі каля яго магілы. Мы ведалі, што яго цела, валасы, вочы яшчэ існуюць у іншым стане, але ўсё ж ёсць. І нягледзячы на гэта, яго самога няма. І ён ніколі ўжо не вернецца. Гэта было непадуладна розуму. Наша цела было цёплае, нашы мазгі працавалі, сэрца гнала кроў па жылах, мы існавалі, як і раней, як учора, мы не страцілі ні рукі, ні нагі, не аслеплі і не анямелі, ўсё было як заўсёды. Зараз мы пойдзем, а Готфрид Ленц застанецца і ніколі не прыйдзе да нас. Гэта было недаступна разуменню. Камякі зямлі застукалі па веку труны. Магільшчык даў нам рыдлёўкі, і цяпер мы хавалі яго. Валентин, Кёстер, Альфонс, я. Як хавалі ўжо не аднаго таварыша.
Раптам маёй памяці загрымела старая салдацкая песня, старая, тужлівая. Гэтую песню ён любіў спяваць. Аргонскі лес шуміць, шуміць, тут пахаванымі нам быць. Альфонс прынёс просты чорны драўляны крыж. Такі, якіх сотні тысяч засталося стаяць на бясконцых радах магіл у Францыі. Мы паставілі яго ў галавах магілкі. Пайшлі, нарэшце сказаў Валентин. Пайшлі. Кёстер не варухнуўся. Ніхто з нас не варухнуўся. Валентин зірнуў па чарзе на кожнага. Навошта? Ну, навошта? Ніхто не адказаў. Валентин знясілена махнуў рукой. Пайшлі. Мы пайшлі па пясчанай сцяжыне да выхаду. Каля брамы нас чакалі Фред, Георгій, астатнія. Як ён цудоўна смяяўся, сказаў Стэфан Грыгаляйт. Слёзы цяклі па яго бездапаможным, злосным твары. Я азірнуўся. За намі ніхто не ішоў. У лютым я в апошні раз сядзеў з Кёстарам у нашай майстэрні. Мы былі вымушаны прадаць яе і цяпер чакалі распарадчыка аўкцыёна, які павінен быў пусціць з малатка всё абсталяванне і таксі. У Кёстера быў намер вясной уладкавацца гоншчыкам пры невялічкай аўтафірме. Я пакуль што заставаўся ў кафе «Інтэрнацыяналь». Думаў пашукаць сабе яшчэ работу днём, каб павялічыць свой заробак. У двары паступова пачалі збірацца людзі. Прыйшоў аўкцыёншчык. Ты выйдзеш, Ото? Спытаў я. Навошта? Всё выстаўлена, а ён ведае, што да чаго. У Кёстера быў змораны выгляд. Па ім гэта не вельмі было відаць, але той, хто добра ведаў, яго заўважаў. Яго твар здаваўся больш напружаны і жорсткім. Кожны вечар ён выязджаў на машыне, патрулюючы адны і тыя ж вуліцы. Ён ужо даўно ведаў прозвішча хлопца, які застрэліў Готфріда. Яму толькі не ўдавалася знайсці яго, бо той, баючыся паліцыі, змяніў кватэру і недзе хаваўся. Всё гэта разведаў Альфонс. Ён таксама чакаў, але, магчыма, забойцы не было ў горадзе. Ён не ведаў, што Кёстер і Альфонс палююць на яго. Яны чакалі, што ён, супакоіўшыся, вернецца. Ото, я выйду і пагляджу, сказаў я. Добра. Я выйшаў у двор, нашы станкі і астатняе абсталяванне былі расстаўлены пасярэдзіне двара. Справа каля сцяны стаяла таксі, якое мы добра адмылі. Я паглядзеў на сядзенні і шыны. Готфрід заўсёды называў машыну «наша верная дойная корова». Не так проста было развітацца з ёй. Нехта ляпнуў мяне па плячы. Я здзіўлена абярнуўся. Перада мной стаяў развязны малады чалавек у паліто з поясам. Падміргваючы, ён круціў у руках бамбукавы кіёк. Прывітанне, стары знаёмы.
Нешта мне пачало прыпамінацца. О, Гвіда Ціс Аўгека. Ну, вось бачыце, заявіў Гвіда, мы сустрэліся тады каля гэтай самай ламачыны. З вамі, праўда, тады быў яшчэ адзін тып. Я яму тады ледь не ўрэзаў. Я міжволі скрывіўся, уявіўшы сабе, што гэты мог урэзаць кёстару. Ціс палічыў гэта за ўсмешку і таксама выскаліўся, паказаўшы даволі папсаваныя зубы. Добра, што было, тое прайшло. Гвіда не злапомны. Вы тады заплацілі занадта высокую цану за гэтую старызну. Мусіць, нешта мелі на гэтым. Вядома, сказаў я, добрая машына. Ціс прагугняю. Калі б вы паслухалі мяне, вы зарабілі больш, і я з вамі. Але забудзем, што хто былое прыпомніць. Але сёння мы аб'яднаемся. За 500 марак мы купім гэтую скрыню, больш ніхто не дасць, згодны? Я зразумеў. Ён думаў, што мы тады перапрадалі машыну. Ён не ведаў, што гэтая майстэрня наша. Наадварот, ён думаў, што мы зноў хочам купіць машыну. Машына пацягне сёння на 1500, сказаў я. Да яшчэ даплата за права эксплуатацыі. А я пра што, загарачыўся Гвіда? Мы будзем таргавацца да 500. Я буду. Калі мы потым перапрадамо яе, я выплачваю вам 350 наяўнымі. Не магу. У мяне ўжо ёсць каму перапрадаць. Але ж ён хацеў прапанаваць мне яшчэ штосьці. Не мае сэнсу. Я пайшоў на сярэдзіну двара. Да 1200 ён будзе таргавацца. Гэта мне цяпер было зразумела. Аўкцыёншчык пачаў з прадметаў абсталявання. Выручка была невялікая, дёшава пайшоў інструмент, дайшла чарга да таксі. Нехта прапанаваў 300 марак. 400, сказаў Гвіда. 450, павагаўшыся, сказаў мужчына ў сіняй рабочай кашулі. Гвіда дагнаў да 500. Аўкцыёншчык паўтарыў, пазіраючы на прысутных. Мужчына ў кашулі маўчаў, Гвіда падміргнуў мне і падняў 4 пальцы. 600, сказаў я. Гвіда заматляў галавой, даў 700. Я працягваў дабаўляць. Гвіда в адчаі гнаўся. Калі дайшло да 1000, ён пачаў рабіць мне знакі закляцця, паказваючы мне на пальцах, што я магу зарабіць яшчэ 100. Ён заявіў 1010. Калі ён пачуў 1100, то пачырванеў і злосна заверашчаў: 1110! Я заявіў 1190, спадзяючыся, што ён дасць 1200. Я ўжо рашыў спыніцца, але Гвіда раз'юшыўся. Ён раззлаваўся, думаючы, што я яго выцясняю. Раптам ён даў 1300. Я хутка ўзважыў. Калі б ён сапраўды хацеў купіць, то на 1200 ён спыніўся б. Цяпер ён помсціў мне і паддаваў азарту. Пасля нашай размовы ён быў упэўнены, што я буду таргавацца да 1500 і не бачыў небяспекі. 1310, сказаў я. 1400, адказаў Гвіда. 1410, павагаўшыся, дадаў я. Я баяўся трапіць у пастку. 1490!
Гвіда глянуў на мяне пераможна і кпліва. Ён быў упэўнены, што добра падкузьміў мяне. Я вытрымаў яго позірк і прамаўчаў. Аўкцыёншчык паўтарыў суму адзін раз, другі і падняў малаток. У той момант, калі ён стукнуў, аддаючы машыну Гвіда, пераможны выраз твару ў яго змяніўся на здзіўлены. Нічога не разумеючы, ён падышоў да мяне. Я думаў, што вы хочаце... Не, сказаў я. Ён апамятаўся, схапіўся за галаву. Ой, чорт! Ой, цяжка будзе растлумачыць у фірме. Я думаў, вы дасце 1500. І ўсё ж, хоць на гэты раз я забраў у вас гэту тачку. Што і трэба было. Гвіда не зразумеў. Толькі калі ён убачыў Кёстера, які падыходзіў да нас, да яго дайшло. І ён учапіўся сабе ў валасы. Ой, Божа! Гэта ваша машына? Ай, асёл, я дурны асёл, паддаўся, клюнуў. Ах, Гвіда! Так табе і трэба. Трапіць на элементарны падвох. Але няхай сабе. Самыя бывалыя хлопцы трапляюць на прасцейшую нажыўку. Але я сваё возьму. Ён сеў за руль і паехаў. Мы глядзелі ўслед машыне. І на душы ў нас было не вельмі радасна. А полудня прыйшла Матильда Штос. Трэба было разлічыцца з ёй за апошні месяц. Кёстер аддаў ёй грошы, абяцаў пагаварыць з новым гаспадаром майстэрні, можа, ён возьме яе прыбіральшчыцай. Юпа мы ўжо ўладкавалі да яго. Але Матильда пахітала галавой. Не, пан Кёстер, не хачу. Косці ўжо не гнуцца. Што ж вы будзеце рабіць, спытаў я. Пайду да дачкі. Яна замужам у Бунцлаў. Вы чулі пра Бунцлаў? Не, Матильда. Пэўна, пан Кёстер чуў? Таксама не, фрау Штос. Дзіўна. Ніхто не чуў пра Бунцлаў. Я ўжо шмат у каго пыталася. А моя дачка ўжо 12 гадоў, як там замужам. За сакратаром канцылярыі? О, тады Бунцлаў, напэўна, ёсць на свеце. Можете быць упэўненыя, раз там жыве сакратар канцылярыі, так я і кажу. Але ўсё роўна смешна, што ніхто не чуў, правда? Мы пагадзіліся. А чаму вы за ўвесь час там не былі ні разу? Спытаў я. Матильда заўсміхалася. Так атрымалася. Але трэба ехаць да дзяцей. У іх ужо 4. Мне здаецца, што ў той мясцовасці робяць нядрэнны шнапс, сказаў я. Слівянку ці нешта такое. Матильда махнула рукой. У тым якраз і справа. Мой зять належыць да тых, хто зусім не п'е. Кёстер дастаў з апусцелых паліц апошнюю бутэльку. Ну, фрау Штос, тады нам трэба кульнуць па чарцы на развітанне. Я за.
Кёстер паставіў на стол чаркі, наліў, Матільда каўтнула ром так хутка, быццам выліла яго ў рэшата. І верхняя губа ўздрыгнула, а вусы захадзілі хадуном. І яшчэ адну, спытаў я. Не адмоўлюся. Яна выпіла яшчэ адну вялікую чарку і развіталіся. Всяго найлепшага ў Бонслаў, сказаў я. Дзякую шчыра. Але ці не смешна, што яго ніхто не ведае, правда? Яна выйшла, хістаючыся, мы яшчэ нейкі час пастаялі ў пустой майстэрні. Можа, і нам ісці, сказаў Кёстер. Можна, больш нам тут няма чаго рабіць. Мы выйшлі, замкнулі дзверы, потым забралі Карла. Яго мы не прадалі. І ён стаяў у гаражы непадалёку. Мы заехалі на пошту і ў банк, дзе Кёстер заплаціў за аўкцыённыя паслугі. Зараз я іду спаць, сказаў ён, вярнуўшыся. Ты потым будзеш дома? Я сёння цэлы вечар вольны. Добра. Я прыйду ў 8. Мы пасядзелі ў маленькім загарадным шынку, а потым вярнуліся ў горад. На першай жа вуліцы ў нас лопнула пярэдняе кола. Мы замянілі яго. Карла даўно не мылі, і я моцна запэцкаўся. Трэба было б памыць рукі, ота. Непадалёк было даволі вялікае кафэ. Мы зайшлі ў яго і селі за столік каля дзвярэй. На наше здзіўленне кафэ было амаль поўнае. Іграў жаночы ансамбль, панавала ажыўленне. На аркестрантках былі стракатыя папяровыя шапачкі. Многія наведнікі былі ў маскарадных вопратках. Над столікамі лёталі стужкі серпанціну, паветраныя шары плавалі пад столлю, афіцыянты бегалі з поўнымі падносамі. Памяшканне было напоўнена рухам, смехам, шумам. Што тут адбываецца? Спытаў Кёстер. Суседка-блондинка абсыпала нас жменей канфеці. Адкуль вы з'явіліся? Засмяялася яна. Няўжо не ведаеце, што сёння першы дзень мясаеда? Ох, во што! Тады прыйдзецца вымыць рукі. Мне трэба было прайсці праз усю залу, каб трапіць да ўмывальнікаў. На нейкі час дарогу мне заступілі п'яныя, якія ўздымалі на стол жанчыну, каб яна спявала ім. Жанчына з віскам супраціўлялася, стол перавярнуўся, разам са сталом пападалі і людзі. Я пачакаў, пакуль вызваліцца праход, ды раптам мяне нібы ток працяў. Я здранцвеў. Зала поплыла, все знікла, шум, музыка, засталіся толькі невыразныя мігатлівыя тені, але выразна, незвычайна рэзка, ясна мне бачыўся стол, адзіны стол, а за столом малады чалавек у блазнерскім каўпаку на галаве. Ён абдымаў дзяўчыну, якая была на падпітку, шкляны тумы позірк, вельмі тонкія губы, а пад столом светла-жоўтыя, прыкметныя, начышчаныя да бляску крагі. Мяне штурхнуў кельнер. Я як п'яны адышоўся крыху. Ён зноў спыніўся. Зрабілася невыносна горача. Я калаціўся ўвесь, далоні мае ўзмакрэлі. Цяпер я бачыў ужо і астатніх за столом. Я пачуў, што яны з нахабнымі тварамі хорам спявалі нейкую песню, адбіваючы па стале такт куфлямі. Мяне зноў нехта штурхнуў. Не заступайце ж праход. Я механічна прайшоў далей, знайшоў умывальнікі, памыў рукі. Толькі цяпер я заўважыў, што ледзь не абварыў рукі гарачай вадой. Я вярнуўся. Што з табой?
— спытаў Кёстер. Я не мог нічога вымавіць. Табе кепска? — спытаў ён. Я пахітаў галавой і глянуў на суседні столік, адкуль скоса пазірала бялявая дзяўчына. Раптам Кёстер збялеў. Яго вочы звузіліся, ён нахіліўся над сталом. Ён. Дзе? Я паказаў позіркам. Кёстер павольна ўстаў. Здавалася, што выпростваецца кобра. Асцярожна, не тут, ота. Ён адмахнуўся кароткім жэстам, паціху пайшоў наперад. Я быў гатовы кінуцца за ім. Нейкая жанчына насунула яму на галаву зялёна-чырвоную папяровую шапачку. Яна абняла яго, ото нават не варухнуўся. Яна адчапілася ад яго, здзіўлена гледзячы яму ўслед. Зрабіўшы круг па зале, ён вярнуўся назад. Яго ўжо няма. Я ўстаў, глянуў залу. Кёстер гаварыў праўду. Ты думаеш, што ён пазнаў мяне? Кёстер паціснуў плячыма. Толькі цяпер ён заўважыў каўпак на галаве і скінуў яго. Не разумею. Я ж мыў руки 1-2 хвіліны. Цябе не было хвілін 15. Няўжо? Я яшчэ раз зірнуў на той стол. Астатнія таксама пайшлі. З імі была яшчэ дзяўчына, яе таксама ўжо няма. Калі б ён пазнаў мяне, ён знік бы, пэўна, адзін. Кёстер паклікаў кельнера. Тут ёсць другі выхад. Ёсць, другога боку, на вуліцу Гарденберга. Кёстер дастаў з кішэні грошы, падаў кельнеру. Пайшлі. Шкада, сказала дзяўчына за суседнім столікам і усміхнулася. Такія сур'ёзныя кавалеры. На вуліцы ў твар нам ударыў ветер. Пасля духоты ў кафэ ён здаўся ледяным. Ідзі дадому, сказаў Кёстер. Ён быў не адзін. Я сеў у машыну. Машына панеслася. Мы прачасалі ўсе вуліцы вакол кафе. Усё шырэй, але нікога не ўбачылі. Нарэшце Кёстер спыніўся, выслізнуў. Нічога. Цяпер мы ўжо яго недзе дастанем. Ото. Давай пакінем яго. Ён зірнуў на мяне. Готфрид мёртвы. Ну, ад гэтага ён не воскрэсне. Кёстер всё яшчэ глядзеў на мяне. Робі, я ўжо не памятаю, колькі я забіў. Але я ўсё яшчэ памятаю, як забіў маладога англічаніна. У яго заела патрон. І ён нічога не мог зрабіць. Я быў са сваім кулямётам за некалькі метраў ад яго і бачыў яго спуджаны дзіцячы твар зусім блізка. У яго вачах быў страх. Это быў яго першы вылет. Мы даведаліся пра гэта пасля. Яму было, можа, 18 год. І ў гэты спуджаны, бездапаможны прыгожы дзіцячы твар я з 2 метраў даў кулямётную чаргу. Голова лопнула, як курынае яйка. Хлопец быў мне незнаёмы. Ён не зрабіў мне нічога дрэннага. Мне цяжка было забыць той выпадак, цяжэй, чым звычайна, пакуль я не заглушыў сваё сумленне гэтым заклятым апраўданнем. Вайна ёсць вайна. Але я кажу табе, калі я не заб'ю таго, хто забіў Готфріда, хто застрэліў яго як сабаку без усялякай прычыны, тады эпізод з англічанінам жахлівае злачынства. Ты
Разумеешь? Разумею. А цяпер ідзі дадому. Я хочу давесці справу до конца. Гэта як сцяна. Я не магу прайсці, не разбурыўшы яе. Я не пойду дадому. Ото, калі так, то мы застанемся разом. Глупства! Ты мне не патрэбны. Ён падняў руку, не даючы мне гаварыць. Я буду вельмі асцярожны, сустрэну аднаго яго, без астатніх, зусім аднаго. Не бойся. Ён хутка саштурхнуў мяне з сядзення і пакаціў. Я ведаў, што яго цяпер не стрымаць. Я ведаў таксама, чаму ён не ўзяў мяне. Запад. Пад. Готфрыда ён узяў бы. Я пайшоў да Альфонса. Толькі з ім я мог пагаварыць. Я хацеў параіцца з ім, ці нельга штосьці зрабіць, але Альфонса не было. Заспаная дзяўчына сказала мне, што ён гадзіну таму пайшоў на сход. Я вырашыў пачакаць і сеў за столік. Кафе было пустое. Над стойкай гарэла маленькая лямпачка. Дзяўчына села і зноў заснула. Я думаў пра Альфонса і пра Готфрыда. Я пазіраў праз акно на вуліцу, якую зараз ацвятляла поўня, што паволі плыла над дахамі. Я думаў пра магілу за чорным драўляным крыжам са сталёвай каскай, надетай на яго. І раптам я заўважыў, што плачу. Я выцер слёзы. Праз нейкі час я пачуў нечыя хуткія ціхія крокі. Дзверы адчыніліся, увайшоў Альфонс, на яго твары блішчаў пот. «Это я, Альфонс», — сказаў я. «Хутка сюды». Я пайшоў за ім у пакой справа за стойкай. Альфонс падышоў да шафы і дастаў два старыя салдацкія перавязачныя пакункі. «Перавяжы мяне», — ён спусціў штаны. У яго на сцягне была рана. Як кулявое раненне, так і ёсць. «Альфонс, дзе Ота? Адкуль я ведаю, дзе Ота?» — прамармытаў ён, выціснуў кроў з раны. «Вы былі не разам?» «Не. Ты яго не бачыў?» «І не блізка. Разгарні другі пакунак, накладзі зверху, толькі драпіна». Ён нешта мармычучы займаўся сваёй ранай. «Альфонс, мы бачылі сёння таго. Ты ведаеш, які Готфрыда. Ота палюе на яго». «Што?» Ён адразу насцярожыў. «Дзе ён?» «Цяпер ужо не мае сэнсу. Яму трэба пакінуць гэта». «Ён не пакіне». Альфонс адкінуў бок нажніцы. «Едь туды». «Ты ведаеш, дзе ён? Ён павінен знікнуць. Скажы яму, што справа Готфрыда закрыта. Я справіўся раней, чым вы. Ты ж бачыш, страляў у мяне, але я адбіў яму руку, потым выстраліў я». «Так дзе Ота?» «Дзе-небудзь у раёне Мёнкенштраса». «Дзякуй Богу, ён там даўно не жыве. Але ўсё ж забяры яго». Я падышоў да тэлефону, пазваніў на стаянку таксі, дзе звычайна спыняўся Густаў. Ён быў там. «Густаў, ты можаш хутка пад'ехаць? Дарога вуліцы Візанштраса і плошчы Бельвівю. Хутенька. Я чакаю цябе там. Дамовіліся, праз 10 хвілін буду». Я павесіў трубку, вярнуўся да Альфонса. «Я не ведаў, што вы ездзілі па горадзе», — сказаў ён. Яго твар быў яшчэ ўспацелы. «Было б лепш, калі б вы сядзелі дзе-небудзь».
для алібі. Можа здарыцца, што вас будуць дапытваць. Ніколі не ведаеш. Падумай лепш пра сябе. Нічога. Мы былі адзін на адзін. Я чакаў яго ў пакоі ў летнім дамку. Вакол ніякіх суседзяў. Акрамя таго, самаабарона. Мне алібі не патрабуецца. А калі захачу, то ў мяне іх будзе дзясятак. Ён зірнуў на мяне, павярнуўшы ў мой бок мокры шырокі твар. Валасы зліпліся, рот скрывіўся, яго позірк немагчыма было вытрымаць. Столькі пакуты, болю і любові, непрыкрытае безнадзейна раптам адлюстравалася ў ім. Цяпер Готфрід можа спаць спакойна. У мяне дагэтуль было пачуццё, што яму неспакойна. Я анямела стаяў перад ім. «Ідзі», — сказаў ён. Я праз кафэ выйшаў на вуліцу. Дзяўчына ўсё яшчэ спала. Яна гучна дыхала, месяц падняўся, было вельмі светла. Я пайшоў да плошчы Бельвю. Вокны дамоў блішчалі ў месячным святле, нібы срэбныя люстэркі. Вецер улёгся. Навокал было ціха. Густаў пад'ехаў праз некалькі хвілін. Што здарылася, Роберт? Нашу машыну ўкралі сёння вечарам. Цяпер мне сказалі, што я бачылі ў раёне Мёнкенштрасы. Пад'едзем туды? Вядома ж, што цяпер толькі не крадуць. Што ні дзень, то некалькі машын, але найчасцей катаюцца толькі пакуль хапае бензіну, а потым кідаюць. Магчыма, і з нашай будзе тое самае. Густаў расказаў, што хоча жаніцца, нявеста ўжо чакае дзіця, і тут нічога не зробіш. Мы праехалі па Мёнкенштрасе, потым па папярэчных вуліцах. А, Вунена! — раптам крыкнуў Густаў. Машына стаяла ў непрыкметным цёмным завулку. Я выйшаў, ставіў ключ і ўключыў запальванне. «Всё ў парадку, Густаў», — сказаў я. «Вялікі дзякуй, што падвёз мяне. Ці не выпіць нам па чарцы?» — спытаў ён. «Не, сёння не магу, заўтра. Цяпер трэба хутка ехаць. Я палез у кішэньку разлічыцца з ім». «Ты звар'яцеў? Тады дзякуй, Густаў, не затрымлівайся, да пабачэння. А можа, пасочым, ці не зловім таго злодзея? Не, той, напэўна, ўжо далёка». Я раптам заспяшаўся. «Да пабачэння, Густаў. У цябе хопіць бензіну?» «Хопіць. Я ўжо праверыў. Дабранач». Ён паехаў. Я крыху пачакаў, потым паехаў следам за Мёнкенштрасе, потым паехаў следам да Мёнкенштрасы і на трэцяй хуткасці паволі пакаціўся ўніз. Калі я вярнуўся назад, Кёстер стаяў на рагу. «Што это значыць?» «Садзіся, табе няма патрэбы ўжо стаяць тут. Ён знайшоў таго ўжо». «І? Всё?» Кёстер моўчкі сеў. Ён не сеў за руль, ён прымасціўся каля мяне, крыху паніклы. Я паехаў. «Паедзем да мяне?» Ён кіўнуў галавой. Я даў газу, накіраваў машыну ўздоўж канала. Вада свяцілася шырокай срэбнай стужкай, склады на другім баку чарнелі, накрытыя ценем, а на вуліцах ляжала нерухомае блакітнае святло, па якім, як па снезе, слізгалі шыны. Над радамі дамоў звышаліся шырокія вежы сабора ў стылі барока, яны мігцелі на далёкім фоне
фасфарысцыруючага неба срэбна-зялёнымі водсветамі. Над усім, як светлавая ракета, вісеў месяц. Я рады, Ота, што так атрымалася. А я не. У фрау Залеўскай яшчэ гарэла святло. Калі я адчыніў дзверы, яна выйшла са свайго салона. Вам тэлеграма. Тэлеграма? Я ўсё яшчэ думаў пра падзеі вечара. Потым я зразумеў і пабег у свой пакой. Тэлеграма белай плямай ляжала пасярод стала ў зыркім святле лямпы. Я ўскрыў яе. Грудзі ціснуліся, літары расплыліся, пабеглі, зноў з'явіліся. Я з палёгкай уздыхнуў. Всё супакоілася. Я перадаў тэлеграму Кёстэру. Дзякаваць Богу. Я ўжо думаў, там былі толькі 3 словы. Робі, прыязджай хутка. Я забраў лісток. Палёгка знікла, вярнуўся страх. Што там здарылася, Ота? Боже мой, чаму яна больш нічога не паведамляе? Нешта, відаць, здарылася. Кёстэр паклаў тэлеграму на стол. Калі ты апошні раз гутарыў з ёю? Тыдзень назад? Не, даўней. Закажы размову, калі што, мы адразу выедзем на машыне. У цябе ёсць чыгуначны даведнік? Я заказаў размову з санаторыем і прынёс з гасцёўні фрау Залеўскай даведнік. Кёстэр разгарнуў яго. Наступны цягнік ідзе толькі заўтра аполудні. Лепш паедзем на машыне і дабяромся як мага бліжэй да санаторыя. Там можам перасесці на цягнік. Мы некалькі гадзін абавязкова зэканомім. Як ты думаеш? Мусіць, так будзе лепш. Я не мог сабе ўявіць, як я вытрываю некалькі гадзін пасіўнай язды ў цягніку. Зазваніў тэлефон. Кёстэр забраў даведнік і пайшоў у мой пакой. Адказаў санаторый, я папрасіў паклікаць Пат. Праз хвіліну сястра сказала мне, што Пат лепш не размаўляць па тэлефоне. Што з ёй? Некалькі дзён назад была невялікая кровацеча. Сёння паднялася тэмпература. Перадайце ёй, што я еду з Кёстэрам і Карлам. Мы зараз выязджаем, вы зразумелі? З Кёстэрам і Карлам, паўтарыў голас. Так, але скажыце, што мы выязджаем. Я зараз жа перадам ёй. Я вярнуўся ў свой пакой, у нагах была незвычайная лёгкасць. Кёстэр выпісваў расклад цягнікоў. Пакуй чамадан, я паеду дадому, возьму свой. Праз паўгадзіны вярнуўся, я зняў з шафы чамадан. Гэта быў чамадан Ленца са стракатымі наклейкамі гатэляў. Я хутка ўпакаваўся і сказаў пра ад'езд фрау Залеўскі і гаспадару Інтэрнацыяналя. Потым сеў у сваім пакоі каля акна, чакаючы Кёстэра. Было вельмі ціха. Я думаў пра тое, што заўтра вечарам буду ў Пат. І раптам мяне ахапіла гарачае, дзікае нецярпенне, перад якім усё астатняе адступала. Страх, трывога, журба, адчай. Я заўтра вечарам буду з ёй. Гэта было шчасце, якое цяжка нават уявіць сабе. Тое ж, што я ужо амаль не верыў. З часу нашага расстання так шмат было страчана. Я ўзяў чамадан, спусціўся ўніз, раптам все прыблізілася і пацяплела лесвіца, застаялы пах калідора, холодная бліскучая гумавая шэрсць асфальту, па якім толькі што падкаціў Карл. Я ўзяў 2 коўдры, сказаў Кёстэр, будзе холодно, ухутайся як след. Мы павядзём машыну па чарзе. Так, але спачатку паеду я.
Я не паспаў аполудні. Праз паўгадзіны мы выехалі з горада, і нас паглынула бязмежная маўклівасць халоднай месячнай ночы. Дарога белай стужкай збягала за гарызонт. Было так светла, што мы не ўключалі фары. Шум матора быў падобны да нізкіх гукаў аргана, але ён не парушаў цішыні. Табе трэба паспаць, не магу та. Тады хоць прыляж, каб заўтра раніцай быць свежым. Нам трэба праехаць праз усю Германію. Я і так адпачну. Я сядзеў побач з кёстарам, месяц павольна плыў над намі, палі блішчалі, як перламутр. Час ад часу міма пролеталі вёскі, зрэдку горад сонны, пусты, цяснены вуліц паміж радамі дамоў былі залітыя прывідным месячным святлом, якое ператварала ноч у фантастычнае кіно. Пад раніцу зрабілася холадна. Лугі раптам заблішчалі адынію, дрэвы, як сталёвыя, стаялі на фоне пабляклага неба. У лесе пачаў прачынацца вецер, з комінаў там-сям паплыў дым. Мы памяняліся месцамі, і да 10 гадзін руляваў я. Потым мы хуценька паснедалі ў шынку каля дарогі, і да 12 я вёў машыну, а потым кёстар сеў за руль, ота ездзіў хутчэй, і я больш не падмяняў яго. На змярканні мы пад'ехалі да гор. У нас у машыне былі ланцугі на колы і рыдлёўка. Мы спыталі, ці далёка яшчэ можна ехаць на машыне. «Паспрабуйце з ланцугамі», — сказаў сакратар аўтаклуба. «Сёлета мала снегу, не ведаю толькі, як будзе на апошніх кіламетрах. Там, магчыма, засядзеце». Да прыходу цягніка ў нас было шмат часу, і мы вырашылі паспрабаваць заехаць на гару. Было холадна, таму туман нам не пагражаў. Карл браў горныя серпантин, віток за вітком. На сярэдзіне дарогі мы паставілі на колу ланцугі. Дарога была ачышчана ад снегу, але ў многіх месцах абледзянела. Машына буксавала і ёрзала з боку ў бок. Часам нам даводзілася вылазіць і падпіхваць яе. 2 разы мы правальваліся ў снег. У апошняй вёсцы мы здабылі вядро пяску, бо на такой вышыні мы пабаяліся, што пры з'ездзе з гары будуць трапляцца абледзянелыя павароты. Зусім сцямнела. Над намі ў змроку навіслі адвесныя голыя скалы. Дарога звузілася. Матор напінаўся на першай хуткасці. Паварот за паваротам вёў нас уніз. Раптам промні фараў сарваліся са скалаў. Горы расступіліся. Мы ўбачылі ўнізе перад сабой сузор'е вясковых агнёў. Машына равучы імчала паміж стракатых крамаў на галоўнай вуліцы. Пешаходы адскоквалі ў бок, напуджаныя нязвыклым відовішчам. Нечыя коні панеслі. Санкі перавярнуліся, а наша машына хутка дабралася па извілістай дарозе да санаторыя і спынілася каля пад'езда. Я выскачыў. Як у тумане прамільгнулі цікаўныя твары, постаці, кантора, ліфт. Я прабег праз белы калідор, рыўком адчыніў дзверы і ўбачыў пад. Як бачыў яе сотні разоў у сне і ў марах. Яна пайшла мне насустрач. Я трымаў яе в абдымках, як само жыццё. Нават нешта даражэйшае за жыццё. Дзякуй Богу, я баяўся, што ты ў пасцелі. Яна прытулілася да майго пляча, пахітала галавой, потым выпрасталася, сціснула далонямі мой твар і ўважліва паглядзела мне ў вочы. Ты тут. Аж не верыцца. Яна пацалавала мяне,
асцярожна, сур'ёзна, пяшчотна, нібы дакрануўшыся да нечага, баючыся, каб не разбіць. Адчуўшы дотык яе вуснаў, я задрыжаў. Усё адбылося занадта хутка, і я не ўсведамляў яшчэ ўсяго. Я быў тут і не тут. Я яшчэ быў у палоне язды і шуму мотора і дарогі. Я адчуваў сябе як чалавек, які з халоднай ночы трапляе ў цёплы пакой. Ён адчувае цяпло на скуры, ён успрымае яго вачыма, але сам яшчэ не сагрэўся. Мы ехалі хутка. Яна не адказала. Яна ўсё яшчэ моўчкі глядзела на мяне. Яе твар кранаў сваім выразам, яе вочы былі вельмі блізка. І здавалася, што яна шукае і хоча знайсці штосьці вельмі важнае. Я абняў яе за плечы і апусціў позірк долу. Ты цяпер застанешся тут? Скажы мне адразу, скажы, што табе трэба ехаць, каб я адразу ведала. Я хацеў ёй адказаць, што яшчэ не ведаю, што мне, магчыма, прыйдзецца паехаць праз некалькі дзён, бо ў мяне няма грошай. Але пад яе позіркам я не мог сказаць. Правда, я застануся тут, пачакаю, калі можна будзе паехаць разам. Яе твар заставаўся нерухомым, але ён раптам пасвятлеў, нібы асветлены з сярэдзіны. Ах, я не вытрывала б. Я паспрабаваў праз плячо прачытаць, што стаяла на тэмпературнай карце над ложкам. Яна гэта заўважыла, хутка зняла лісток, скамячыла яго і шпурнула пад ложак. Цяпер гэта не мае значэння. Я заўважыў, дзе ляжала паперка, і вырашыў забраць яе пасля, каб яна не бачыла. Ты хварэла? Крышку, але ўсё прайшло. А што сказаў урач? Не пытай цяпер пра ўрача. Увогуле ні пра што не пытай, ты тут, і гэтага дастаткова. Яна раптам змянілася. Не ведаю, ці таму, што я яе даўно не бачыў, але мне здалося, што яна была іншая. Не такая, як раней. Яе рухі былі больш плаўныя, яе цела цяплейшае, і нават да мяне яна наблізілася неяк інакш. Цяпер гэта была не проста прыгожая маладая дзяўчына, якую трэба было асцерагаць. Нешта ў ёй з'явілася новае. Калі я раней часта сумняваўся, ці любіць яна мяне, то цяпер проста адчуваў гэта. Яна больш нічога не хавала. Яна вся была напоўнена жыццём і блізкая мне, як ніколі, напоўненая жыццём, блізкая і прыгожая, яна абяцала мне шчасце. Але і ўсяляла ў мяне дзіўным чынам нейкую трывогу. Пат, мне трэба спусціцца ўніз, там кёстер. Трэба знайсці сабе жытло. Кёстер? А дзе Ленц? Ленц застаўся дома. Яна ні пра што не здагадалася. Табе потым можна будзе сысці ўніз, ці нам падняцца? Мне можна ўсё, цяпер мне можна ўсё, мы спусцімся ўніз. І
чаго-небудзь вып'ем. Я пагляджу на вас, як вы будете піць. Добра, мы будзем чакаць цябе ўнізе. Яна падышла да шафы, каб узяць сукенку. Я выкарыстаў момант, падняў і схаваў тэмпературны лісток. Пакуль што, пат, робі. Яна падышла да мяне ззаду і абняла за шыю. А я так шмат хацела табе сказаць. А я табе, пат. Але цяпер у нас будзе час. Мы будзем увесь дзень штосьці расказваць адно аднаму. Заўтра. Спачатку адразу не разгаворыся. Праўда. Давай усё раскажам адно аднаму. Тады ўвесь час, што мы мне бачыліся, не будзе для нас расстаннем. Тады мы будзем ведаць усё, быццам былі ўвесь час разам. Мы і так былі. Я не была з табой. У мяне няма столькі сілы. Мне было цяжэй. Я не магу ўсцешыць сябе марамі, калі я адна. Тады я думаю толькі пра сваю адзіноту. Калі не любіш, тады лягчэй быць аднаму. Яна ўсё яшчэ усміхалася, яна трымалася, але было бачна, што гэтая усмешка праз слёзы. Пат, стары адважны сябра. Гэтага я даўно не чула. Яе вочы напоўніліся слязьмі. Я спусціўся ўніз да Кёстера, ён ужо выгрузіў чамаданы, нам адвялі 2 суседнія пакоі ў флігелі. Паглядзі, я паказаў яму скамечаны лісток, як скача тэмпература. Мы пайшлі па лесвіцы ў флігель, снег рыпеў пад нагамі. Раніцай спытай ва ўрача. Па тэмпературы цяжка што вызначыць. Для мяне дастаткова. Мы ўмыліся, потым Кёстер прыйшоў да мяне ў пакой. Ён быў свежы, быццам добра выспаўся. Табе трэба апрануцца, робі. Добра. Я распакаваў чамадан. Мы пайшлі да будынка санаторыя. Карл стаяў яшчэ на вуліцы. Кёстер накрыў яго радыятар коўдрай. Ота, калі мы поедем назад? Я думаю, што поеду заўтра вечарам, ну ці паслязаўтра раніцай. Ты ж застанешся? Але як? Маіх грошай хопіць не больш, чым на 10 дзён. А санаторый аплочаны толькі да 15-го. Мне трэба вяртацца і зарабляць. Тут, пэўна, ім такі слабы піяніст не патрэбны. Кёстер нахіліўся над машынай, падняў капот. Я дам табе грошы. Пра грошы можаш не турбавацца і спакойна заставайся тут. Ото! Я ж ведаю, колькі ў цябе засталося ад усёй распрадажы. Менш чым 300 марак. Я не пра тыя грошы. Я дастану, не хвалюйся. Праз 8 дзён ты іх атрымаеш. Атрымаеш спадчыну? Амаль адгадаў, павер мне. Ты ж не можаш цяпер паехаць адсюль. Не, я не ведаў, як ёй усё растлумачыць. Кёстер зноў накрыў радыятар коўдрай, ён лёгка правёў рукой па капоце, потым мы пайшлі ў вестыбюль. А колькі зараз часу? 6:30. Дзіўна. Мне здалося, што ўжо пазней. Па лесвіцы спускалася Пат. Яна была ў футравай куртачцы,
Хутка наблізілася да Кёстера, каб павітаць яго. Толькі цяпер я заўважыў, якая яна загарэлая. Чырванавата-бронзавы загар рабіў яе падобнай да маладой светлай індыянкі. Але твар яе выцягнуўся, вочы занадта блішчалі. У цябе тэмпература? Крыху павышаная. Вечарам тут ва ўсіх тэмпература. А ў мяне толькі ад таго, што вы прыехалі. Змарыліся. Ад чаго? Тады пойдзем у бар. Добра? Вы ж мае першыя наведнікі тут. А тут ёсць бар? Ёсць маленькі. Ва ўсякім разе куточак абсталяваны пад бар. Таксама лячэннем. Нічога не павінна напамінаць пра бальніцу, чаго нельга, таго ўсё роўна не дадуць. Бар быў перапоўнены. Пат з тым сім павіталася. Я звярнуў увагу на італьянца. Мы знайшлі свабодны столік. Што табе заказаць? Коктейль з ромом, такі, які вы заўсёды пілі ў бары. Ты ведаеш рэцэпт? Вельмі проста, сказаў я дзяўчыне, якая абслугоўвала. Палова партвейну, палова ямайскага рому. 2, сказала Пат, а 1 спецыяльны. Дзяўчына прынесла 2 порта-ронка і ружовы напітак. Гэта мне, сказала Пат. Яна падсунула да нас шклянкі з ромом. Салют! Яна паставіла сваю шклянку, не пакаштаваўшы, азірнулася, хутенька схапіла маю шклянку і выпіла да дна. Ой, як жа добра! А што ты заказала? Спытаў я і пакаштаваў падазрона ружовае пітво. У ім быў смак маліны і лімона. Алкаголем там не пахла. Ад смагі. Яна засмяялася. Закажы яшчэ порта-ронка, але сабе. Мне не дадуць. Я паклікаў дзяўчыну. Порта-ронка і спецыяльны. Я ўбачыў, што за сталамі шмат хто піў спецыяльны. Сёння мне можна, праўда, Робі. Толькі сёння, як у старыя часы. Праўда, Кёстер. Спецыяльны добры напітак, адказаў я і выпіў другую шклянку. Я яго ненавіджу. Ой, бедны Робі, што табе даводзіцца тут піць? Калі хутка заказваць, то і я яшчэ паспею. Пат засмяялася. За едой і мне можна будзе выпіць чырвонага. Мы заказалі яшчэ некалькі порта-ронка, потым перайшлі ў сталовую. Пат выглядала цудоўна. Яе твар свяціўся. Мы селі за маленькі столік, накрыты белым абрусам, недалёка ад вокнаў. Было цёпла, а за вокнамі ляжала вёска з заснежанымі вуліцамі. Снег іскрыўся. А дзе Хельга Гутман? Паехала, сказала Пат. Паехала? Так рана? Так, адказала Пат, і я зразумеў, пра што яна гаворыць. Дзяўчына прынесла цёмна-чырвонае віно, Кёстер наліў поўныя шклянкі, сталы былі ўжо ўсе занятыя. Усюды сядзелі і размаўлялі людзі. Я адчуў, што Пат паклала сваю руку на маю. Каханы, я больш не вытрывала. Я выйшаў з кабінета галоўнага ўрача. Кёстер чакаў мяне ў холе.
Убачыўшы мяне, ён устаў, мы выйшлі на двор і селі на лаўку каля санаторыя. Дрэнна, Ото, горш, чым я думаў. Міма нас з вясёлым шумам прайшла група лыжнікаў, сярод іх было некалькі жанчын з шырокімі белазубымі усмешкамі на здаровых загарэлых тварах, тлуста змазаных крэмам. Яны крычалі, што хочуць есці, як сабакі. Мы пачакалі, пакуль яны пройдуць. І такія вось жывуць здаровыя, як кабыліцы. Як агідна. Ты гаварыў з галоўным врачом? З ім. Ён мне ўсё растлумачыў з многімі недагаворкамі, але вынік ясны. Стан пагоршыўся, хоць ён і кажа, што стала лепш. Не разумею. Ён сцвярджае, калі б яна засталася ў горадзе, то надзея даўно была б страчана. А тут працэс быў запаволены, і гэта ён называе паляпшэннем. Кёстер чарціў абцасамі па жорсткім снезе, потым падняў галаву. Значыць, у яго ёсць надзея. Ва ўрача заўсёды ёсць надзея, гэта частка яго прафесіі. Але ў мяне яе вельмі мала. Я спытаў у яго, ці рабіў ён прадзіманне. Ён адказаў, што ўжо нельга. Некалькі год назад ёй ужо рабілі. Цяпер ужо пашкоджаны абодва лёгкія. Гэта як пракляцце, Ото. Старая ў растаптаных галёшах спынілася каля нас. У яе быў бледны запалы твар і патухлыя вочы графітнага колеру, якія здаваліся сляпымі. Шыя была закручана старамодным ба з пёраў. Яна неспешна ўзняла ларнетку, паўзіралася на нас, потым пасунулася далей. Агідны прывід. А што ён сказаў яшчэ? Ён не растлумачыў, ад чаго магла з'явіцца хвароба. У яго ўжо было шмат пацыентаў такога ўзросту. Гэта вынікі вайны, недаядання ў дзяцінстве. Але навошта мне гэта ўсё? Яна павінна паправіцца, я глянуў на яго. Вядома, ён мне сказаў, што бачыў шмат цудаў. Менавіта пры гэтай хваробе часта здараецца, што працэс спыняецца, ачагі рубцуюцца і чалавек папраўляецца, нават у самых безнадзейных выпадках. Але я не веру ў цуды. Кёстер маўчаў. Мы сядзелі моўчкі. А што было гаварыць? Мы абодва занадта шмат перажылі і пабачылі, каб суцяшацца словамі. Яна не павінна ні пра што здагадвацца, Робі. Вядома. Мы сядзелі, чакалі пад, галава ў мяне была пустая, я не адчуваў нават адчаю, я здранцвеў, быў бяздумны. Вось яна. Ідзем. Прывітанне, пад падышла да нас. Яна крыху хісталася і смяялася. Я крыху зап'янела ад сонца. Заўсёды паляжаўшы на сонцы, я хістаюся, як стары марак. Я зірнуў на яе. Раптам всё перамянілася. Я больш не верыў урачу. Я верыў у цуд. Яна была побач, яна жыла, яна стаяла, смяялася. Всё астатняе адступіла перад гэтым. Што гэта ў вас за твары? Гарадскія твары не адпавядаюць месцу, сказаў Кёстер.
Не можам прывыкнуць да сонца. Яна засмяялася. У мяне сёння добры дзень, без тэмпературы, мне можна выйсці. Сходзім у вёску, вып'ем там чарку. А ці не паехаць нам лепей на санях? Дайду пехатой. Да я ведаю, але я ніколі не ездзіў на такой штуковіне. Хачу паспрабаваць. Мы паклікалі фурмана і паехалі ўніз па звілістай дарозе ў вёску. Спыніліся каля кафэ з маленькай сонечнай тэрасай. Там ужо сядзела шмат наведнікаў, і сярод іх я пазнаў сяго таго з санаторыя. Тут быў таксама італьянец, якога бачыў я ў бары. Яго звалі Антоніо. Ён падышоў да нашага століка, каб павітацца з Пат. Ён расказаў, што нейкія жартаўнікі мінулай ноччу выкацілі ложак з сонным хворым з пакоя і завезлі ў пакой старой настаўніцы. Навошта яны гэта зрабілі? Ён паправіўся і праз некалькі дзён ад'язджае, адказаў Антоніо. У такіх выпадках жартуюць гэтак. Славуты чорны гумар тых, хто застаецца, каханы, сказала Пат. Тут у санаторыі людзі дзяціняцца, прамовіў Антоніо, нібы прабачаючы ім. Паправіўся, падумаў я. Нехта паправіўся, вяртаецца дадому. Чаго ты хацела б выпіць, Пат? Марціні? Сухога марціні. Па радыё паліліся гукі венскіх вальсаў. Здавалася, што ў цёплым летнім паветры залуналі лёгкія светлыя сцягі. Кельнер прынёс віно. Віно было вельмі халоднае, і калі сонца трапляла на яго, іскрылася перламутрам. Як добра пасядзець вось так, праўда? Выдатна, Пат, адказаў я. Але часам гэта бывае невыносна. Мы засталіся ў вёсцы да абеду, Пат гэта вельмі падабалася. В апошні час ёй не дазвалялі выходзіць з санаторыі. Гэта быў яе першы выхад. Яна сказала, што адчувае сябе ў 2 разы здаравейшай, калі абедае ў вёсцы. Антонія таксама палуднаваў з намі. Потым мы зноў паехалі наверх, і Пат пайшла ў свой пакой. Яна хацела 2 гадзінкі адпачыць. Мы з Кёстэрам вывелі Карла з гаража, гледзелі яго. Трэба было замяніць 2 паламаныя рысоры. У майстра з гаража знайшліся інструменты, і мы ўзяліся за справу. Потым мы змазалі шасі. Калі ўсё было гатова, мы выкацілі яго на вуліцу, ён стаяў на снезе апырсканы гразёй з абвіслымі вушамі. Памыем яго, спытаў я. Не, у дарозе не будзем, за гэта ён пакрыўдзіцца. Падышла Пат. Яна выспалася, пасвяжэла. Вакол яе весела бегаў сабака. Білі, клікнуў я. Ён здзіўлена зірнуў, але не вельмі ўзрадаваўся. Ён не пазнаў мяне і зусім засаромеўся, калі Пат звярнула яго ўвагу на маю асобу. Ось як бывае, дзякуй Богу, што ў людзей крыху лепшая памяць. А дзе ж ён учора быў? Пат засмяялася. Ён увесь час ляжаў пад ложкам, ён раўнуе да маіх гасцей і ад злосці хаваецца. У цябе цудоўны выгляд. Яна шчаслівымі вачыма глянула на мяне, потым наблізілася да Карла. Ой, хочацца зноў пасядзець у машыне і крыху пакатацца. Вельмі проста, правда, Ота? Без сумнення. На вас цёплае паліто, у нас ёсць яшчэ шалі і коўдры.
Пат села наперадзе каля кёстера. Карл зароў, выхлопныя газы блакітна-белымі воблачкамі закруціліся ў паветры. Мотор яшчэ не разагрэўся. Ланцугі ляскаючы пачалі няспешна падмінаць пад сябе снег. Карл з пырханнем, грукатам, вуркатаннем споўз уніз да вёскі, прабег па галоўнай вуліцы, як прыгорблены воўк сярод конскага тупату і звону шаргуноў. Мы выехалі з вёскі. Быў надвячорак, заснежаныя палі, асветленыя нізкім сонцам, паблісквалі ружовымі іскрамі. Некалькі стагоў сена, амаль занесеныя белым снегам, стаялі пад гарой. Апошнія лыжнікі маленькімі кропкамі скочваліся ў даліну. Пры гэтым яны праслізвалі па чырвоным сонцы, якое вялізным шарам яшчэ раз паказалася за адхону, вялізны ком сухога жару. Вы учора тут праязджалі? Праязджалі? Машына ўскараскалася на вяршыню першай гары. Кёстер спыніўся. Від адсюль зверху дзівосны. Напярэдадні, калі мы з цяжкасцю прабіраліся праз ледзяны сіні вечар, мы глядзелі толькі на дарогу. За горнымі скаламі адкрывалася маляўнічая даліна. Абрысы далёкіх гор рэзка і выразна вылучаліся на фоне светла-зялёнага неба. Яны свяціліся золатам. Залацістыя плямы, нібы пыл, ляжалі на заснежаных адхонах вяршынь. Горныя схілы з кожнай хвілінай усё больш набывалі шыкоўны светла-ружовы колер, а сінія цені рабіліся ўсё цямнейшымі. Сонце стаяло якраз паміж дзвюма полымнымі вяршынямі, а шырокая даліна са сваімі пагоркамі і схіламі здавалася магутным, нямым, бліскучым парадам перад уладаром, які вось-вось схаваецца за небакраем. Фіялетавая стужка дарогі вілася вакол пагорку, знікала, зноў з'яўлялася, зацямнялася на паваротах, прабягала міма вёсак і ўпіралася якраз на перавале у небасхіл. Так далёка ад вёскі я яшчэ ніколі не была. Гэта дарога вядзе дадому? Так. Яна маўчала, глядзела ўніз. Потым выйшла з машыны, засланіла даланёй вочы ад сонца. А колькі да горада? Каля 1000 кіламетраў. У маі мы паедзем дадому. Ото забярэ нас. У маі. Божа мой, у маі. Сонца паволі садзілася, даліна ажывала, цені, якія да гэтага нерухома хаваліся ў складках зямлі, пачалі бесшумна вылазіць, паўсці ўсё вышэй, нібы сінія громністыя павукі. Пахаладала. Трэба вяртацца, Пат. Яна зірнула на мяне. Яе твар раптам перамяніўся, нібы ад болю. Я імгненна заўважыў, што ёй усё вядома. Яна ведае, што ўжо ніколі не перасячэ гэты бязлітасны горны ланцуг на гарызонце. Яна гэта ведае, але хоча схаваць, так як і мы хочам схаваць гэта ад яе. Але на нейкае імгненне яна страціла пільнасць, і ўвесь зямны боль выглянуў з яе вачэй. Давайте яшчэ крыху праедзем. Ну, зусім крышачку ўніз.
Поехали, я зірнуў на Кёстера. Яна села каля мяне на задняе сядзенне, я абняў і накрыў нас коўдрай. Машына павольна пачала спускацца ўніз у даліну ў цені. Робі, каханы, здаецца, мы едзем дадому, назад, у наша жыццё. Праўда. Я нацягнуў на яе коўдру да шыі. Чым ніжэй мы спускаліся, тым цямней рабілася. Пад была ўся ухутана ў коўдры. Яна засунула руку мне пад сарочку на грудзі. Я адчуваў яе руку целам, а потым яе дыханне, яе вусны, а потым слёзы. Асцярожна, каб яна не заўважыла разварот, і Кёстер павярнуў машыну да рыначнай плошчы наступнай вёскі, апісаўшы вялізную дугу, і мы паволі паехалі назад. Калі мы дабраліся да вяршыні, сонца ўжо зайшло, на ўсходзе паміж воблакамі ўжо плыў бледны і чысты месяц. Мы ехалі назад. Ланцугі аднастайна стукалі, перабіраючы зямлю. Зрабілася вельмі ціха. Я сядзеў нерухома, адчуваючы слёзы. Пад сэрцам. Быццам там крывяніла рана. Праз гадзіну я сядзеў у холе. Пад пайшла ў свой пакой, а Кёстер накіраваўся на метэаралагічную станцыю, каб даведацца пра надвор'е. На дварэ сцямнела, вакол месяца пролегла светлая палоска. За вокнамі панаваў вечар, шэры і мяккі, як аксаміт. Неўзабаве падышоў Антоніа і сеў за мой столік. За адным з суседніх столікаў сядзеў чалавек, круглы, як гарматнае ядро, у грубым шарсцяным пінжаку і каротенькіх штанах-гольфах. У яго быў твар немаўляці, з адтапыранымі вуснамі і халоднымі вачыма. Круглая чырвоная лысіна блішчала, як більярдны шар. Побач з ім сядзела хударлявая жанчына з глыбокімі ценямі пад вачыма, з пакутлівым журботным тварам. Таўстун быў ажыўлены. Яго галава ўвесь час круцілася, ружовыя ручкі ўвесь час абводзілі плаўныя кругі. Цудоўна тут наверсе, просто шыкоўна. А гэтая панарама, гэтае паветра, гэтая абслуга. Не, ну тут сапраўды добра. Бернгард, прамовіла жанчына. Ну, даль Бог, мне хоть раз так пожить бы спешчана, а? Так дагледжана. Ён рагатнуў. Ну, хоть ты покарыстайся. Ах, Бернгард. Ну, а что? Ну, а что? Лепший быть не можа. Ты тут не был раі. Ты выявляешь себе, что робіцца ўнізе, а? А мне завтра трэба зноў гэтую метусню. Радуйся, што ты не бачыш нічога гэтага. Што ж, я вельмі рады ўбачыць, што табе тут добра. Бернгард, мне не добра. Але, миленькая, ну не капрызнічай. Что я могу сказать? Увесь час у клопатах, усюды банкрутства, падаткі. Ну, але працуеш. Жанчына маўчала. Спрытнюга, сказаў я Антоніо. І яшчэ які.
Ён прыехаў сюды пазаўчора і не дае жанчыне слова сказаць, дабіваючы яе сваімі: табе тут цудоўна. Ён не хоча нічога бачыць, ні яе страху, ні хваробы, ні адзіноты. Магчыма, ён ужо даўно жыве ў Берліне з іншай такой самай куляй, як сам. А сюды ездзіць ужо паўгода, выконваючы абавязак, паціраючы рукі, нахабна жартуючы, думаючы толькі пра сябе. Толькі каб нічога не чуць. Такое тут не рэдкасць. Даўно тут гэтая жанчына? Каля 2 гадоў. Гурт маладых людзей са смехам прабег праз хол. Вяртаюцца з пошты, паслалі роту тэлеграму. Хто гэта рот? Гэта той, хто ад'язджае першым. Яны тэлеграфавалі яму, што яму нельга ехаць дадому, бо там эпідэмія грыпу, і таму трэба яшчэ застацца тут. Звычайныя жарты за тое, што ім самім трэба заставацца. Разумееце? Я зірнуў у акно на шэры аксаміт, якім былі завешаны горы. Всё гэта няпраўда, падумаў я. Всё гэта нереальна, такога не можа быць. Тут нейкі тэатр, дзе злёгку іграюць смерць. Калі сапраўды памірае чалавек, дык гэта жахліва сур'ёзна. Мне хацелася б дагнаць маладых людзей, паляпаць іх па плячы і сказаць: тут жа толькі салонная смерць. Ці не праўда, а вы толькі вясёлыя артысты, што іграюць смерць. Пасля вы зноў станеце, каб пакланіцца. Ад павышанай тэмпературы і жорсткага дыхання не паміраюць. Трэба, каб стралялі, паранілі каго-небудзь, тады прыйдзе смерць. Мне гэта знаёма. Вы таксама хворы? — спытаў я Антоніо. Вядома, ён усміхнуўся. Сапраўды выдатная кава, грукатаў побач таўстун. У нас такой удзень з агнём не знойдзеш. Кёстер вярнуўся з метэастанцыі. Мне трэба ехаць, Робі, барометр пайшоў уніз, відаць, ноччу пойдзе снег. Тады мне заўтра не прабіцца. Сёння яшчэ праеду. Добра, павячэраем разам. Так, я хуценька ўпакою рэчы, я дапамагу. Мы ўпакавалі рэчы Кёстера, занеслі іх у гараж, потым вярнуліся, каб паклікаць пад. Калі што, звані мне, Робі, — сказаў Ота. Я кіўнуў галавой. Праз некалькі дзён атрымаеш грошы, на першы час хопіць. Рабі ўсё, што неабходна. Добра, Ота. Я павагаўся. У нас дома ёсць некалькі ампул морфію. Ты можаш прыслаць іх мне? Навошта яны табе? Не ведаю, што і як тут будзе. Магчыма, яны не спатрэбяцца. У мяне ўсё яшчэ жыве надзея насуперак усяму, але толькі тады, калі бачу пад. Застаўшыся адзін, я губляю ўсё, але я не хачу, каб яна пакутавала, Ота. Не хачу, каб яна ляжала, не адчуваючы нічога, акрамя болю. Магчыма, яны будуць даваць ёй укол, але мне будзе спакайней, калі я буду ведаць, што магу дапамагчы ёй. Толькі для гэтага, Робі, — спытаў Кёстер. Толькі для гэтага, вядома. А то я і не сказаў бы табе. Мы засталіся толькі ўдвух, — сказаў ён. Так,
Добра, Робі. Мы пайшлі ў кафе, я прывёў пад, мы хуценька павячэралі, неба зацягвалася хмарамі. Кёстер вывеў Карла з гаража, пад'ехаў да пад'езда. Бывай, Робі, і ты, Ота. Да пабачэння, пад. Ён падаў ёй руку, паглядзеў у вочы. Вясной я прыеду па вас. Всего вам добрага, Кёстер. Пад цвёрда паціснула яму руку. Я рада, што пабачыла вас. Перадайце прывітанне ад мяне Готфріду Ленцу. Добра. Яна ўсё яшчэ не выпускала яго руку. Яе вусны дрыжалі, раптам яна ступіла крок наперад і пацалавала яго. Жывіце шчасліва. Твар Кёстера раптам на імгненне асвяціўся ярка-чырвоным полымем. Ён памкнуўся яшчэ нешта сказаць, але адвярнуўся, сеў машыну і рвануў яе з месца і паімчаў па звілістай горнай дарозе, не азірнуўшыся. Мы глядзелі яму ўслед. Машына прагрукатала па галоўнай вуліцы, пачала ўзбірацца на гару, як адзінокі светлячок, несучы перад сабой па шэрым снезе святло тусклявых фар. На вяршыні машына спынілася, Кёстер памахаў нам. Цёмнай плямай ён стаяў перад фарамі, потым знік, і мы доўга яшчэ чулі гул машыны. Пад нахілілася, слухала, пакуль было чуваць. Але гул заціх. Тады яна павярнулася да мяне. Апошні карабель адплыў, Робі. Перад апошні, апошні я. А ведаеш, што я планую? Я хачу знайсці іншае месца, каб кінуць якар. Пакоі ў прыбудове мне больш не падабаюцца. Не разумею, чаму мы не можам жыць разам. Паспрабую пашукаць пакой бліжэй да цябе. Немагчыма, не знойдзеш. Як ты думаеш зрабіць гэта? Ты будзеш рада, калі я змагу? Што за пытанне? Было б цудоўна, мілы, амаль як у матухны Залеўскі. Добра, тады дазволь мне папрацаваць паўгадзінкі. Выдатна. Я пакуль што пагуляю з Антоніо ў шахматы. Я тут навучылася. Я пайшоў у кантору і растлумачыў, што застаюся тут надоўга і хачу атрымаць пакой на адным паверсе спад. Пажылая дама з усохлымі грудьмі глянула на мяне незадаволена і адмовіла мне, спасылаючыся на рэжым. Хто ўстанаўліваў рэжым? Дырэкцыя, адказала дама і разгладзіла зморшчыны на спадніцы. З вялікай неахвотай яна паведаміла мне нарэшце, што дазволіць пайсці на парушэнне можа толькі галоўны ўрач. Але яго ўжо няма, а дадому да яго звяртацца можна толькі па службе. Цудоўна. Тады я звярнуўся да яго па службе адносна рэжыму. Галоўны ўрач жыў у маленькім дамку побач з санаторыем. Ён адразу прыняў мяне і без усялякай валакіты даў мне дазвол на перасяленне. Пасля няўдалай першай спробы не думаў, што так лёгка атрымаецца. Ён засмяяўся. Вы, відаць, натрапілі на старую Рэксрод. Добра, я зараз ёй пазваню. Я вярнуўся ў кантору, старая Рэксрод з гонарам знікла, убачыўшы выклік на маім твары. Я все уладзіў сакратаркай, дарычыў швейцару перанесці мае рэчы і купіць мне некалькі бутэлек спіртнога.
Потым я вярнуўся да пад. Уладзіў? Спытала яна. Пакуль што не, але праз некалькі дзён всё будзе ў парадку. Шкада. Яна перавярнула шахматы і ўстала. Што будзем рабіць? Спытаў я. Пойдзем у бар? Вечарам мы часта гуляем у карты, сказаў Антоніо. Скора падзьме фен. Гэта адчуваецца. У такі час найлепш гуляць у карты. У карты? Пад? Здзівіўся я. У якія гульні ты ўмееш? У дурня і ў пасьянс? У покер, каханы. Я засмяяўся. Яна праўда ўмее, сказаў Антоніо, толькі занадта рызыкоўная, жахліва блефуе. Я таксама. Трэба паспрабаваць. Мы селі ў куток і пачалі гуляць. Пад нядрэнна гуляла. Яна сапраўды блефавала ваўсю. Праз гадзіну Антоніо звярнуў нашу ўвагу, што робіцца за акном. Ішоў снег. Паволі, нібы яшчэ вагаючыся, амаль вертыкальна падалі буйныя снежынкі. Зусім безветрана, сказаў Антоніо. Будзе шмат снегу. Цікава, дзе цяпер Кёстер? Спытала пад. Ён ужо праехаў перавал, адказаў я. На нейкую секунду я выразна ўявіў сабе Карла з Кёстерам за рулём, які вёў машыну праз белую ноч, і ўсё раптам здалося мне нерэальным. Тое, што я сяджу тут, што Кёстер у дарозе, а пад побач са мной, яна шчасліва усміхнулася мне, абапіраючыся рукой з картамі на стол. Хадзі, Робі! Таўстун перабраўся да нашага стола, спыніўся і пачаў зычліва зазіраць нам у карты. Магчыма, жонка заснула, яму хацелася забавы. Я адклаў карты і глянуў на яго так злосна, што ён знік. Я не сказала б, што ты ветлівы, задаволена прамовіла пад. І не хачу быць ветлівым. Мы яшчэ зайшлі ў бар, выпілі некалькі шклянак спецыяльнага. Потым пад трэба было ісці спаць. Я развітаўся ў вестыбюлі. Яна пачала павольна падымацца па лесвіцы, азіраючыся, спыняючыся, пакуль не збочыла ў калідор. Я крыху пачакаў, потым папрасіў канторы ключ ад свайго пакоя, сакратарка заўсміхалася. Нумар 78, сказала яна. Пакой суседнічаў з пакоем пад. Мусіць, па распараджэнні фройлен Рексрод? Спытаў я. Не, фройлен Рексрод пайшла ў малітоўны дом. Малітоўныя дамы часам блаславлення, сказаў я, і хутка пайшоў наверх. Мае рэчы былі ўжо распакаваныя. Праз паўгадзінкі я пастукаў у дзверы ў суседні пакой. Хто там? Усклікнула пад. Паліцыя маралі. Ключ заскрыгатаў, дзверы імгненна расчыніліся. Робі, ты? Прамовіла пад разгублена. Я? Той, хто перамог фройлен Рексрод, уладальнік каньяку і порта-ронка. Я выцягнуў бутэлькі з кішэні. А цяпер прызнавайся, колькі мужчын тут ужо пабывала? Нікога, акрамя футбольнай каманды і пашыранага філарманічнага аркестра. Ах, каханы,
Зноў вярнуліся старыя часы. Яна заснула на маім плячы, я доўга яшчэ не спаў. У куточку пакоя гарэла маленькая лямпачка. Снежынкі ціха стукаліся в акно. Час, здавалося, спыніўся, заблытаўшыся ў гэтым мяккім залацістым змярканні. У пакоі было цёпла. Час ад часу патрэсквалі трубы цэнтральнага ацяплення. Пад паварушылася ў сне, коўдра з лёгкім шоргатам павольна спаўзла на падлогу. Ох, гэта я бронзавая з адлівам скура. Цуд тонкіх каленяў, пяшчотная таемнасць грудзей. Я адчуваў плячом дотык яе валасоў, вуснамі ўспрымаў біццё яе пульсу. Табе наканавана памерці, падумаў я. Ты не можаш памерці, ты маё шчасце. Я асцярожна зноў падняў коўдру. Пад нешта прамармытала, зноў змоўкла і паволі ў сне падсунула мне далонь пад галаву. Усе наступныя дні падаў снег. Упад была тэмпература, яна мусіла ляжаць у пасцелі. Шмат у каго ў санаторыі была тэмпература. Надвор'е такое, сказаў Антоніо, занадта цёпла і ветрана, якраз для тэмпературы. Каханы, выйдзі крыху на волю, сказала Пад. Ты ўмееш катацца на лыжах? Не. Дзе мне было вучыцца? Я ніколі не быў у гарах. Антоніа навучыць. Яму гэта будзе забава, ты яму падабаешся. Мне куды лепш тут. Яна выпрасталася, сеўшы ў пасцелю. Начная сарочка агаліла плечы. Яны былі вельмі худыя. Такая ж жахліва худая была шыя. Робі, зрабі мне ласку. Мне вельмі не хочацца, каб ты сядзеў тут каля ложка хворай. Учора і пазаўчора хапіла ўжо табе. Мне добра сядзець тут. Няма ніякага жадання ісці пад снег. Яна цяжка задыхала, я пачуў яе няроўнае дыханне. У мяне ў гэтым больш вопыту, чым у цябе. Яна абаперлася на локці. Так лепш нам абаім. Потым убачыш сам. Яна пакутліва ўсміхнулася. Сёння паполудні ўвесь вечар ты яшчэ наседзішся тут. А ўранку мяне гэта непакоіць. Калі ў цябе тэмпература, то выгляд зранку неважнецкі, увечары зусім іншая справа. Я павярхоўная дурніца, не хачу выглядаць непрыгожай, калі ты глядзіш на мяне. Ну што ты, Пад? Я ўстаў. Ну, добра. Я на нейкі час выйду з Антоніо. А полудні я вярнуся, калі не паламаю сабе касцей на гэтых нартах. Ты хутка навучыся, каханы. Яе твар страціў напружаны страх. Скора ты будзеш выдатна катацца.
А ты хочаш, каб я хуценька адсюль выкаціўся, сказаў я і пацалаваў яе. Рукі ў яе былі вільготныя, гарачыя, вусны, сухія і патрэсканыя. Антоніо жыў на 3-м паверсе. Ён пазычыў мне лыжы з чаравікамі. Яны падышлі мне, бо мы былі аднолькавага росту. Мы пайшлі на паляну недалёка за вёскай. Па дарозе Антоніо дапытліва пазіраў на мяне. Тэмпература робіць чалавека неспакойным, сказаў ён. У такія дні тут ужо здараліся дзіўныя рэчы. Ён паклаў лыжы перад сабой, прымацаваў іх. Самае горшае чакаць і не мець магчымасці штосьці зрабіць. Ад гэтага можна звар'яцець. І здаровым не лягчэй, быць побач і не магчы нічога зрабіць. Ён кіўнуў. Той-сёй з нас працуе, той-сёй прачытвае цэлыя бібліятэкі, але многія зноў ператвараюцца ў школьнікаў, якія ўцякаюць ад лячэння, як уцякалі з урокаў фізкультуры. І палахліва хіхікаючы хаваюцца ў крамах і кафетэрыях, толькі ўбачыўшы ўрача. Патаемна кураць, патаемна выпіваюць, гуляюць у забароненыя гульні, пляткараць, выдумваюць дурныя жарты. Так яны ратуюцца ад пустой бяздзейнасці і ад праўды. Вось такое дзіцячае легкадумнае, а магчыма, і гераічнае ігнараванне смерці. А што яму рэшце яшчэ застаецца? Праўда, падумаў я, што нам усім урэшце яшчэ застаецца? Паспрабуем? Антоніо ўбіў лыжныя палкі ў снег. Давайте. Ён паказаў мне, як мацаваць лыжы, як трымаць раўнавагу. Гэта аказалася не цяжка. Я падаў даволі часта, але потым паволі злаўчыўся, і справа пайшла. Праз гадзіну мы закончылі урок. Хопіць, вырашыў Антоніо. Сёння вечарам вы адчуеце свае мускулы. Я зняў лыжы і адчуў, як энергічна б'ецца ва мне кроў. Добра, што мы пабылі на свежым паветры, Антоніо. Гэта мы можам рабіць кожную раніцу, калі катаешся, прыходзяць і іншыя думкі. А ці не выпіць нам дзе-небудзь? Можна. Па чарцы дюбоне у Форстера. Мы выпілі дюбане, пайшлі ў санаторый. У канторы сакратарка сказала мне, што быў паштальён і перадаў, каб я прыйшоў на пошту. Мне прыйшлі грошы. Я глянуў на гадзіннік. Часу яшчэ хапала, і я вярнуўся. На пошце мне выдалі 2000 марак. Тут жа быў і ліст ад Кёстера. Ён пісаў, каб я не турбаваўся, грошы яшчэ ёсць, варта мне толькі падаць звестку. Я ўтаропіўся на банкноты. Адкуль яны ў яго? І так хутка? Мне ж ведаў усе нашы крыніцы. Раптам я здагадаўся, я ўявіў сабе аматара гонак канфекцыянера Больвеза, прыпомніў, як прагна ён абстукваў Карла пасля таго, як прайграў гонку, як ён сказаў: гэтую машыну я куплю ў любы час. Ёбольшчына! Кёстер прадаў Карла. Вось адкуль грошы. Прадаў Карла, пра якога ён гаварыў, што лепш страціць руку, чым машыну. Карла ўжо не было.
Ён цяпер быў у сытых руках фабрыканта Аота, чыё вуха пазнавала яго за кіламетры, будзе прыслухоўвацца да яго выцця на вуліцах. Так вые прагнаны сабака. Я схаваў ліст кёстера і пакунак з ампуламі морфію. Я ўсё яшчэ бездапаможна стаяў перад паштовым акенцам. Найлепш было б адразу адаслаць грошы назад, але нельга. Яны былі нам патрэбныя. Я разраўняў паперкі, схаваў у кашалёк і выйшаў. Пракляцце! Цяпер я кожную машыну буду абыходзіць бокам. Машыны былі мне сябрамі, але Карл значыў куды больш. Таварыш Карл прывід дарог. Мы былі адно цэлае: Карл і Кёстер, Карл і Ленц, Карл і Пат. Я злосна і бездапаможна абтрос снег з ног. Ленц загінуў, Карла купілі. Пат? Аслепленымі вачыма я ўзіраўся ў неба, гэтае шырокае, шэрае, бясконцае неба бога-вар'ята, які прыдумаў жыццё і смерць на сваю забаву. Пад вечар вецер перамяніўся, пасвятлела, пахаладала. Вечарам Пат адчула сябе лепш. Наступнай раніцай яна магла ўжо ўставаць, а праз некалькі дзён, калі Рот, мужчына, які паправіўся, ад'язджаў, яна змагла нават пайсці праводзіць яго на вакзал. Рота праводзіў вялікі натоўп. Такая тут была завядзёнка, калі хтосьці ад'язджаў. Сам Рот быў не вельмі вясёлы, яму нейкім чынам не пашанцавала. 2 гады назад нейкі свяціла, адказваючы на яго пытанне, ці доўга яму яшчэ засталося жыць, заявіў, што гады 2 яшчэ, калі будзе сцерагчыся. Для пэўнасці ён спытаў другога ўрача, просячы сказаць праўду па шчырасці. Той паабяцаў яму яшчэ менш. Тады Рот размеркаваў усё, што меў на 2 гады, і спусціў, не зважаючы на сваю хваробу. Нарэшце яго завезлі ў санаторый з моцнай кровацечай. І тут, замест таго, каб паміраць, ён пачаў упэўнена папраўляцца. Паступіўшы сюды, ён важыў усяго 45 кілаграмаў. Цяпер ён набраў 75 кілаграмаў і настолькі паправіўся, што яго выпісалі, а грошай не было. Што я там буду рабіць, пытаўся ён у мяне, чухаючы рыжую патыліцу. Вы ж толькі што адтуль. Як там? Всё памянялася. Я разглядаў яго круглы зморшчаны твар з бясколернымі вейкамі. Ён паправіўся, хоць быў асуджаны на смерць. Прыйдзецца шукаць сабе працу. Як там цяпер наконт гэтага? Я паціснуў плячыма. Ці варта было тлумачыць яму, што ён, відаць, працы не знойдзе. Ён скора ўбачыць гэта сам. У вас ёсць сувязі, сябры? Спытаў я. Сябры? Ну, вы ж ведаеце. Ён засмяяўся. Калі ты раптам застаешся без грошай, яны разбягаюцца ад цябе, як блохі з мёртвага сабакі. Тады будзе цяжка. Не уяўляеце сабе, што будзе.
У мяне толькі некалькі соцень марак. І я нічога не ўмею, як толькі траціць грошы. Здаецца, той прафесор меў рацыю, хоць у інакшым сэнсе. Гады праз 2 я аддам Богу душу. Праўда, ад кулі. Раптам мяне апанавала шалёная злосць на гэтага ідыёта-балбатуна. Няўжо ён не ведае, што такое жыццё? Я убачыў, як перада мной ішлі Антоніо і Пат. Я бачыў яе шыю, схуднелую ад хваробы. Я ведаў, як яна любіць жыццё. У гэты момант я мог бы забіць рота, калі б такім чынам можна было вярнуць здароўе Пат. Цягнік адышоў, рот памахаў капелюшом. Тыя, хто застаўся, крычалі яму наўздагон всялякія пажаданні і смяяліся. Дзяўчына, спатыкаючыся, бегла за цягніком і крычала тонкім голасам, які зрываўся: «Да пабачэння, да пабачэння!» Потым яна вярнулася і залілася слязьмі. На тварах іншых з'явіўся выраз засаромленасці. «Алло! Плач на вакзале штрафуем!» — крикнул Антонио. «Это закон санатория. Штраф на карысць наступнага свята». Ён шырокім жэстам працягнуў руку. Астатнія зноў засмяяліся. Востры, жалобны, заліты слязьмі твар дзяўчыны таксама заўсміхаўся. Яна дастала з кішэні паліто пацёрты кашалёк. Мне зрабілася вельмі балюча на душы. Гэтыя твары вакол. Это ж быў не смех. Гэта была сутаргавая, пакутная весялосць. Гэта былі грымасы. «Хадзем», — сказаў я Пат і ўзяў яе пад руку. Мы моўчкі ішлі па вясковай вуліцы. Каля кандытарскай я спыніўся, купіў карабок цукерак, смажаны міндаль, сказаў я і працягнуў ёй карабок. «Ты ж любіш яго, праўда?» «Робі!» Вусны яе задрыжалі. «Хвілінку», — сказаў я і хутка пайшоў у магазин кветак з ружамі. Я выйшаў па магчымасці спакойна. «Робі!» Моя усмешка была даволі жалобнай. «Пад старасць зраблюся кавалерам, Пат!» Не ведаю, што раптам найшло на нас. Магчыма, прычынай быў той закляты цягнік, што адышоў. Быццам тень, наліты волавам, лёг на нас, быццам ветер разарваў усё, што з цяжкасцю ўтрымлівала нас. Мы раптам адчулі сябе дзецьмі, якія заблудзілі і не ведалі, куды падацца, але тым не менш не паказвалі страху. «Зайдем, вып'ем?» Яна кіўнула. Мы зайшлі ў кафе, селі каля акна. «Што табе заказаць, Пат?» «Рому!» Яна зірнула на мяне. «Рому!» — паўтарыў я і ўзяў пад сталом яе руку. Яна моцна сціснула маю. Прынеслі ром. Это быў бакардзі з лімонам. «Мой каханы!» Пат падняла чарку. «Мой добры сябра!» — сказаў я. Мы яшчэ пасядзелі. Бывае часам дзіўна, праўда? Праўда. Часам штосьці находзіць і зноў праходзіць. Яна кіўнула. Мы зноў пайшлі, прытуліўшыся адзін да аднаго. Міма нас пратупацелі коні, запрэжаныя ў сані. Ад іх валіла пара.
змораныя загарэлыя лыжнікі, хакейная каманда ў бела-чырвоных світарах. Жыццё і шум вакол. Як ты сябе адчуваеш, Пат? Добра, Робі. Праб'ёмся, праўда? Вядома, каханы. Яна прыціснула маю руку да сябе. Вуліца апусцела, вечаровая зара ружовым покрывам ляжала на заснежаных гарах. Пат, ты не ведаеш яшчэ, якая ў нас процьма грошай. Кёстер прыслаў. Это ж цудоўна, Робі. Тады мы можам з табой як след бавіць час. Вельмі проста, як нам захочацца. Тады пойдзем у суботу ў медзалу. Там апошні вялікі баль сёлета. Але ж табе вечарам нельга выходзіць. Большасці з нас нельга, але людзі выходзяць. Я зрабіў выгляд, што задумаўся. Робі, за час, пакуль цябе не было, я рабіла ўсё, што мне прызначалі. Я была паслухмяная, хворая і нікім больш. Нічога не дапамагло. Мне пагоршала. Не перабівай мяне. Я ведаю, што ты хочаш сказаць. Я ведаю таксама, што мяне чакае. Але час, які мне адпушчаны, час з табой, дазволь мне рабіць, што захачу. На яе твары ляжалі чырвоныя водбліскі сонца. Твар быў сур'ёзны, спакойны, з выразам вялікай пяшчоты. Пра што мы гаворым, падумаў я, у роце ў мяне перасохла. Ці ж гэта нармальна, што мы стаім тут і размаўляем пра штосьці, чаго ніколі не можа, не павінна быць. І словы гэтыя вымаўляе Пат. Абыякава, амаль без журбы, быццам ратунку ўжо няма, нават маленечкай кроплі зманлівай надзеі. Гэта ж Пат! Яшчэ амаль дзіця, якое я павінен аберагаць. Пат, якая раптам аддалілася ад мяне, пазнаўшы ўжо безназоўнае на тым баку і скарыўшыся яму. Ты не павінна так гаварыць. Я толькі падумаў, ці не спытаць нам спачатку ўрача. Мы больш нікога пытаць не будзем, нікога. Яна заківала прыгожай маленькай галоўкай, паглядзела на мяне сваімі вачыма, якія я так любіў. Больш нічога ведаць не хачу, я хачу толькі быць шчаслівай. Вечарам у калідорах санаторыя была мітусня. Прыйшоў Антоніо, прынёс запрашэнне на вечарынку ў пакоі нейкага рускага. А ці можна мне вот так просто пайсці з табой, спытаў я. Тут? Спытала Пат. Тут шмат што можна, чаго звычайна нельга, адказаў Антоніо. Рускі быў пажылы і смуглявы. Ён жыў у 2 пакоях, засланых дыванамі. На куфры стаялі бутэлькі з гарэлкай. У пакоях панаваў паўзмрок, гарэлі толькі свечкі. Сярод гасцей была вельмі прыгожая маладая іспанка. У яе быў дзень нараджэння. Яго і сабраліся святкаваць. У гэтых пакоях
якія сваім мігатлівым святлом і дзіўным братствам прысутных, пародняных агульным лёсам, напаміналі бліндаж. Тут панаваў вельмі своеасаблівы настрой. «Што будзеце піць?» — спытаў мяне рускі. У яго быў вельмі цёплы, нізкі голас. «Што ёсць?» Ён прынёс бутэльку каньяку і графін гарэлкі. «Вы здаровы?» — спытаў ён. «Так». Ён прапанаваў мне папяросы. Мы выпілі. «Пэўна, вам тое-сёе тут здаецца дзіўным, праўда?» «Не вельмі, я не прывык да нармальнага жыцця». «Так». Ён змрочным позіркам глянуў на іспанку. «Тут наверсе своеасаблівы свет. Ён мяняе людзей. Незвычайная хвароба. Яна робіць людзей больш ажыўленымі, а часам лепшымі. Містычная хвароба. Яна выганяе шлакі». Ён устаў, кіўнуў мне і пайшоў да іспанкі, якая ўсміхалася яму. «Пусты балбатун, праўда?» — спытаў нехта за маёй спінай. Твар без падбародка, гузаваты лоб, неспакойныя ліхаманкавыя вочы. «Я тут у гасцях, а вы?» «Так ён і ловіць жанчын», — працягваў той, не слухаючы. «Так ён іх і ловіць, вось і гэтую дзяўчынку». Я не адказаў. «Хто гэта?» — спытаў я пад, калі той адышоўся. «Музыкант, скрыпач, ён закахаўся ў іспанку, так, як кахаюць тут, наверсе. А яна і слухаць пра яго не хоча, яна кахае рускага. І я на яе месцы зрабіў бы тое ж самае». Пад засмяялася. «Мне здаецца, што такога мужчыну толькі і кахаць. А ты таксама?» «Не». «Ты тут ні разу не закахалася? Моцна?» «Не. Мне гэта было б усё роўна. Цудоўнае прызнанне», — пад выпрасталася. «Але табе павінна было б быць зусім не ўсё роўна». «Ну, я не тое хацеў сказаць, я нават не магу табе растлумачыць, што я меў на ўвазе. Не магу, таму што і цяпер яшчэ не ведаю, што ты во мне знаходзіш. Пакінь гэта мне. А ты ведаеш?» «Недакладна. Інакш не было б кахання». Бутэлькі, прынесеныя рускім, стаялі перада мной. Я наліў некалькі чарак і выпіў. Настрой, які панаваў тут, прыгнятаў мяне. Мне не хацелася бачыць пад сярод гэтых хворых. «Табе тут не падабаецца?» «Не вельмі, мне трэба спачатку прывыкнуць». «Мой бедны каханы», — яна пагладзіла маю руку. «Калі ты побач, я не бедны. А Рыта вельмі прыгожая». «Не, ты прыгажэйшая». У маладой іспанкі на каленях ляжала гітара, потым яна пачала спяваць, і здавалася, што чорная птушка залунала ў пакоі. Яна напаўголаса спявала іспанскія песні. У яе быў нізкі, ломкі голас хворага чалавека.
Я не ведаю, што на мяне падзейнічала. Чужыя меланхалічныя мелодыі, жахлівы вечаровы голас дзяўчыны, цені хворых, якія сядзелі ў крэслах і на падлозе, буйны нахілены цёмны твар рускага. Але мне раптам здалося, што ўсё гэта рыдаючае ціхае закляцце лёсу, які хаваўся за завешанымі вокнамі, чакаючы свайго. Просьба, крык і страх, страх застацца адзін на адзін з небыццём, якое ціха паядае цябе. Назаўтра раніцай Пат была вясёлая і гарэзлівая, яна займалася сваімі сукенкамі. Занадта шырокія сталі зашмат, яна дапытліва глядзела на сябе ў люстэрка. Потым павярнулася да мяне. А ты взяў з сабою смокінг, каханы? Не ведаў, што ён тут спатрэбіцца. Тады схадзі да Антоніа, ён пазычыць табе, у вас аднолькавыя фігуры. Ён жа патрэбны яму самому. Ён апране фрак. Яна зашпіліла складку. А потым схадзі пакатайся на лыжах, мне зараз трэба папрацаваць. А калі ты тут, я не магу. Я рабую гэтага Антоніо, што б мы без яго рабілі? Мне здаецца, ён добры хлопец. Згодны. Ты выбрала правільнае слово, добры хлопец. Не ведаю, што б я рабіла без яго, калі была адна. Давай пра гэта больш не думаць. Даўно мінула. Добра, яна пацалавала мяне, а цяпер ідзі катацца. Антоніо ўжо чакаў мяне. Я ўжо падумаў, што у вас, пэўна, няма смокінга. Памерце, пінжак. Пінжак быў вузкават, але сяк так сядзеў. Антоніо свіснуў задаволена, дастаў увесь касцюм. Заўтра будзе весела. На шчасце, заўтра вечарам у канторы дзяжурыць малая сакратарка. Старая Рэксрот не выпусціла б нас. Афіцыйна ж усё забаронена, а неафіцыйна. Ой, мы, вядома, даўно не дзеці. Мы пайшлі катацца. Я ўжо напрактыкаваўся, і вучэбная паляна нам больш не спатрэбілася. Па дарозе нам сустрэўся мужчына з брыльянтавымі персцёнкамі на пальцах, у паласатых штанах, на шыю яго матляўся стракаты гальштук, якія носяць артысты. Смешныя тыпы трапляюцца тут. О, гэта важны тып. Праважаты нябожчыкаў. Што? Праважаты нябожчыкаў, паўтарыў Антоніо, тут хворыя з усяго свету, асабліва шмат з паўднёвай Амерыкі. Ну, а сем'ям, вядома, хочацца пахаваць сваіх блізкіх на радзіме. Тады вось гэты праважаты за добрую ўзнагароду едзе туды з цынкавай труной. Такім чынам гэтыя людзі робяцца заможнымі і шмат вандруюць. Вось гэтага тыпа смерці зрабілі сапраўдным дэндзі, як бачыце. Мы яшчэ нейкі час падымаліся ў гору, а потым прымацавалі лыжы і пакаціліся. Белыя пагоркі гайдалі нас, а за намі з брэхам, нібы рыжы мяч, раз за разам правальваючыся па грудзі ў снег, імчаў Білі. Ён зноў прывык да мяне, хоць часам часта раптам вяртаўся з сярэдзіны дарогі і стралой імчаў назад да санаторыя, толькі вушы матляліся.
Я практыкаваўся рабіць паварот хрысціяніем. І кожны раз, калі з'язджаў з гары і рыхтаваўся да скачка і расслабляўся, то думаў: калі ўдасца, я не ўпаду, пад паправіцца. Вецер свістаў мне ў твар, снег быў цяжкі і вязкі, але я зноў і зноў адштурхоўваўся. Я шукаў усё больш крутыя адхоны, усё больш цяжкую мясцовасць, і калі мне зноў і зноў шанцавала, я думаў: выратавана. Хоць і ведаў, што это глупства, і ўсё ж радаваўся, як ужо даўно не радаваўся. В суботу быў вялікі тайны выхад. Антоніо падрыхтаваў сані, якія чакалі ўнізе ў баку ад санаторыя. Сам ён з вясёлай песняй з'язджаў з пагорка на лакіраваных туфлях у расхрыстаным паліто, з-пад якога свяціла белая манішка. Ён звар'яцеў. Ой, ён так часта робіць, адказала пат. Ён безмежна легкадумны. Толькі гэтым і трымаецца. Інакш ён не быў бы ўвесь час у добрым настроі. Затое цябе мы добра спаўём. Я ўхутаў яе ва ўсе коўдры і шалі, якія ў нас былі. Потым сані паехалі ўніз. Калона была доўгая. Усе, хто мог, уцяклі. Можна было падумаць, што ў даліну з'язджае вяселле. Так святочна матляліся ў месячным святле стракатыя султаны на конскіх галовах, так шмат было смеху і воклічаў. Медзала была ўбрана шыкоўна. Тут ужо танцавалі. Для санаторцаў быў пакінуты куток, куды не траплялі скразнякі з вокнаў. Было цёпла, пахла кветкамі, парфумай і віном. За нашым сталом сядзела шмат людзей. Рускі, Рыта, скрыпач, нейкая бабуля. Дама з тварам размаляванага шкілета. З ёй яшчэ нейкі тып, Антоніо, і хтосьці яшчэ. Хадзем, Робі, сказала пат. Патанцуем. Паляцоўка паволі круцілася вакол нас, скрыпкай віяланчэль выводзілі пяшчотную плаўную мелодыю, якая плыла над аркестрам. Ногі танцораў шоргалі па падлозе. Дзіва, мой адзіны каханы, раптам выяўляецца, што ты цудоўна танцуеш, сказала пат. Ну, цудоўна, канечне. Дзе ты навучыўся? Мяне яшчэ Готфрыд навучыў. У вашай майстэрні? Там і ў кафе «Інтэрнацыяналь». Нам жа і дамы патрабаваліся для гэтага. Апошні бляск наводзілі Роза, Марыён і Валі. Я толькі баюся, што вынік не вельмі элегантны. Што ты? Яе вочы блішчалі. Мы ўпершыню танцуем з табой, Робі. Побач з намі танцавалі рускі з іспанкай. Ён з усмешкай кіўнуў нам. Іспанка выглядала вельмі бледнай. Чорныя бліскучыя валасы, як варонее крыло, спадалі ёй на лоб. Яна танцавала з нерухомай сур'ёзнай мінай. На запясці ў яе быў надзеты бранзалет з вялікіх 4кантовых смарагдаў. Ёй было 18 гадоў. Ад стала прагнымі вачыма за ёй сачыў скрыпач. Мы вярнуліся на месца. «Хачу цыгарету», — сказала пат. «Вось гэтага не варта было б. Толькі пару зацяжак, Робі, я так даўно не курыла». Яна взяла цыгарету, але зноў адклала. Несмачна, Робі. Просто ўжо несмачна.
Так заўсёды бывае, калі доўга жывеш без нечага. А ты ж доўга жыў без мяне. І як? Гэта датычыць толькі ядаў, толькі алкаголю і табакі. Людзі куды горшы яд, чым алкаголь і табака, каханы. Я засмяяўся. Ты разумнае дзіця, Пат. Яна аблакацілася на стол, паглядзела на мяне, ты, шчыра кажучы, ніколі не прымаў мяне сур'ёзна. Я сам сябе ніколі не ўспрымаў сур'ёз. Але ж і мяне? Скажы праўду. Не ведаю, але нас дваіх я заўсёды ўспрымаў страшэнна сур'ёз. Гэта я ведаю. Яна усміхнулася. Антоніо запрасіў яе на танец. Яны пайшлі ў кола, я назіраў, як яна танцавала. Кожны раз, набліжаючыся да мяне, яна усміхалася. Яе срэбныя туфелькі амаль не датыкаліся да падлогі, яна рухалася як лань. Рускі зноў танцаваў з іспанкай. Яны маўчалі. Яго буйны цёмны твар выказваў пяшчоту. Скрыпач зрабіў спробу запрасіць іспанку на танец, яна толькі пахітала галавой і пайшла з рускім. Скрыпач раструшчыў цыгарету доўгімі кастлявымі пальцамі. І раптам мне зрабілася шкада яго. Я прапанаваў яму закурыць. Ён адмовіўся. Мне трэба паберагчы сябе. Гэны? Он показаў на рускага. Смаліць па 50 штук. Адзін так робіць, другі гэтак. Хоць яна зараз і не хоча танцаваць са мной, але я яе ўсё ж дамагуся. Каго? Рыты? У нас былі добрыя адносіны. Мы разам ігралі, а потым з'явіўся рускі і звёў яе ад мяне сваімі тырадамі. Але я верну яе. Ой, вам трэба будзе прыкласці намаганні. Ён зарагатаў, быццам авечка заблеяла. Намаганні? Вы наіўны анёл, мне трэба толькі пачакаць. Тады чакайце. 50 цыгарет кожны дзень. Я ўчора бачыў яго рэнтгенаўскі здымак. Каверна на каверне, гатоў. Ён зноў засмяяўся. Спачатку у нас было аднолькава. Нашы здымкі можна было пераблытаць. Цяпер пабачыць бы вам розніцу. Я паправіўся на 2 фунты. Не, мой мілы, мне трэба толькі чакаць і берагчы сябе. Я ўжо з радасцю чакаю наступнага здымка. Сястра мне іх паказвае заўсёды. Калі яго не будзе, я займу яго месца. Вось такі метад. Вось такі метад, паўтарыў ён. Адзіны метад, дзіцятка вы маё. Калі б я паспрабаваў супернічаць з ім цяпер, я нашкодзіў бы сабе на потым. Не, дарагі навічок. Трэба зычліва, спакойна чакаць. Зрабілася душна і цяжка дыхаць. Пат закашлялася. Я заўважыў, што яна са страхам зірнула на мяне. Я зрабіў выгляд, што нічога не чуў. Бабуля, абвешаная жэмчугам, сядзела, ціха паглыбіўшыся ў сябе. Час ад часу яна рэзка рагатала, потым зноў імгненна супакойвалася і сядзела нерухома. Шкілет
сварылася з суседам. Рускі курыў цыгареты адну за адной. Скрыпач даваў яму прыкурыць. Нейкая дзяўчына раптам сутаргаўна каўтнула, паднесла да рота хусцінку, глянула на яе і збялела. Я глянуў у залу. Там стаялі сталы спартсменаў, там здаровых грамадзян, там сядзелі французы, англічане, галандцы, у мове якіх працяглыя склады напаміналі пра лугі і мора. А паміж імі ўсімі прымасцілася за столікам маленькая калонія хваробы і смерці. Лихаманкавая, прыгожая, закінутая. Лугі і мора. Я зірнуў на пад. Лугі і мора, пена і пясок і курганне. Ой, падумаў я, мой каханы вузкі лобік, мае каханыя рукі. Любімае жыццё, якое можна любіць, а ўратаваць нельга. Я ўстаў, выйшаў за дзверы, мне зрабілася горача ад горычы і бяссілля. Я паволі пайшоў па дарозе. Мяне працінаў халодны ветер, што дзьмуў з-за дамоў. Я сціснуў кулакі і доўга ўзіраўся ў нерухомыя белыя горы. Мяне гнялі дзікая бездапаможнасць, злосць і боль. Па вуліцы, бомкаючы шаргункамі, праехалі сані. Я пайшоў назад. Насустрач мне выйшла пад. Дзе ты быў? На свежым паветры. У цябе дрэнны настрой? Да не, каханы, весяліся, весяліся сёння дзеля мяне. Хто ведае, калі я выберуся зноў на баль? Выберася. І не адзін раз. Яна прыхіліла галаву да майго пляча. Калі ты кажаш, калі ты кажаш, то так і будзе. Хадзем патанцуем. Мы ўпершыню танцуем з табой. Мы пайшлі танцаваць, цёплае, мяккае святло было літасцівае, яно скрадвала ўсе цені, якія паклала на твары глыбокая ноч. Як ты адчуваеш сябе? Добра, Робі. Якая ты прыгожая, пад, яе вочы загарэліся. Цудоўна, што ты мне так гаворыш. Я адчуў шчакой дотык яе цёплых сухіх вуснаў. Калі мы вярнуліся ў санаторый, было ўжо позна. Толькі зірніце на яго выгляд, захіхікаў скрыпач і неўпрыкмет паказаў на рускага. У вас выгляд гэткі ж самы, сказаў я. Ён разгублена глянуў на мяне. Пэўна, вы ж здаравіла. Я падаў руку рускаму. Ён кіўнуў мне і пяшчотна падтрымаў маладую іспанку, калі яна падымалася па лесвіцы. В слабым святле начных лямп здавалася, што яго шырокая прыгорбленая спіна і худенькія плечы дзяўчыны несуць наверх цяжар усяго свету. Дама-шкілет цягнула па калідоры свайго сябра, які нешта верашчаў. Антоніо пажадаў нам добрай ночы. Было нешта прывіднае
у гэтым амаль нячутным развітанні прамоўленым шэптам. Пат здымала сукенку праз галаву. Яна стаяла, нахіліўшыся, і цягнула за плечыкі. Парча парвалася. Пат пачала разглядаць тое месца. «Мусіць, пара прыйшла», — сказаў я. «Нічога», — сказала Пат. «Мне ўжо, пэўна, не спатрэбіцца». Яна паволі склала сукенку і не павесіла яе ў шафу. Яна паклала яе ў чамадан. На яе твары раптам адбілася стома. «Зірні, што ў мяне ёсць», — сказаў я, і з кішэні паліто выцягнуў бутэльку шампанскага. «Цяпер мы крыху пасвяткуем адны». Я прынёс фужэр і наліў. Яна усміхнулася, выпіла за нас, Пат. «Так, мой каханы, за наше цудоўнае жыццё». Як нязвыкла было ўсё гэта. Пакой, цішыня і наша журбота. Ці не жыццё панавала за дзвярамі? Бясконцае, з лясамі, рэкамі і моцным дыханнем, цвітучае і неспакойнае. Ці не сакавік абуджае ўжо зямлю? Ты застанешся са мной, Робі? Так, пойдзем у пасцель. Мы будем так блізка, як толькі могуць быць людзі. А фужэры паставім на коўдру і будзем піць. Віно. Залаціста-смугулявае цела. Чаканне. Бяссонне. Цішыня і ціхія хрыпы у грудях каханай. Зноў стала вільготна і ветрана. Парывісты імжысты цёплы вецер шалеў у даліне. Снег размяк, са стрэх пацякло. Крывая тэмпература пайшла ўверх, Пат мусіла ляжаць. Урач прыходзіў праз кожныя 2 гадзіны. Яго твар рабіўся ўсё больш заклапочаны. Аднойчы я палуднаваў, калі з'явіўся Антоніо і сеў каля мяне. Рыта памерла. Рыта? Вы пра рускага? Не, Рыта, іспанка. Гэта неверагодна. Я адчуў, як кроў застыла ў жылах. Становішча Рыты было менш пагрозлівае, чым у Пат. Тут не такое магчыма. Яна памерла сёння раніцай. Да ўсяго яшчэ дадалося запаленне лёгкіх. Запаленне лёгкіх? Гэта іншая справа. 18 гадоў. І такая цяжкая смерць. А рускі? Ой, не пытайцеся. Не можу поверыць, што яна мёртвая. Сцвярджае, што гэта летаргічны сон, сядзіць каля яе ложка, і ніхто не можа вывесці яго з пакоя. Антоніо пайшоў. Я глядзеў у акно.
Рыта памерла. А я сядзеў і думаў: не пад, не пад. Пра шкляную перагародку калідору я ўбачыў скрыпача. Не паспеў я ўстаць, як ён быў каля мяне. Выгляд у яго быў жудасны. Вы курыце? — спытаў я. Вядома, чаму не? Цяпер? Зараз все роўна. Я паціснуў плячыма. Вам, мусіць, смешна, дабрадзею, пакпіў ён. Вы звар'яцелі. Звар'яцеў? Да не, я хібіў. Ён налёг на стол і дыхнуў мне ў твар каньяком. Я хібіў. Яны мяне ўхандохалі, усе свінні, і вы таксама, вы дабрачынная свіння. Калі б вы не былі хворы, я выкінуў бы вас у акно. Хворы? Хворы! Я здаровы, амаль здаровы. Вось чаму я і прыйшоў. Цудоўны выпадак нечаканага зажыўлення. Ці не анекдот? Радуйцеся, сказаў я. Варта вам толькі выбрацца адсюль, як вы забудзецеся пра ўсе вашы негоды. А вось як. Вы так думаеце? Ой, якая ж у вас разумная галоўка, вы прагматык. Няхай Бог беражэ вашу сыценькую душу. Ён пайшоў, хістаючыся, але вярнуўся. Ходзе, побудем разом, вып'ем, я заплачу, не могу быць адзін. Няма часу. Пашукайце сабе іншага. Я падняўся да пад. Яна ляжала цяжка дыхаючы, падклаўшы пад плечы падушкі. Ты не хочаш пакатацца на лыжах? Снег дрэнны ўсюды растае. Дык, можа, пагуляеш з Антоніо ў шахматы? Не. Хочу побыть тут с тобой. Бедный Робби. Она паспрабавала варухнуть рукой. Принеси хоть выпить себе. О, вот гэта я могу. Я пайшоў в свой покой, принес коньяк и чарку. Выпьешь крыху? Табе можно, ты ж ведаешь. Яна зрабіла маленькі глыток, неўзабаве яшчэ адзін. Потым яна аддала чарку мне, я даліў яе, выпіў. Табе нельга піць з адной чаркі са мной. Вось яшчэ я наліў яшчэ адну, кульнуў яе. Не рабі так, Робі. І табе нельга больш цалаваць мяне. Табе нельга быць са мной. Ты не павінен захварэць. Я буду цалаваць цябе. І мне ўсё абы што. Не. Табе нельга. Табе нельга больш спаць у маёй пасцелі. Добра. Тады ты спі ў маёй. Кінь гэта, Робі. Табе трэба доўга жыць яшчэ. Я хачу, каб ты быў здаровы, каб у цябе была жонка, дзеці. Нейкі час яна ляжала ціха. Мне хацелася б мець ад цябе дзіця, Робі. А раней мне гэтага ніколі не хацелася. Не магла сабе нават уявіць.
А цяпер я часта думаю пра гэта. Добра было б, каб ад мяне штосьці засталося. Тады дзіця часам пазірала б на цябе, і ты прыпамінаў бы мяне. Тады я зноў была б з табой. У нас яшчэ будзе дзіця, калі ты паправішся. Мне хочацца мець з табой дзіця, пат. Але няхай гэта будзе дзяўчынка. Мы назовём яе Пат. Яна ўзяла чарку і зрабіла глыток. Магчыма, так лепей, што ў нас няма дзяцей, каханы. Не трэба цябе абцяжарваць. Ты павінен забыць мяне. А калі ты будзеш думаць пра мяне, няхай табе думаецца, як нам было добра, і больш нічога. Мы ўжо ніколі не зразумеем, што ўсё мінулася. І не журыся. Мне робіцца журботна, калі ты так гаворыш. Яна нейкі час глядзела на мяне. Калі вось так ляжыш, то прыходзяць розныя думкі. І шмат, што здаецца дзіўным, на што раней не звяртаў увагі. Ведаеш, што што я цяпер не магу зразумець? Што з дваіх закаханых такіх, як мы, адзін можа памерці. Супакойся, адзін заўсёды памірае першы, заўсёды ў жыцці. Але да гэтага мы яшчэ не дажылі. Няхай бы людзі паміралі толькі ў адзіноце. Ці тады, калі адзін аднаго ненавідзяць, але не тады, калі любяць. Я прымусіў сябе усміхнуцца. Сапраўды, Пат. Я ўзяў яе гарачыя рукі ў свае. Калі б мы з табой стваралі свет, ён выглядаў бы куды лепш. Так, каханы, мы такога не дапусцілі б. Калі б толькі ведалі, што за ўсім гэтым. Ты верыш, што і там нешта ёсць потым? Веру. Жыццё наладжана так дрэнна, што не можа канчацца проста так. Што ж, пераканаўча. Але няўжо ты лічыш, што гэта таксама кепска? Яна паказала на букет жоўтых ружаў каля свайго ложка. У тым і справа. Дэталі цудоўныя, а ўсё цэлае не мае сэнсу. Як быццам усё стваралася некім, каму, гледзячы на цудоўную разнастайнасць жыцця, нічога іншага не прыйшло ў галаву, як знішчыць
зноў і зноў стварыць. І тут я не бачу сэнсу. Ад гэтага і па сённяшні дзень жыццё не палепшылася. Не скажы, каханы. Што датычыць нас, то зроблена вельмі добра. Лепш не бывае. Толькі нядоўга. Занадта нядоўга. Праз некалькі дзён у мяне закалола ў грудзях. Я пачаў кашляць. Галоўны ўрач пачуў кашаль, ідучы па калідоры, зазірнуў мой пакой. Зайдзіце да мяне ў кабінет. Нічога страшнага. Все роўна кашляючы вам нельга сядзець у фройлен Хольман. Хадзем зараз са мной. У яго кабінеце я з нейкім асаблівым задавальненнем здымаў сябе сарочку. Тут наверсе здароўе здавалася нейкай незаконнай прывілеяй. Сам сябе чалавек адчуваў жулікам ці дэзерцірам. Галоўны ўрач глянуў на мяне. Здаецца, вы яшчэ і рады, ён наморшчыў лоб. Потым ён мяне старанна абследаваў. Я разглядаў бліскучыя прадметы на сценах, дыхаў глыбока і паволі, хутка і коротка, так, як ён патрабаваў. Пры гэтым я зноў адчуў паколванне і быў задаволены, што нечым набліжаюся да пад. Прастуда, сказаў урач. Ляжце на дзень-два ў пасцель, ці ў крайнім выпадку не выходзьце са свайго пакоя. Да фройлен Хольман заходзіць забараняецца. Не з-за вас. З-за фройлен Хольман. Можна размаўляць з ёй праз дзверы? Альбо праз балкон. Праз балкон можна, але толькі некалькі мінут. І праз дзверы таксама, калі будзеце як след паласкаць горла. Акрамя прастуды у вас яшчэ катар курыльшчыка. Лёгкія. Чамусьці я спадзяваўся, што хоць нейкая дробязь у іх будзе не ў парадку. Тады мне было б не так няёмка перад пад. З вашага аднаго лёгкага можна 3 зрабіць. Такіх здаравякоў я ўжо даўно не бачыў. У вас толькі цвярдаватая печань. Магчыма, зашмат выпіваеце? Ён нешта выпісаў мне, і я пайшоў. Робі. Што ён сказаў? Пакуль што мне нельга да цябе, адказаў я за дзверы. Адказаў я за дзвярмі. Строга забаронена, небяспека заражэння. Вось бачыш, я ж увесь час гаварыла, што нельга. Небяспека заразіць цябе, пад, не мяне. Кінь глупства. Раскажы мне, што здарылася. Так і ёсць. Сястра! Я паклікаў медсястру, якая якраз разносіла лякарствы. Скажыце, фройлен Хольман, хто з нас дваіх больш небяспечны? Пан Локам. Яму нельга выходзіць. Пад з недаверам пераводзіла позірк сястры на мяне, я паказаў ёй праз дзверы лякарствы, яна зразумела, што мы гаворым праўду, і пачала смяяцца. І смяялася ўсё мацней, пакуль не з'явіліся слёзы, і не пачаўся пакутлівы кашаль. Так што сястры давялося бегчы, каб падтрымаць яе. Божа мой каханы, гэта ж смешна. Які горды выгляд у цябе. Увесь вечар яна была ў вясёлым настроі.
Я, вядома, не пакідаў яе адно, а сядзеў да поўначы на балконе ў цёплым паліто, закруціўшы шалікам шыю. В адной руцэ я трымаў цыгару, у другой чарку, каля ног стаяла бутэлька з каньяком. Я расказваў ёй эпізоды свайго жыцця. Мяне ўвесь час перарываў і падбадзёрваў яе птушыны смех. Я хлусіў, як толькі мог, каб толькі бачыць на яе твары водсветы смеху. Я радаваўся свайму кашлю, які быў падобны да брэху. Я выпіў бутэльку да дна і раніцай быў здаровы. Зноў падзьмуў вільготны вецер. Ён стукаў у вокны, воблакі плылі нізка, снег пачаў спаўзаць з горы, ноччу грымелі абвалы. Хворыя ляжалі ўзбуджаныя, не спалі і прыслухоўваліся. На цёплых схілах пачалі цвісці крокусы. На вуліцы побач з санямі з'явіліся першыя брычкі на высокіх колах. Пад усё больш слабела. Яна ўжо не магла ўставаць. Начамі ў яе часта бывалі прыпадкі ўдушша. Тады яна чарнела ад смяротнага страху і атрымаў яе вільготныя аслаблыя рукі. Вытрымаць толькі гэтую гадзіну, якраз цяпер уміраюць. Яна баялася апошняй гадзіны паміж ноччу і раніцай. Ёй здавалася, што з канцом ночы слабее і амаль канчаецца агульная плынь жыцця. І толькі гэтай гадзіны яна баялася і не хацела заставацца адна. А звычайна яна была такая мужная, што я толькі заціскаў зубы. Я попрасіў дазволу перанесці свой ложак у яе пакой, і калі яна прачыналася, калі ў яе вачах з'яўлялася мальба адчаю, я садзіўся каля яе і часта думаў пра ампулы морфію ў маім чамадане, і я, не задумваючыся, зрабіў бы гэта, калі б яна не была такая ўдзячная за кожны новы дзень. Я сядзеў каля ложка і расказваў ёй, што толькі прыходзіла ў галаву. Ёй нельга было шмат размаўляць. Яна любіла слухаць мае расказы пра ўсякія здарэнні. Найбольш яна любіла слухаць гісторыі з пары майго вучнёўства. А часам, калі ў яе толькі што праходзіў прыступ, і яна бледная і разбітая сядзела ў падушках, яна зноў прасіла, каб я перадражніў каго-небудзь з маіх настаўнікаў. Размахваючы рукамі, сапучы і гладзячы ў яўную рыжую бараду, я хадзіў па пакоі і рыпучым голасам выдаваў педагагічныя шэдэўры. Кожны дзень я прыдумваў новыя, і паціху пачала выдатна разбірацца ў справах класа і ведала ўжо ўсіх звадыяшаў і гарэзнікаў, якія кожны дзень выдумлялі новыя штучкі, каб дапячы настаўнікам. Аднойчы начная дзяжурная сестра прыбегла да нас на грымучы бас дырэктара школы і запатрабаваўся даволі працяглы час, пакуль я на радасць пад змог давесці ёй, што я не звар'яцеў. Я скакаў сярод ночы па пакою ў палярыне пад і ў яе капелюшы, жорстка адчытваючы нейкага Карла Асеге
за тое, што той каварна падпілаваў настаўніцкую кафедру. Паволі в акно сачылася дзённае святло. Вяршыні гор ператварыліся ў вострыя чорныя сілуэты. Неба за імі, халоднае і бледнае, пачало ўсё далей адступаць. Лямпачка на начным століку рабілася жоўтай плямай. Пат паклала свой вільготны твар мне на далоні. Вось і прайшло, Робі. Цяпер у мяне дабаўляецца яшчэ адзін дзень. Антоніо прынёс мне свой радыёпрыёмнік. Я падключыў яго да электрасеткі, зазямліў на батарэю ацяплення. Вечарам у пад я ўключыў яго. Ён хрыпеў, квакаў. Потым раптам шуму паплыла пяшчотная, чыстая мелодыя. Што гэта, каханы? Антоніо з прыёмнікаў даў мне і радыёчасопіс. Я пагартаў яго. Здаецца, Рым. А тут пачуўся нізкі, металёвы голас дыктаркі. Гаворыць Рым, Неаполь, Флоренцыя. Я пакруціў яшчэ соло на раялі. Это мне і правяраць не трэба. Ватштейнаўская соната Бетховена. Я сам умеў яе выконваць у часы, калі яшчэ верыў, што стану некалі педагогам, прафесарам ці кампазітарам. Цяпер я ўжо даўно забыўся. Давай пераключым. Не вельмі прыемныя ўспаміны. Цёплы альт вельмі ціха і лісліва спяваў: «Скажы мне пра каханне». Потым лекцыя пра спосабы барацьбы супроць вінаграднай тлі. Я пакруціў зноў рэкламныя аб'явы, квартэт. Што гэта? Прага, струнны квартэт, Бетховен, опус 59-2, прачытаў я. Я пачакаў канца музычнай фразы, потым зноў пачаў круціць, і раптам зайграла скрыпка. Цудоўная скрыпка. Это, пэўна, Будапешт, пад, цыганская музыка. Я настрою прыёмнік лепш, цяпер мелодыя паўнагучная і мякка залунала над плыняй аркестра. Чароўна. Праўда, пад? Яна маўчала. Я павярнуўся да яе. Яна плакала шырока адкрытымі вачамі. Я рывком выключыў прыёмнік. Што здарылася, пад? Я абняў яе вузкія плечы. Нічога, Робі. Это дурасць. Але калі вось так чуеш: Парыж, Рым, Будапешт. О, Божа! А я рада была б спусціцца хоць у вёску. Што ты, пад? Я сказаў ёй усё, што мог сказаць, каб забавіць, але яна хітала галавой. Я не сумую, каханы. Ты не думай так, я плачу не ад суму. Бывае і так, але недоўга, зато я шмат думаю. Пра што ты думаеш? Я цалаваў яе валасы. Пра адно толькі. Пра што я яшчэ магу думаць? Пра жыццё і смерць. Калі я потым сумую і больш нічога не разумею, я кажу сабе, што лепш памерці, пакуль яшчэ хочацца жыць, чым тады, калі
хочацца памерці. Як ты думаеш? Я не ведаю. І ўсё ж? Яна прыхіліла галаву да майго пляча. Калі хочацца жыць, то ёсць нешта, што любіш. Цяжэй, але і лягчэй. Вось паслухай. Няхай мне наканавана смерць, але я ўдзячная, што ў мяне ёсць ты. Я ж магла быць адзінокай і няшчаснай. Тады б захацелася памерці. Цяпер цяжка. Але затое я напоўнена каханнем, як пчала мёдам, калі яна вечарам вяртаецца ў вулей. Калі б мне давялося выбіраць, я выбрала б у любым выпадку тое самае. Яна паглядзела на мяне. Пат, ёсць яшчэ трэці варыянт. Перастане дзьмуць фен. Справа палепшыцца, і мы паедзем. Яна всё яшчэ дапытліва глядзела на мяне. Я за цябе баюся, Робі. Табе будзе цяжэй, чым мне. Давай. Давай пра гэта больш. Ну, не гаварыць. Я сказала гэта толькі, каб ты не думаў, што я сумую. Я і не думаю, што ты сумуеш. Яна паклала мне руку на локаць. Знайдзі зноў цыганскі аркестр. Ты хочаш паслухаць? Хачу, каханы. Я зноў включыў прыёмнік, спачатку ціха, а потым усё гучней, паўней у пакоі загучалі скрыпкі, жалейкі і прыглушаныя арпеджыа цэмбалаў. Цудоўна! Як ветер. Ветер, які нясе цябе. Это быў вечерні канцэрт з рэстарана в адным парку Будапешта. Праз гукі музыкі часам даносіліся галасы кліентаў за стойкамі. Час ад часу чуўся звонкі вясёлы ўскрык. Можна было ўявіць сабе, што робіцца там на востраве Маргіт. Каштаны пусцілі ўжо першую лістоту, яна цьмяна мігціць пад месячным святлом і гайдаецца, быццам ад павеваў музыкі скрыпак. Магчыма, там ужо быў цёплы вечар, людзі сядзяць на вольным паветры, а перад імі стаяць куфлі з жоўтым венгерскім віном. Афіцыянты бегаюць у белых куртах пад музыку цыганскіх скрыпак. А потым яны пойдуць праз зялёнае змярканне змораныя дадому. А тут ляжыць Пат і усміхаецца. Яна ніколі не выйдзе з гэтага пакоя. Ніколі не ўстане з гэтага ложка. Потым всё адбылося раптам. Жывая плоть каханага твару
стала раставаць. Вытыркнуліся скулы. На скронях проступілі косці. Рукі былі тонкія, як у дзіцяці. Скабы тырчалі пад скурай. Лихаманка ўсё часцей біла худое цела. Сестра принесла кислородные баллоны, урач прыходзіў праз кожную гадзіну. Аднойчы па полудні тэмпература невытлумачальна хутка ўпала. Пат прыйшла ў сябе, доўга глядзела на мяне. Дай мне люстэрка. Навошта табе люстэрка? Адпачывай, Пат. Мне здаецца, што ты выкараскалася, у цябе няма тэмпературы. Не дай мне люстэрка. Я абышоў вакол ложка, взяў люстэрка і упусціў яго на падлогу. Яно разбілася. Прабач, такая недарэчнасць проста выпала ў мяне з рук і разбілася адразу на 1000 асколкаў. У мяне ў кішэні ёсць яшчэ адно робі. Это было маленькое люстэрка з храміраванага нікелю. Я павёў па ім рукой, каб хоць крыху засляпіць яго, і падаў Пат. Яна старанна працерла яго і зазірнула. Табе трэба ехаць, каханы. Чаму? Ці ты мяне больш не любіш? Табе нельга бачыць мяне. Гэта ўжо не я. Я забраў яе люстэрка. Гэтыя металёвыя штукі нікуды не годныя, Пат. Ты толькі зірні, як я ў ім выглядаю, бледны, худы, а я ж загарэлы, дужы. Гэта штуковіна ўся ў зморшчынах. У цябе павінен застацца іншы ўспамін пра мяне. Едзь, каханы, я ўжо сама спраўлюся. Я пачаў супакойваць яе. Яна зноў запатрабавала люстэрка і сумачку. Потым пачала пудрыцца. Бледны схуднелы твар, патрэсканыя вусны, цяжкія цёмныя ўпадзіны пад вачыма. Толькі крыху, каханы, ты не павінен бачыць мяне непрыгожай. Можаш рабіць, што хочаш, ты ніколі не будзеш непрыгожай. Для мяне ты самая прыгожая жанчына з усіх. Каго я? Каго я бачыў? Я забраў люстэрка і пудраніцу. Асцярожна паклаў свае далоні пад галаву. Неўзабаве яна неспакойна заварушылася. Што з табой, Пат? Вельмі гучна цікае. Што? Гадзіннік? Так грыміць. Я зняў з рукі гадзіннік. Яна са страхам сачыла за секунднай стрэлкай. Выкінь яго. Я кінуў гадзіннік у сцяну. Вось. Цяпер ён больш не цікае. Цяпер час спыніўся.
Мы разорвали его напалам. Цяпер мы толькі ў тваіх, толькі мы, ты і я, і нічога больш. Яна зірнула на мяне. Яе вочы былі вельмі вялікія. Каханы. Я не мог вытрываць яе погляду, ён ішоў аднекуль здалёку. Пранізваў мяне і знікаў дзесьці. Мой дарагі сябра, мой каханы, мужны стары сябра. Яна памерла ў апошнюю гадзіну ночы перад самай раніцай. Яна памірала цяжка і пакутліва. І ніхто не мог ёй дапамагчы. Яна моцна трымала маю руку, але ўжо не ўсведамляла, што я каля яе. Нехта сказаў: яна памерла. Не, яна не памерла. Яна яшчэ моцна трымае маю руку. Святло. Невыносна зыркае святло. Людзі, урач. Я паволі расчапіў пальцы, рука упала. Кроў. Скажоны ўдушлівы твар, спакутаваныя застылыя вочы, карычневыя шаўкавістыя валасы. Пад. Упершыню яна не адказала мне. Хочу побыть один. Можа, спачатку не выйдзеце. Не чапайце. Я змыў з яе кроў. Я здранцвеў. Я расчасаў ёй валасы. Яна астыла. Я паклаў яе на свой ложак, накрыў коўдрамі. Я сядзеў каля яе і не мог думаць. Я сядзеў на крэсле, узіраўся
у яе увайшоў сабака, сеў каля мяне. Я бачыў, як мяняўся яе твар. Я не мог нічога зрабіць, толькі безнадзейна сядзець і глядзець на яе. Потым наступіў ранак. Яе ужо не было.